Добрый вечер, шановное господарство. Вы глядите адмысловое выдание телеканалу Белсат. Сегодня 12-й день национального супротиву узурпации улады. Для вас у студии працуюць Валер Руселик. А так само мой коллега Виталд Сивчик. Господарство поведомляют, что у горадні мясцовыя улады збираются, спрабуюць усё ж таки сдать, як то кажуць, назад и не выконваць патрабаванні маніфестантаў. Аднак менавіта ўжо сёння на прадпрыемстве Гронна-Жылбуд ананімна прагаласаваўшы работнікі заявілі, што выходзяць на забастоўку ад 21 жніўня. І падобныя паведамленні ідуць па ўсёй краіне. Нічога не скончана, як бы там не гучалі алярмійскія паведамленні раз-пораз у сеціве, ў медыях пра то, што пратэст затухае, згасае і так далей. Размовы пра забастоўкі, пра магчымасці далучэння да агульнанацыянальнай забастоўкі, гэтыя размовы працягваюцца на многіх прадпрыемствах. Тым часам улада таксама не маўчыць і гаворыць у звыклай для сябе рыторыцы. Гэта рыторыка запалохванняў, рыторыка з пазіцыі бяздумнай і грубай незаконнай сілы. Ну і таксама сёння такой знакавай, можна сказаць, справай, крымінальнай справай сталася якраз завядзенне справы у сувязі з дзейнасцю каардынацыйнай рады, якую падазраюць у спробе захопу улады. Напярэдадні Лукашенка выказаўся пра каардынацыйную раду, а ў Беларусі такая ёсць завядзёнка, адна з тых завядзёнак, супраць якіх людзі і выйшлі на пратэсты. Спачатку штосьці Лукашенка скажа, неістотна, як там пра гэта гаворыць закон, як трактуюць законы штосьці. Лукашенка сказаў, все взяли на адмашку і пайшлі выконваць. Быў бы чалавек, а артыкул знойдзецца. Нешта падобнае зараз адбываецца з вось гэтай справай вакол каардынацыйнай рады. Заведзеная крымінальная справа, як там пісаў ці гаварыў генеральны прокурор Канюк, дрыжачым такім голасам гаварыў па факту спробы захопу улады, але падаецца, што менавіта гэты артыкул павінен быць прыменены ў дачыненні да тых, хто сапраўды узурпаваў уладу. Менавіта іх павінна спаткаць пакарання. І тут ужо з таго, што мы бачым у апошнія дні у Беларусі не толькі узурпацыя ўлады, тут гаворка і пра здзек з людзей, і пра гвалт, і пра забойствы, наўмысныя забойствы. Гэта тое, што сілавікі, праваахоўныя органы павінны рабіць. Замест гэта, да прыкладу, ушчынаюць адразу справу крымінальную па абразе дзяржаўнага сцяга, тады, калі вывешваюцца нацыянальныя сцягі. На гэта рэакцыі у праваахоўнікаў хапае, а на шматлікія факты з сведчаннямі, вядомыя абсалютна ўсім факты, пачынаючы ад фальсіфікацыі выбараў да гвалту, збіццяў, затрыманняў незаконных, а таксама забойстваў мірных людзей. На гэта вось праваахоўныя органы Беларусі аніяк не рэагуюць. Што гэта азначае? Гаспадарства, акрамя ўсяго, акрамя магчымай датычнасці непасрэдна і гэтых сляпых глухіх праваахоўнікаў, ёсць яшчэ адзін артыкул. Ён нікуды не падзеўся з нашага крымінальнага кодексу. Гэта злачыннае бяздзеянне. І гэта таксама трэба памятаць. Наконт таксама злачыннага бяздзеяння і наконт хутчэй нават больш вось ролі праваахоўных органаў. Чытаю гаспадарства ваши смс-паведамленні, вось одно з іх. Надо создавать свое правительство, брать в свои руки заводы, игнорировать указы и приказы президента, создавать самоохрану и ополчение, обратиться к истории. І сапраўды гаспадарства, перадусім тое, што вельмі важна, тое, што вось калега Валер сказаў пра злачыннае бяздзеянне. Калі вы бачыце, што да вас падыходзяць людзі у нейкія бясформы, спрабуюць вас схапіць, трэба абавязкова не даваць сваіх таварышаў у адпор. Калі вы ідзеце на нейкія акцыі салідарнасці, не разыходзьцеся па адным, ідзіце ўсё ж такі нейкімі малымі групамі, каб была магчымасць адбіцца ад бандытаў. Тое, што робіць ОМОН, гэта па сутнасці тэрарызм, і гэта сапраўдныя тэрарысты. І тэрарыстам трэба даваць адпор, таму што іначай нічога не будзе. Вось я быў нядаўна акурат у Менску,
бачу, што адбываецца. Скажу шчыра, калі мы глядзім, назіраем за падзеямі з экрану тэлевізара ці з экрану кампутара, то вельмі шмат такіх эмацыйных арэляў. А вось там вечарам шмат людзей выходзіць, а раніцай нешта нічога не чуваць, а яшчэ нейкі ціск і так далей. І вось такія эмоцыі, ці мы выйграем, ці прайграем. Але скажу шчыра, што ў Менску ўсё ж такі адчуваецца, нягледзячы ні на што, вось гэтая атмасфера свабоды, атмасфера у павечарах, нават атмасфера перамогі, увогуле эйфарыі. І міліцыянты, міліцыя, сілавікі, бачна, што яны зашуганыя і запужаныя. Яны не чакалі, што ім будуць даваць адпор. Яны не чакалі, што будзе столькі людзей выходзіць, што то ўсё зацягнецца. Іх рыхтавалі на разгон, аднаразовы разгон плошчы ў цэнтры гораду і не больш таго. А калі людзі пачалі проста масава па ўсёй краіне выходзіць, яны не былі да гэтага гатовыя. І вось сёння, што мы бачылі таксама ў сталіцы, калі людзі на 12-й дзень народнага супраціву выходзяць зноў каля сваіх прадпрыемстваў. Напрыклад, сёння выйшлі масава лекары хуткай дапамогі з біўчарнымі сцягамі. Туды, дзе трапляюць акурат, дзе траплялі маніфестанты са страшэннымі траўмамі і слядамі катаванняў ад АМАПу. Таму, спадарства, вельмі важна атрымаць вось гэты баявы дух, каб беларусы не здаваліся, бо вы бачыце, што адбываецца. Людзей пазабівалі, людзей скатавалі, і тут шляху назад няма. Тут абавязкова, проста абавязкова неабходна пакараць злачынцаў. Пры гэтым я хацеў заўважыць, што, Вітаўт, вось ты згадаў АМАП, якія дзейнічалі як сапраўдныя тэрарысты, але разам з гэтым вельмі важна адзначыць, што не толькі АМАП удзельнічаў, але і ў тым ліку спецпадраздзяленні, у тым ліку вайсковыя падраздзяленні, у тым ліку па барацьбе з тэрарызмам таксама дзейнічалі як тэрарысты. І гэта, канешне, страшэннае злачынства і ганьба. Удзельнічалі ў разгонах і здушэнні масавых мерапрыемстваў і падраздзяленні, якія паводле закону не маюць права нават умешвацца ва ўнутраныя беларускія справы. І спадарства, і тут, канешне, пытанне і да адказнасці і міністра абароны таксама, які дапусціў гэта. І трывожная сітуацыя таксама выглядае сёння вакол горадні, якую на днях яшчэ называлі першым вольным горадам у Беларусі. Зараз вялізная ўвага надаецца якраз гэтаму гораду, які стаў такім сімвалам пратэсту і прыкладам для іншых гарадоў. Ведаем, што сцягваюцца туды войскі, і Міністэрства абароны падкрэслівае, што ўсё знаходзіцца на асабістым кантролі кіраўніка дзяржавы. Гаворка пра вучэнні на гарадзенскім кірунку, і вось гэтае вучэнне той жа Лукашенко тлумачыў неспакойным становішчам на заходніх межах Беларусі, хаця ды ўсё там спакойна, толькі ў аднаго чалавека ў галаве вось уся гэта вайна, гэта кроў, гэта вось імкненне забіваць, душыць і гэтак далей. Ну што ж, спадарства, але пакуль што кожнае рашэнне Лукашэнкі ішло не на яго карысць, усё працавала супраць яго. Думаю, што таксама і беларускія вайскоўцы, якімі ён спрабуе маніпуляваць, урэшце так апынецца, што пакажуць, хто яны ёсць, яны беларусы. А ўжо зараз, спадарства, хочам таксама паказаць вам жывую трансляцыю з таго, што адбываецца ў Бараўлянах, дзе працуе наша калега Галіна Абакунчык. Вітаю вас, шановныя гледачы. У эфіры Белсат. Наша здымачная група ў гэтыя хвіліны знаходзіцца ў пасёлку Лясны. Это Бараўлянскі сельскі савет. Літаральна вот за нашымі плячымі знаходзіцца будынак сельскага савету. Бараўлянскага сельскага савету. Выбачаюся, гэта сцэна, а побач сам будынак. І тут у гэтым месцы о 18-й гадзіне распачалася сустрэча, якую весілі мясцовыя жыхары. Мясцовыя жыхары выставілі 5 палітычных патрабаванняў да мясцовых уладаў і заклікалі іх прыйсці на гэтую сустрэчу. Хтосьці з мясцовых чыноўнікаў прыйшоў на гэтую сустрэчу. Мы не маглі дакладна пачуць, пра што вялася гаворка, але мясцовыя жыхары літаральна ў гэтай хвіліны гукалі ганьба. Мы зараз падыдзем да месца і паслухаем, пра што тут вядзецца гаворка. Он мне говорит, а знаете почему Баравлянский сельсовет
почему Боровлянский сельсовет посчитал все правильно. Почти все участки. Я был шокирован. Правда восторжествовала только потому, что поступали угрозы в адрес чиновников и их семей. Сегодня я хотел задать один вопрос. Я вчера стушевался, не задал. А что было бы, если бы не поступали угрозы? Мы же мирные люди. То есть была бы ложь? Да. Так что, нужно было угрожать всем участковым комиссиям? Мы же мирные. Так вот, мое мнение, в этой стране отсутствует закон. И власть показала, что здесь главенствует право силы. Ну, вы сами понимаете. Друзья, нас уже все больше и больше. Но просто помните, что мы рядом, мы вместе. И думайте лишь только о том, что все те, кто сегодня станет за станок или завтра, это предатели. Они боятся увольнений. А я 3 ночи подряд выходил и боялся пуль и гранат, которые взрывались от меня совсем рядом. Я думаю, здесь есть люди, которые скажут, что я не вру. Давайте будем вместе. У меня нету программы счастливого будущего нашей Беларуси. Если есть, пожалуйста, выступите, скажите. Спасибо. Ось такою промовою сказав тут удзельнік гэтай сустрэчы. Мы зараз пацікавімся ў людзей, хто тут быў. Скажите, калі ласка. Послухаем. Все-таки, подняться на сцену, сказать пару слов. Потому что я пришел за своей, как говорится, правдой, если можно, да? Бачимо, що люди виступають на таким імпровізованим мітингу, то тут, напевно, нема такої певної організації, наколькі зрозуміло. Люди прийшли паводле своєї ініціативи. Покуль чоловік підіймається, ми запитаємося у місцевих жихарів. Скажіть, хто тут тільки що виступав, хто тут присутніший з місцевих уладів? Ён зам председателя сельсовета. Что он сказал? Ничего доброго не сказал. О работе своей сказал пару слов и все. А по существу, что мы собрались, ни слова. По существу это что? Мы для чего собрались? Как, чтобы он подвел и сказал нам о выниках. Вроде бы, и он сказал, что боровляне нормально проголосовали и все. Но в чем это заключается нормально? Мы же пришли с какой-то целью. Послухать пришли, да? И ничего не доведались? Не, ничего. И он сошел. Ничего. Это был один позором. Зампредседателя сельсовета. Это был один представник уладу, так? Да, более нема. Более нема. Дякую вам велике, дякую. Слухаем удельников сустрэчы. Вот вышел человек, який промовляє. Призываю к мирной инициативе тех людей, которые были не безразличны. А именно, 22, если не ошибаюсь, участка правды, участков, в которых голос людей был услышан, должны сейчас на каждом своем участке, каждая ячейка образовать какой-то актив людей, как минимум для того, чтобы между собой поддерживать связь. Начнется давление минимум на комиссии, максимум, в смысле это реальность и возможное из событий на людей, которые хотят по-прежнему правды. И наш ответ – это координация, сплочение, активное, гражданское, мирное, законное. Я это бы очень хотел слышать, но я не понимаю, законная наша, а незаконная ихная. Давайте назовем это законная инициатива нас. Не обыяковых, не померковных, которые быть скотом не хотят. Вот я просто призываю вас, ребят, 22 участка, кто здесь, просто переписаться и потом какой-то образовать актив, пожалуйста. В том числе совет какой-то, писать, собирать, в том числе вот актив, который был. Даже вот Светлану хочу услышать, увидеть, которую я только слышал, когда она была наблюдателем на второй школе. Я ей
Таким чином мясцовыя жыхары выступаюць з ініцыятывай прымаць канкрэтныя захады для таго, каб далей даследаваць тэму вынікаў выбараў, праверыць іх справядлівасць, ці я правильно разумею. Зараз паразмаўляем з мясцовымі жыхарамі. Я толькі скажу, што бараўлянцы выступілі з палітычнымі патрабаваннямі і выставілі 5 з іх. Першае гэта непрызнанне вынікаў выбару, адстаўка Лукашэнкі, вызваленне ўсіх палітвязняў і расследаванне ўсіх прыкладаў катавання ў турмах, выбары мясцовых саветаў і ўзняцце над сельсаветам бараўлянскім чырвона-белага сцяга як сцяга нацыянальнай еднасці і салідарнасці. Зараз мы паслухаем мясцовых жыхароў. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, што сёння тут, ці вы ведаеце, якія патрабаванні мясцовых жыхароў? Гэта ж ваша инициатива, правильно? Ну, это инициатива жителей Боровлянского сельсовета, которые, как и все жители Беларуси, против большинства насилия, которое происходило. Ну и у нас здесь хорошо посчитали голоса, но большинство жителей Беларуси их просто украли. А что значит хорошо полічили голоси в Боровлянах? Без фальсификаций. Який вынік? Вынік то, что максимальное количество голосов получила Тихановская. То есть она у вас выиграла на ваших участках, да, у Боровлянах? Да. То чому ви протестуєте тоді? Да потому что... Каб підтримати інших людей, в інших городах? Конечно. Дякую вам велике. Дякую велике. Скажите, класочка, вы 2 слова скажете? Ні, добре. Хто скаже? Ви скажете? Могу. Скажите вы. Кажуть, что в Боровлянах выиграла Тихановская, это правда? Да, кажуть, что Амаль Усі, кроме одного, мабуть, копіще там. Додайте. Что ведаете? Додайте. Мы ведаем, что амаль усе участки, кроме Валерьянова за Тихановскую. Копишек, это Новая Боровая, там 2 участки, один набрал 85%, другие 90%. Там люди настроены на победу Тихановской и на лепшее жыццё, на новое жыццё, на перамены. Я лічу і ўся Беларусь таксама. Скажите, калі ласка, тады, чым вы хочаце, зараз гэты мітынг, каб чаго запатрабаваць, што падтрымаць, ці каго падтрымаць? Ну, па-першае, давялося жыць у Бараўлянах. Я ганаруся, што тут жывуць чэсныя людзі. Па-другое, палітвязні, разрываецца сэрца. Гэта, па-першае, каб не было ў нашай краіне палітвязня, каб была свабодная наша краіна. Дякую вялікі. Дазволіце пытанне. Скажыце, вы чаму тут? Ці вы калі-небудзь яшчэ ўдзельнічалі ў нейкіх такіх палітычных падзеях? У палітычных падзеях не ўдзельнічала, но на гэты раз я решила обязательно присутствовать и высказать свое мнение. Его высказала в процессе голосования, а сейчас пришла на этот митинг. И хочу, чтобы у нас было все прекрасно, у нас, у наших детей и внуков. Это як? Прекрасно, это так. Я считаю, что свобода должна быть, свобода слова, свобода печати и свобода всех наших действий, которые именно в связи с нашими законами, конечно, не против законов, а чтобы люди жили свободно и чтобы люди считали за людей. Дякую вам велике. Скажите, калі ласка, молодые люди, вы чему? Что вы ввогуле думаете, что столько людей выходит на протесты, хотя улада стверджает, что выборы отбылись, нібито инаугурация рыхтуется президента. Что вы про это скажете? Ну, мы же видели все, точнее не все, но мы увидели часть протоколов, в которых... скажем так, была далеко не та ситуация, о которой нам рассказывают по телевизору. Это, во-первых, почему мы сюда вышли, и это первая причина. Люди вообще вышли на улицы, потому что не хотели, чтобы с их голосом считались. Это было наше первое и единственное требование. После того, что началось позже, это просто какие-то дичайшие акты насилия. Мы просто не можем на это смотреть, и нам очень больно, когда... После всего того, что произошло, нас еще поливают грязью, называют, я не знаю, самыми последними словами, хотя это неправда. Мы все здесь свободные люди, которые хотят строить свою свободную, счастливую Беларусь. Мы не хотим бояться, мы устали от этого страха. Дякую вам велике. Что вы добавите?
Ну, мы прежде всего не овцы, не наркоманы, не алкоголики, не тунеядцы. Большинство людей, которые выходят, они очень неплохо зарабатывают. И люди выходят за свободу, люди выходят за то, чтобы с их мнением считали, чтобы их слушали. И вообще вся предвыборная кампания, вот, все, сколько, последние пару месяцев, государство только делало, что вставляло палки в колеса. Лукашенко как-то говорил о том, какие законы были конкретно нарушены на встрече с рабочими. Мне кажется, законов было нарушена тьма тьмущая. Но почему-то все закрывают на это глаза. И Вы же не закрываете. Мы не закрываем, да, но я имею в виду, государство закрывает. Знаете, на самом деле, я еще вот что хочу добавить. Если бы голоса считали честно, если бы нас допустили в участковые избирательные комиссии, если бы нас допустили в наблюдатели, и если бы мы видели своими глазами, что выиграл Александр Григорьевич Лукашенко, никто бы не выходил на улицы, все бы смирились и жили бы дальше. Но так как нам не дали этого сделать, мы не знаем реальных результатов. Мы можем только о них догадываться под действием власти. А власть только и делает, что затыкает нам рты. Дякую велике. Идем до молодых людей. Тут стоит целая группа молодых людей. Добрый день, молодые люди, дозвольте вам питання. Скажите, ці ви згодні з тими виниками виборів, які є в Україні? Ці вірите ви у бараўлянців, які готові відстоювати свої голоси? Ну, конечно, выборы не состоялись, как и мое мнение, как и большинство жителей Республики Беларусь, боровлян в том числе. И боровляне ярко показали, что на нашей территории, ну, в большинстве участков победила Светлана Тихановская. Вот, и я думаю, это соответствует действительности. Дякую вам. Что вы думаете про то, что столько людей выходит с протестами? Ну, скажем так, народа сегодня мало, но я уверен, что Тихановская победила в выборах, поэтому здесь. Вы поэтому сами тут робите, что можете, да? Вышли поддержать, да. Дякую вам, дякую вам. Послухаем, что кажуть далей выступоўцы. Тут люди берут слово по чарзе. Пройдем ізноў до центру, послухаем промоўцаў. Нагадаю, что телеканал Белсат зараз вядзе прамую трансляцию со сходу мясцовых жыхароў у поселку Лясны, Бараўлянскі сельскі савет, где люди выставили палітычныя патрабаванні мясцовым уладам аб пераглядзе вынікаў выбараў, аб адмене абвешчаных выбараў, аб адстаўцы Лукашэнкі, аб вызваленні палітвязняў, мясцовых выбараў, аб мясцовых выбараў і аб чырвона-белым сцягу, які знак салідарнасці мусіць быць на мясцовым сельвыканкаме. Послухаем, что промовляют мясцовые жыхары тут на месте. Который допустил кровопролитие и убийство народа. Какая может быть переизбрание его, если он убийца? О чем вы говорите? Всех депутатов мы отзовем, потому что они не выполняют свои функции. Они прихлебают у его кормушки. Он их сейчас кормит, и как только увольняет людей, говорит, эти бывшие прихлебаи. Значит, у него сейчас есть кормушка, которую он кормит. Те ОМОНовцы, которые садисты, это бывшие, это потомки Цанавы, по-другому я не могу сказать. Девка, которая кричит, мясо привезли и будем бить, это что? Почему мы должны это прощать? Мы померкованный белорусский народ. Мы всех можем понять, у нас разное мнение. Мы можем жить по-разному, с разными национальностями. Но нас убивать нельзя. Сколько можно? Спасибо. Я хочу толькі заўважыць, што мясцовыя жыхары запрасілі сюды на сустрэчу мясцовай улады і прыйшоў намеснік старшыні сельвыканкама. Але няма ніякай узмацняльнай апаратуры, няма ніякай магчымасці. Нема з кім размаўляць. Мы-то собрались, а Чаму не прыйшлі? Чаму не прыйшлі, як вы думаеце? Струсили. Нема чего сказать. Вось таким чынам мясцовыя жыхары самі наладавалі, хочу, каб аператор показаў, наладавалі такую лесвіцу, няма ні узмацняльнай апаратуры, нічаго, люди просто уласнымі сіламі праводзяць эту сустрэчу без микрофона. Меня зовут Матвей Бондаренко, я житель Лесковки. Я был наблюдателем на 8 и 9 участке, координатор этих двух участков. Координатор-наблюдатель. Значит, здесь говорили слова о законности. Давайте, не знаю, видели
кто-то из вас сообщения, пришедшие сегодня. Изначально сегодняшнее мероприятие должно было проходить в полном соответствии с законодательством о собраниях, как собрание жителей Боровлянского сельсовета, с оформленной повесткой, с определенным количеством вопросов, в том числе к нашим местным властям, в том числе к нашим местным представителям во всех уровнях законодательной власти. Но, к сожалению, сегодня этого формата произвести не удалось. Организаторы сегодняшнего мероприятия были вызваны на разговор в прокуратуру Минского района и формально были, как вам правильно сказать, формально на них была возложена ответственность за организацию этого мероприятия, которое в конечном итоге было признано незаконным. Вы спрашиваете о законе. В соответствии с буквой закона, в нашем понимании, все было сделано идеально. Законно ли это, решайте для себя каждый сам. Но, мне кажется, самые главные вопросы из повестки все равно стоит повторить. Они очень простые. Боровлянский сельсовет совершил локальное чудо. Мы проголосовали так, как хотели. Удалось ли нам это сделать, потому что здесь огромное количество добрых и честных людей? Возможно. Удалось ли нам это сделать? Спасибо. Удалось ли нам это сделать, потому что наэлектризованность общества доходила до такой степени, что люди, возможно, на которых была возложена обязанность по фальсификации, решили не идти на нее и тем самым проявили также свою гражданскую позицию? Конечно же, возможно. Но ввиду того, что произошло уже, самые главные вопросы лично для меня на данный момент являются следующие. Если мы все вместе уже совершили этот поступок, почему мы не слышим официальной позиции наших управленцев, нашего сельсовета, их отношения к происходящему? Почему мы не слышим синергии мнений? Мы стоим здесь в ужасе, с одной стороны, от происходящего насилия и в восторге от того, что все вместе мы могли сделать. Я уверен, что для этих чиновников, которые работают у нас, это огромная проблема. Они сейчас находятся под, да не давлением, под угрозой, я не знаю, карьеры, свободы. То, что произошло здесь для них, мы им за это благодарны, но для них, очевидно, в этой системе это беда. Почему они не здесь? Почему они прячутся и не пытаются бороться с этой бедой вместе с нами? Я не понимаю. И это главный вопрос, который вы, мне кажется, должны задавать сами себе и ретранслировать это нашим уладам. Вот таким чином промовляють місцеві жихари, і висвітляється, що місцеві улади не прийшли сюди, а активісти були викликані у прокуратуру, і зараз їх тут на цьому місці нема. Таким чином будемо далі розмовляти з місцевими жихарами, що вони думають про те, що відбувається у їхнім поселку. День добрий, дозвольте вам питання. Скажіть, що ви думаєте про місцевих жихарів, про місцеві улади, про державні улади, їхні поводини у ці напружені дні? У нас везде замечательные люди, но страх, который нагнетали 26 лет, еще не переступлен. Мы уже ломаемся, уже смелее высказываем свои мысли, но еще не до конца свободны. Верите у то, что люди могут разневолиться, быть свободными? Конечно, живе Беларусь. Дякую вам. Поразмовляємо з старейшим чоловіком. Добрий день. Дозволите питання? Нема голоса? Ах, шкода, ваше міркування вельми важне. Вельми важне, чому ви сподівалися на такі події? Ці ви коли-небудь уявляли, що таке може відбуватися у Білорусі, як сьогодні? Почему же нет? Мы же бандит в стране, правильно? Что от него ожидать? Он же убийца. Почему? Я не знаю, на какие-то выборы представляют. Почему его представили на выборы на этот раз? Ведь сколько раз по телевидению, по всем показывают. Даруйте, колясочка, послухаємо об'яву. Тут чоловік прийшов об'явити щось хоче об'явити місцевий жихар, вибачаємося.
нейкую важную навіну прынёс мясцовы жыхар про тое, што мусіла... Перед началом этого собрания Ольгу Белевцеву снова повезли в прокуратуру. Сейчас уже на нее, я сейчас зачитаю, что это было. Да, где-то там в Боровлянах чате она писала. Найти бы. У нас там слишком много людей. Не-не-не. Як стала вядома, актывістаў... И повезли в прокуратуру. Буквально за полчаса до начала вот этого всего собрания. Актывістку, одну з актывістак Ольгу Беляўцову, якая ініцыявала гэтую сустрэчу, на яе абвесціла, яе забралі ў пракуратуру, і вот зараз яе... І зараз пакуль што яе лёс невядомы. І таму пакуль што праходзіць сустрэча стыхійна, без пэўнай арганізацыі. Такім чынам мы вернемся, паразмаўляем з людзьмі мясцовымі далей, вернемся да нашага суразмоўцы. Мы просім прабачэння вас, даруйце. Была важная абвестка, таму мусілі яе даслухаць. Дакажыце вашу думку, калі ласка. Пра тыя падзеі, якія зараз адбываюцца. Вы шмат пабачылі, напэўна, за сваё жыццё, ці нешта падобнае вы калі-нибудь бачылі? Полностью. Это бандитизм, устроенный Лукашенко. По его приказу убивали, уничтожали. Навести страх, чтобы больше никто не устал. Вот так вот. Як такое магчыма? Што вы думаеце пра гэта ўвогуле? Ці правильно такое, ці магчыма такое, как было? Это никогда нигде не было, по-моему, во всем мире. Такой дикости, в такой спокойной стране, и вдруг ведь страной правит не белорус, а кочевник какой-то, цыган, бандит. Дамы и господа, Белевцева Ольга. И издевается над белорусским народом. Его не надо немедленно арестовать и расстрелять. Таму вы прыйшлі падтрымаць людзей, так? А что же? Дзякуй вам вялікі, дзякуй вам вялікі. Таксама абвестка. Помноженное на 10, завтра же, если вдруг что-то случается с ней, противозаконное, иначе это не назовешь сейчас, если она будет задержана, завтра же вот этим составом собираем подписи в ее защиту, организуем как можно больше протестных, мирных, но уверенных настроений. Не должен быть ни один из инициаторов. Гэткім чынам мясцовыя жыхары вырашаюць так, што калі супраць актывісткі мясцовай грамадскай актывісткі Ольгі Беляўцовай будуць нейкія санкцыі, ці з ёй супраць яе будзе распачатыя нейкія карныя акцыі, то мясцовыя жыхары збіраюцца пратэставаць і адстойваць яе свабоду. Ребята, подождите. Подождите, не уходите. Таксама Цепь от Куропат, завтра цепь от Куропат до этих самых до Крестин, 6 часов. Когда здесь собраться? Людзі вырашаюць, што рабіць, калі не будзе вызвалена Ольга Беляўцова, і што яны мусяць зараз рабіць. Давайте поразмаўляем з мясцовымі жыхарамі. Добрый день. Скажите, что вы думаете про то, что зараз Ольги нема? Вот такая ситуация. Я считаю, что это противозаконно задерживать людей за честную организацию митингов. И что так быть не должно. Действительно, если ее завтра не будет, я считаю, что мы должны все выйти и ее поддержать. Потому что она нам очень помогает. Что вы скажете? Вы знаете, у меня нету ни слов и вообще, потому что без слез невозможно говорить. Я хочу, чтобы мои дети, мои внуки свободно ходили. Я хочу, чтобы я имела какой-то голос. Мне обидно, что украли мой голос. Я за свободу, понимаете, нет. Чтобы освободили наших политзаключенных. Это не то, что вы понимаете, без слез нельзя говорить, что над нами издеваются. Пише супрацовник милиции, что-то хочет обвесить, послухаем его. Меня знает. Я начальник Боровлянского отдела милиции, подполковник милиции Соловьев. С большинством из вас я постоянно на связи, мы общаемся. Значит, люди просят прокомментировать ситуацию с Ольгой Сергеевной. Я вам скажу так. Я ее жду, мы с ней договорились встретиться возле сельсовета после этого мероприятия. Вам понятен мой ответ? Да, спасибо. А если не дождетесь? Я, по-моему, здесь еще ни разу никого не обманул. Спасибо. Что я вам хочу сказать всем, пользуясь случаем, тем, что вы здесь собрались.
Многие из вас общались со мной, разговаривали возле школ, избирательных участков, да, когда ожидали оглашения результатов голосования. С 9 числа я ни одного человека не обманул. Мне сейчас не стыдно смотреть вам в глаза. Я, как начальник Боровлянского отдела милиции, отвечаю за правопорядок и состояние общественной безопасности на территории 3 сельсоветов: Боровлянского, Колотищанского и Острашицко-Городокского. Я лично объехал все участки в Новой Боровой, лично объехал все участки в Боровлянах и в Лесном. Я хочу сказать вам спасибо за понимание. В последнее время очень часто приходится слышать вопрос о нашей позиции по происходящему. Я хочу вам сказать за весь отдел, за всех наших сотрудников. Наша позиция о том, что на нашей земле должен быть мир и порядок. Все мероприятия, которые у нас проводились, все проводились... Скажите, что нам делать, честно. Человек отвечает за Боровляны. Подождите, спрос с него здесь. Я вам хочу сказать официально и ответственно. С 9 числа и раньше на территории, обслуживаемой Боровлянским отделом милиции, не было задержано ни одного человека. Я хочу, чтобы вы поняли и знали, несмотря на тот весь информационный пресс, который сейчас идет на милицию, я в милиции проработал 25 лет. Я не могу сказать за других руководителей. Я вам скажу, что у меня очень много грамотных профессионалов, специалистов, людей очень умных, которые разбираются в своем деле. Таких большинство. Вся милиция в настоящее время, вот сейчас, мы очень хотим, чтобы вот этот порядок, который он у нас на земле сейчас, чтобы он сохранился. Вот я вас сегодня очень благодарю за то, что вы пришли спокойно, без каких-то провокаций, всех услышали, всех выслушали. Послушайте, я ни одному человеку, если мне задавали вопрос, я его без ответа не оставил. Я тоже не всесильный, вы должны это понимать. Ну, вось таким чином, бачите, контактують місцеві жихари з місцевими уладами. Не було, не знайшлося адважних чиновників, вищий намісника старшини сільвиконкама, але прийшов місцевий начальник міліції. Люди все равно обуренные деяниями милиции, выказывают свои крылды. Вопросов со всех сторон доносится. Я нагадаю, що Белсад зараз знаходиться, наша здимочна група у поселку Лясний, на Боровлянський сільський совет, де відбувається сход місцевих жихарів, які виставляють політичне потребування. Тут до їх виходив намісник старшини сільвиконкама, зараз місцевий начальник міліції. Не надо у меня спрашивать за что-то другое. Спасибо вам за понимание. Я и дальше надеюсь, что мы с вами будем на постоянной связи. Я ни одного человека вопрос, который обращен ко мне, без ответа не оставлю. Ну вот таким чином, бачите, виступлення місцевого начальника міліції проводять місцеві жихари. Ответьте на вопрос, пожалуйста. Какой вопрос? Я уже закидаю. Криласка, які ви хотіли задати? У нас на нашем 6-м участке в Боровлянах было вброшено в урны 390 бюллетеней. 390. Мы звонили в милицию, они не приехали. Мы подали 2 заявления в милицию. Так вот, хотелось бы узнать, почему они не приехали и что стало с нашими заявлениями. Ну и спасибо, что не били в Боровлянах.
Вот на гэта пытанне адказу мясцовыя жыхары не атрымалі. Незважаючы на запоўніванні мясцовага чынавенства, мясцовага начальніка міліцыі, што ўсё в Бараўлянах было без парушэнняў. Паслухаем яшчэ аднаго выступоўцу. Я не живу в Боровлянах, но с Ольгой Белевцевой, которая это собрание организовывала, мы долго общались. Вот. Здесь прозвучала фраза насчет депутатов. И где ваш депутат Курсевич? К сожалению, я забыл имя отчество. Валентина Ваславовна. Отвечаю, в отпуске. В отпуске. Я этой информацией обладаю абсолютно достоверно, потому что в Заславле, а вы входите в Заславский избирательный округ, ее пытались пригласить на такое же собрание. Ее помощник сказал, она отдыхает. Все. Значит, уважаемые жители, вернее, избиратели Заславского избирательного округа, институт парламентариев создавался как институт, который общается с властью от имени народа. Если бы кто-нибудь депутату Балтики, Железняку, точнее, Железняк сказал Ленину, что у вас там революция, а я в отпуск, ну вот таким чынам мясцовыя жыхары высказваюць свае меркаванні адносна пазіцыі мясцовых не толькі чыноўнікаў, але і дэпутатаў. А мы тым часам будзем далей працягваць размаўляць з людзьмі. Дазвольце, калі ласка, вам пытанне, вы скажыце, з чым вы прыйшлі сёння сюды? З якімі настроями, з якімі пытаннями, ці з якімі заявами? В интернете очень часто от жителей других стран звучит про нас гадкий, отвратительный негатив. Вы знаете, так хочется им сказать, не знаете ситуацию, помолчите. Хотите Лукашенко, заберите. Мы вам скажем спасибо. Вот с таким настроением я пришла. И я уже устала бояться. Я пенсионерка, но бояться я устала. Дякую вам. Что вы скажете? Ну, я скажу, что, конечно, хотелось бы, чтобы митинг был побольше людей, чтобы было, и чтобы вот не было это на уровне простых вот таких заявлений, а чтобы были какие-то действия, которые могли повлиять на изменение ситуации, чтобы голос был услышан. Ведь наш голос, вот то, что мы сейчас стоим, мы все поддерживаем вот этого. Я уверен, что завтра этого мента, который руководит всем этим, вот за его слова завтра позовут там и начнут с него профилактику делать. Это принцип такой сейчас у власти. Потому что то, что говорится с телеэкранов, это вранье. Вот. Катят на Координационный совет, объявляют какие-то вещи, которые Координационный совет не объявлял, не говорил про это. Но очень много телевизоров люди верят, и поэтому попустительством вот этим вот и пользуются вот этим приемом. Я против того, чтобы вот это продолжалось. Я за смену власти. Хочу, чтобы мы и я уже доживаю, как бы. Мне уже много лет, но я хотел бы, чтобы мои дети и внуки жили здесь, никуда не уезжали и жили в хорошей стране, где закон это выше, чем вот то ГП, которое есть. Дякую вам, Лікі. Я нагадаю, що ми працюємо у Бараўлянах. Тут адбываецца сход мясцовых жыхароў, якія выставілі палітычныя патрабаванні мясцовым уладам. Сход працягваецца, але мы пакуль што перадаем слово нашим калегам у студыю. Дзякуй за ўвагу. З вами была Галіна Абакунчык. Дзякуй вялікі, Галіна Абакунчык з Бараўлянаў, дзе людзі зноў выйшлі, каб маніфеставаць сваё права і абараняць, уласна, свае канстытуцыйныя правы. Ну і таксама спадарства пратэсты не сціхаюць, незалежна ад таго, колькі на іх сёння прыйшло, да прыкладу, у Бараўлянах, як кажуць, людзі хацелася больш прыйсці. Вось у прыватнасці, калі браць толькі Менск, то у пятніцу кіроўцы самаарганізоўваюцца і збіраюцца таксама о 18-й гадзіне, па сутнасці, спыніць Менск у 10-бальных заторах. Папросту о 18-й гадзіне спыняюцца на сваіх палосах і стаюць мінімум
10 хвілінаў. Што да суботы? У суботу таксама плануецца вялікая акцыя, прымеркаваная на назва такая абрана «Беларусь супраць гвалту». У Менску гэта будзе 14-я гадзіна, Камароўскі рынок, патрабаванні. В прынцыпе, яны ўсе і гучалі дагэтуль: спыніць беззаконне ўладаў, вызваліць усіх палітзняволеных, расследаваць знікненні, забойствы і катаванні людзей у турмах і аўтазаках, а таксама пакараць усіх вінаватых, звольніць кіраўніцтва датычных спецслужбаў і міністэрстваў. Ну і, канешне ж, на ўсіх акцыях застаецца і галоўнае патрабаванне: Лукашенко павінен сысці. А ўжо нядзелю плануецца бадай яшчэ адна найвялікшая маніфестацыя «Марш новай Беларусі». У мінулую нядзелю прайшла самая масавая акцыя ў гісторыі нашай краіны, дзе мы высунулі 3 простыя патрабаванні ад народу. Чытаю паведамленне з тэлеграм-каналаў. Першае – неадкладная свабода ўсім затрыманым і палітвязням. Другое – сыход Лукашэнкі. Трэцяе – правасуддзе над вінаватымі ў забойствах і катаваннях. Той важнейшы і гістарычны дзень паказаў, што беларусы гатовыя жыць у іншай краіне. Затым народ па ўсёй краіне некалькі разоў выклікаў чыноўнікаў да адказу, даючы ім шанец выканаць гэтыя патрабаванні. Але яны адмовіліся. Таму пасля нядзельнага маршу свабоды Святлана Ціханаўская заявіла, што гатовая стаць нацыянальным лідарам і запусціла стварэнне каардынацыйнай рады. Да яе кожны дзень далучаюцца лепшыя людзі краіны, гатовыя працаваць кругласуткава над тым, каб улада вярнулася назад да людзей. Прыйшоў час жыць па-свойму. Нядзеля. Менск, 14-я гадзіна, плошча Незалежнасці. Зноў збіраем усіх сваіх суседзяў і ідзем цэлымі раёнамі ў цэнтр. У іншых гарадах працаўнікі, рабочыя і ўсе. Мы вас будзем чакаць на марш. Арганізуйцеся з самага і раніцы і арганізаванымі аўтакалонамі вырушайце на Менск. У бліжэйшыя дні мы пастараемся зрабіць усё, каб дапамагчы з арганізацыяй руху. Лідары каардынацыйнай рады збіраюцца выступіць з важнай праграмнай заявай. Гэта перавярне ўсё. Час браць жыццё краіны ў нашыя рукі. Пішуць у тэлеграм-каналах, у прыватнасці тэлеграм-канал «Нехта Лайф». Ну і таксама гаспадарства ўжо зараз мы маем зварот адной з удзельніц каардынацыйнай рады, таксама кіраўніцы штабу Віктара Бабарыкі. Гэта Марыя Калеснікава, якая звярнулася да сілавікоў з заклікам не выконваць злачынных загадаў. А таксама просіць Марыя Калеснікава сілавікоў трымацца прысягі на вернасць народу, на вернасць Беларусі, каб разам ствараць новую Беларусь. Мы обращаемся к военным, к силовым структурам. То, как власть запятнала честь ваших погон, такого еще не было. От событий прошлой недели, от пустых глаз людей, вышедших с Окрестина, содрогаются все Беларуси, весь мир. Нас выворачивает наизнанку от ужаса, неприятия, непонимания, кто ходит с нами по одним улицам, люди или нет. Своими преступными приказами власть тянет вас за собой на дно ада из женских криков, изувеченных тел, сломанной психики, коллективной травмы, которая останется с белорусами навсегда. Власть делает так, что ваша форма перестает вызывать уважение. Она становится символом отвращения. Пособники режима работают день и ночь, чтобы выдать правду за фейки, мирных людей за оплаченных наемников, изнасилованных за тех, кто сам этого хотел. Только им не верят даже те, кто еще недавно верил государственному телевидению, а над попытками скрыть правду все только смеются. После Второй мировой войны тоже были люди, которые говорили, что геноцида не существовало. Когда вы давали присягу, вы клялись служить белорусскому народу. Сейчас вы видите его истребление. Почему вы не остановите его? Почему вы продолжаете выполнять приказы тех, кто этот геноцид устроил, вместо того, чтобы стать на защиту своего народа?
Женщины и дети оказались смелее тех, кто сейчас молча наблюдает за тысячами свидетельств страшнейших пыток и унижения белорусов. В избиении беззащитных нет ничего крутого. Те, кто избивал, не отмоются от этого скотства никогда. Те, кто покрывал их и молчал об этих преступлениях, тоже. Чего вы боитесь? Почему вы еще не с народом? Почему вы еще не стали героями для белорусов? Вы можете сохранить офицерское достоинство и воинскую честь и навсегда войти в историю страны, даже мировую историю. Вы, наверное, видели, как каждый день теперь белорусы кричат министрам «позор». Вам они могут кричать «слава». Наш план прост. Если вы перейдете на сторону народа, если вы откажетесь выполнять преступный приказ, мы гарантируем вам безопасность и неприкосновенность. Гарантируем справедливое отношение к вашим подразделениям, которые не станут выполнять преступный приказ. Гарантируем отмену долгов за образование, отмену контрактных долгов и других выплат, которые действующая власть вешает на тех, кто хочет уйти из органов или отказывается выполнять преступный приказ. Гарантируем жилье и материальную поддержку всем, кто откажется выполнять преступный приказ. Будем строить силовые структуры новой Беларуси из честных и достойных людей в погонах. Посмотрите на нас. Мы белорусы, мы разные. Мы бастующие работяги, мы чиновники, уволенные за несогласие с режимом. Мы девушка, изнасилованная в автозаке. Мы врачи, требующие министра сказать правду. Мы родители парня, убитого на мирной акции. Мы бизнесмены, собирающие деньги тем, кто хочет уйти из органов. Мы подросток, которому засунули в горло дубинку. Мы не преступники, не наемники, не проплаченные боты, которые хотят развалить страну, как в сказках, которые вешают вам на уши. Мы хотим жить в свободной, независимой и стабильной стране. Вам рассказывают, что у нас кукловоды, что нас спонсируют из-за рубежа. Вас держат за дураков? Кто в это верит? Вы же не верите, как и не верите в то, что геноцида не существовало. Вы можете быть милиционером, пограничником, военным или сотрудником КГБ. Если вы арестуете и отдадите под суд тех, кто унижал невиновных, беззащитных, мирных людей, вы станете героем. Военные, силовые структуры, мы просим вас помочь нам и быть с нами. Мы просим вспомнить о присяге, которую вы давали, и защитить ваш народ. Мы просим вас войти в историю как герои белорусского народа. Господарства, сапраўды, сілавікі, зараз той час, вось людзі ў пагонах, пытанне, кім вы хочаце быць. Ці вы хочаце быць з тэрарыстамі з АМОНу, якія сябе паводзяць, як у свой час паводзіла гестапо альбо СС. Нарэчы, нагадаю, што таксама гэта былі нібыта сілавыя органы, і яны таксама лічылі, што дзейнічаюць па законе і знішчаюць ворагаў дзяржавы, як і НКВД. Вось ці вы хочаце быць тэрарыстамі, вы з дзяцінства марылі, каб быць тэрарыстамі, ці вы хочаце стаць нацыянальнымі героямі? Чаго вы баіцеся? Вы баіцеся страціць працу? Вы не бойцеся. Вам знойдуць грошы, вас перавучаць. У вас будзе нармальны заробак. І я думаю, што значна больше нават, чым у сучаснай лукашэнкаўскай сістэме. Таму не трэба нічога баяцца. Зараз прыйшоў той час для таго, каб быць з нацыяй. На жаль, бачым, што не ўсе яшчэ людзі ў пагонах хочуць сябе нармальна паводзіць. Чытаем свежае паведамленне, што Паўла Северынца заўтра не выпусцяць з Акрэсціна, з гэтай катавальні. Заўтра меўся выйсці старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, паводле ўсіх адміністрацыйных прысудаў ўжо меліся яны скончыцца. Аднак сёння сваякам яго паведамілі, што заведзена новая крымінальная справа, праўда, пакуль не зразумела да канца, па якім артыкуле. Ну, гаспадарства, пытаеце вы вось у прыватнасці у нас на стрыме, што ў горадні, таксама пытаеце,
дзе лідары забастовак. Ну вось можна адразу хоць адзін адказ будзе адразу на ўсе вашыя пытанні. У горадні, як і у іншых гарадах, чальцоў каардынацыйных радаў мясцовых, таксама папросту актывістаў, якія актыўна выступаюць гэтымі днямі на народных мітынгах, выклікаюць у следчыя органы для давання розных кшталтаў паказанняў. А ў Салігорску, да прыкладу, сёння зніклі ажно 2 арганізатары страйку на Беларуськалі. Адзін з іх пазней знайшоўся. Знайшоўся Максім Філанович, прынамсі пазней з ім здолелі звязацца ягонай калегі. А вось Дмітрый Кудзялевіч знік, і на гэты момант, дзе ён знаходзіцца, незразумела, невядома спадарства. Вось такую атмасферу зноку спрабуюць нагнятаць цяперашнія ўлады Беларусі у грамадстве. На вуліцы нашых гарадоў зноку з'явіліся шматлікія правакатары, у тым ліку з чырвона-зялёнымі сцягамі. Ну і таксама ўлады, працуючы на карцінку, спрабуюць уласныя мітынгі ў падтрыманне ўзурпатара Лукашэнкі ладзіць. І на адным з іх зараз знаходзіцца наша калега Кацярына Андрэева. Мітынг за Лукашэнку адбываецца на плошчы Незалежнасці ў Менску. Кацярына, вітаем цябе і перадаем табе слова. Вітаем, калегі. Так, сапраўды, цяпер не на плошчы Незалежнасці, а ўжо на плошчы Перамогі. Людзі, яны прайшлі шэсцем па праспекце Незалежнасці, збіраліся яны каля дому ўраду. Варта адзначыць, што шэсце атрымалася не шматлікім. У пікавы момант тут наўрад ці было больш за 100 чалавек. Людзі нясуць збольшага чырвона-зялёныя дзяржаўныя сцягі, але таксама можна было тут убачыць і расійскі трыкалор, а таксама чалавека з савецкім сцягам. Калі яны збіраліся на плошчы Незалежнасці, то там жа цяпер пачынаюць ужо традыцыйна гуртавацца і прыхільнікі пераменаў. Моладзь, пераважна з чырвона-белымі сцягамі, там стаяла ўжо ад 6 гадзіны. Яны пачалі ўступаць у перапалку, то бок удзельнікі праўладнага мітынгу пачалі ўступаць у перапалку з гэтымі маладзёнамі і пачалі зноў жа паўтараць тыя словы з метадычкі пра нацысцкі сцяг. Але гэта было, як бы, не даходзіла да нейкай вельмі такой выразнай агрэсіі, ўсё заставалася на ўзроўні словаў, хаця часам і на падвышаных танах. Пасля гэтага арганізавана калона рушыла па праспекце, на чале ішоў чалавек з іконай, з крыжом чамусьці, а таксама нейкі чалавек, які арганізоўваў рух гэтай калоны. Ён не назваўся, не сказаў, з якой ён арганізацыі, сказаў проста, што яго завуць Сергеем, і сказаў, што не належыць ні да якіх там рухаў альбо партыяў. Ну, тым не менш, бачым, што гэта ўсё ж улады робяць як пад капірку. Мы бачым цяпер некаторыя машыны на вуліцах гарадоў з дзяржаўным сцягам, зноў жа верталёт лётае з дзяржаўным сцягам над гарадамі. Ну і такія шэсці кшталту антыподу тых шэсцяў, якія адбываліся на знак пратэсту апошні тыдзень. Людзі, якія стаяць ўздоўж дарогі, гэтыя шэсці вітаюць не вельмі такімі станоўчымі эмоцыямі, яны скандуюць ганьба, крычаць фу, гэта так глядзіцца даволі пацешна, шчыра кажучы. Бачна, што гэтыя людзі адчуваюць сябе, канешне, не большасцю, іначай бы проста не ўзнікла такой патрэбы. Раней не хадзілі з дзяржаўнымі сцягамі па праспекце чамусьці, але вось цяпер гэта выглядае такім чынам. Магчыма, мы можам пагаварыць у эфіры з кімсьці з наведнікаў праўладнага мітынгу, калі ёсць такая магчымасць і ёсць час. Калегі? Так, калі ласка, давай паспрабуем. Так, давайте попробуем. Добрый день, добрый день. Сейчас мы ведем эфир, и теперь просто по телефоне хотели попросить с вами несколько слов. Скажите, калі ласка, чему вы решили поудзельничать у гэтым шэсці, у гэтай акции? Мы любим и уважаем нашего законно выбранного президента Александра Григорьевича Лукашенко, потому что он ведет независимую политику в нашем государстве. Он не объявил карантин, он провел парад победы. Мы приветствуем его в этом. Ура!
Скажіть, ласка, а чому дитя з стягом кольору георгиевской стужки з вами сьогодні? Мы все вообще единая страна. Вы знаете, что по документам ООН мы все еще до сих пор Советский Союз. Як ви ставитеся до збеків, які були на кресті, до збеків з боку АМАПу, з боку міліції, до забойства демонстранта? Я вам хочу сказать одно. Демонстранты были неправы, когда вообще с булыжниками, с коктейлями Молотова на ОМОН налетали, с арматурой. То есть мы должны четко знать, где причина, а где следствие. Причина в том, что демонстранты сами напали на наш ОМОН, доблестный ОМОН. Значит, я вам единственное скажу. Любые вопросы, какие бы противоречия не были в мире, в стране, в семье, все решается элементарно просто. При помощи авторучки и элементарного закона, который есть на сегодня. Дякую. Ось таке міркування можна почути. Вибачайте, коли вас... Вибачайте, у нас глушення тепер так. Ну, вот вы могли почути, колеги, які тут міркування гучать у доцільників праўладнага мітингу. Ці чуеце мяне? Так, дзякую вялікі, Кацярына, за гэтае злучэнне з вуліцаў сталіцы. На сувязі была Кацярына Андрэева, якая назірала за праўладным мітынгу, на якім сабралася каля 100 чалавек. І вось пачулі мы са сведчання нашай калегі, што людзі абзывалі нацыянальны чырвона-белы сцяг фашысцкім, нацысцкім. Вось цікава, ці могуць нешта лукашэнкаўскія прапагандысты адказаць беларускім габрэям, якія выходзяць у Ізраілі масава на акцыі падтрымання Беларусі з чырвона-белым сцягам. Ну, на агул такая каша ў галаве ў гэтых людзей, якія выходзяць, і я хацеў я спачатку думаў адрэагаваць на гэтую кашу, але што там каментаваць, калі людзі выходзяць на мітынгі і гавораць, што яны любяць Лукашэнку, а людзі, которые выходзяць на нармальныя мітынгі, кажуць, што яны любяць Беларусь. Таму тут асабліва і каментаваць няма чаго. Я хацеў бы звярнуць увагу ўсё-такі на іншае. Улады чыняць тое, чаго дагэтуль не было ў Беларусі. Гэта вельмі важны момант спадарства. Гэта раскол у грамадстве. І вось гэтыя мітынгі, якія зараз улады таксама арганізоўваюць, яны спрыяюць гэтаму расколу. Таму што калі браць мітынгі людзей, якія выйшлі супраць фальсіфікацыяў, людзей, якія выйшлі супраць гвалту, там не гучаць лозунгі нянавісці да іншадумцаў толькі таму, што яны думаюць інакш. Там ёсць патрабаванні спыніце гвалт, там ёсць патрабаванні выпусціць незаконна затрыманых людзей, там ёсць патрабаванні адказаць за ўсе злачынствы, якія былі здзейснены. На гэтых жа, на афіцыйных мітынгах мы чуем, што там кідалі булыжнікі, што там ходзяць розныя нацысты, што мы з Расіі адзін народ і гэтак далей. І вось гэта спадарства, гэта зноўку ж падліванне вагню ў раскол грамадства. Тое, чаго дагэтуль у Беларусі не было. Гэта вельмі трывожны, вельмі небяспечны працэс, за які адказнасць зноўку ж ужо зараз ляжыць і будзе надалей ляжаць менавіта на ўладах. Спадарства, таксама чытаю смс-паведамленні у тэму акурат праўладных вось гэтых мітынгаў. Мітинг в Столбцах частично добровольно-принудительный. Оплата за участие 60 рублей каждому. Спадарства, гэта не адзінкавае паведамленне. Мы атрымоўваем практычна з усёй Беларусі, дзе праходзяць вось гэтыя чырвона-зялёныя сходы, што людзям альбо іх запужваюць звальненнем, альбо, наадварот, прапануюць вось грошы за ўдзел у мітынгах. Это тое, у чым акурат абвінавачваюць увесь час прапагандысты дзяржаўныя альтэрнатыўны бок. І ў такой сітуацыі спадарства, канешне ж, звяртаючыся і да сілавікоў, каб яны спынялі, не чынілі гвалт, таксама вельмі важна зноўку ж звяртацца і да грамадзянаў, да прыхільнікаў цяперашніх уладаў. Вельмі важна не дапускаць расколу і вельмі важна, каб гэтыя людзі таксама ўсё-такі ачомаліся, як многія з тых, якія ў 94 годзе галасавалі за Александра Лукашэнку, пазней ачомаліся, зірнулі
што адбываецца насамрэч у Беларусі. Вельмі спадзяемся, што нашы суграмадзяне, якія сёння выходзяць на чырвона-зялёныя мітынгі, перадолеюць уласны страх, таксама перастануць жыць у гэтым балоце хлусні і далучацца да астатняга беларускага народу, і не будзе гэта расколу. А ўжо зараз, спадарства, мы б хацелі прапанаваць вам перанесціся пад Менскі завод колавых цягачоў. Сёння там таксама збіраліся людзі, каб заахвочваць працаўнікоў прадпрыемства да ўдзелу ў страйку. Давайте перанесемся туды. На МЗКТ стварыўся стачком, і на сённяшні дзень яны хацелі правесці, я б сказал так, падрыхтоўку для галасавання, да, што людзі думаюць, калі праводзіць, напрыклад, забастоўку, ці праводзіць яе, ў якім фармаце. Вось. На сённяшні дзень, безумоўна, адміністрацыя спрабуе гэтаму перашкодзіць. Так, яны вось прыцягнулі там нейкую раённую міліцыю, якая тут стаіць, і быццам бы кажа, што мы парушаем парадак. Вось, хаця мы ўсё роўна частку ўлётак раздалі, як бы, і гэта ўсё роўна, ну, нармальна, як бы. Вось. Стачком зараз захваляваўся, бо, зразумела, гэта людзі жывыя, у якім пагражаюць, ці, я б сказал так, ім пагражаюць, што будуць пагражаць, да, і вось. Але я ўпэўнены, што я спадзяюся, што яны сёння сустрэнуцца, падумаюць і все ж такі збяруцца з сіламі і пойдуць наперад. Сабралося 200 чалавек, і яны хацелі вось арганізаваць неяк забастоўку. Але якраз пасля гэтай сустрэча была ў 11:30, і там у хлопцаў толькі 20 ёсць мінут на тое, каб усё саставіць, нешта зрабіць, аб нечым дагаварыцца, дамовіцца. І гэта вельмі мала, і не ўсіх перапынак на абед у адзін і той жа час, неяк яны сабралі 200 чалавек. Ужо пасля гэтага на ўсіх, хто быў на гэтай сустрэчы, пачалі вось, ну, аказваць нейкі прэсінг і казалі, што будуць пераводзіць на 2/3 заробку, здаецца, і ну, будуць пазбаўляць прэмій, так, прэміяльных нейкіх. І ўжо праз гадзіну сабраліся толькі 20-30, не памятаю уже, человек, ну, мало. Такой формы заявления. Там есть был пункт, также запрещается принуждение к участию в забастовке, статья 391. Что в установленных случаях человек может быть привлечен к уголовной ответственности, статья 398. Ну, документ довольно большой, ознакомились их и заставили, ну не заставили, попросили подписать. Поэтому сразу мы не хотели подписывать, но потом сказали, что все-таки будут готовить списки, кто не подписал, и будут приняты меры. Какие меры, неизвестно. Давление как такового не оказывалось, просто просили подписать, что мы ознакомились с этим документом. А вот какое давление будет сегодня, я, так сказать, затрудняюсь. Будет, скорее всего, беседа с руководителем правкома, вызовут заместителю генерального по идеологической работе и кадрам, ну и скажут, что нам будет за это. Сёння просто пытанне вельмі простае. Ці мы наступныя некалькі тыдняў, за гэтыя тыдні здолеем усе разам, працоўныя людзі, менеджеры, моладзь, пенсіянеры, усе разам пераламіць сітуацыю на нашу карысць, зрабіць тое, каб у Беларусі больш ніколі не білі мірных людзей, ніколі не пыталі мірных людзей, каб больш ніколі не кралі нашыя галасы, і мы самі абіралі ўладу. Ці наступныя 5 год гэта будуць гады помсты ад сённяшняй улады за тое, што мы пасмелі падняць свой голас. І я ўжо тое, што сказаў хлопцам, я паўтару і вам. Калі мы павернемся да іх спінамі, каб сыходзяць, яны будуць нас даганяць і біць. Спадарства, хацеў толькі адзначыць, таму што сачу таксама і за вашымі каментарамі на стрыме. Выказваецеся, у тым ліку не вельмі прыемна пра аднаго з людзей, якіх мы зараз паказалі, Андрэй Дзмітрыеў, падпісаны ён як палітык, але таксама заўважу, што гэта таксама адзін з кандыдатаў на прэзідэнта ў сёлетняй кампаніі, і згадвалася вось у віну ягоныя выказванні ў 2010 годзе, 10 гадоў таму. Але можна зірнуць на гэта і іншым чынам. Чалавек, да якога вось меліся агучныя вамі прэтэнзіі тады, сёння таксама выходзіць пад прадпрыемствы. Сёння таксама заклікае спыніць гвалт, і тут можна разглядаць
не толькі крытычна пра тое, што было 10 гадоў таму, але і тое, што кожны абсалютна чалавек, нягледзячы, што ён чыніў раней альбо які меў погляды раней, ён абсалютна сёння можа ці раней, ці нават сёння пачаць усё з чыстага аркушу і далучыцца да сапраўды вельмі важнага працэсу патрабаванняў зменаў для нашай агульнай бацькаўшчыны, для нашай Беларусі. Спадарства, ва ўсёй Беларусі працягваюцца забастоўкі, нягледзячы на ціск з боку кіраўнікоў прадпрыемстваў. Ёсць паведамленні пра тое, што вось, напрыклад, як я ўжо казаў, у горадні Гродна-Жылбуд сёння там працаўнікі прагаласавалі за тое, каб ад заўтра выйсці на страйк. І ўжо зараз будзем звязвацца таксама з прадстаўніком стачкаму на Менскім трактарным заводзе спадаром Сергеем Дылеўскім. Але літаральна праз момант, бо я хацеў заўважыць, якраз вось калі будзем зараз гаварыць пра МТЗ, Менскі трактарны завод, якраз стачкам МТЗ атрымаў першую дапамогу з фонду салідарнасці, пра які вельмі шмат гаварылася, падбадзёрваліся працаўнікі прадпрыемстваў, каб яны выходзілі на забастоўкі, удзельнічалі ў забастоўках, не баяліся страціць працу альбо свае заробкі, як страшыць іх кіраўніцтва. Дык вось стачкам МТЗ атрымаў першую дапамогу з фонду салідарнасці, і ў гэты фонд грошы беларусы збіраюць літаральна па ўсім свеце. У прыватнасці гэты фонд ужо назбіраў каля 1 400 000 еўраў. І якраз у гэты фонд працаўнікі могуць звярнуцца па юрыдычную, таксама матэрыяльную дапамогу. І спадарства, канешне, усіх гэтых грошай можа не хапіць каб адразу, і таму там адбываецца градацыя. Найперш дапамога, вядома ж, ідзе, да прыкладу, шматдзетным сем'ям, дзе там 3-4 дзяцей, аднак людзі не пабаяліся выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і таксама выйшлі за перамены, не сталі хавацца за спінамі іншых. Уласна, зараз маем выказванне якраз актывістаў і працаўнікоў МТЗ, калі ласка, вашай увазе. Доносите людям информацию, просто доносите информацию, что они не одни, что их не оставят, что их ждет помощь, поддержка в случае увольнения. И просто обратиться к людям, что нельзя оставлять все как есть, надо постараться хоть что-то изменить, чтобы был у нас какой-то просвет. Забастовка – это сейчас, наверное, единственный правильный способ, законный способ, мы имеем на это право, выразить свою позицию. Я считаю, что это очень важно, и надо, чем больше людей к этому приобщиться, тем лучше. І спадарства, ужо зараз таксама маем падрыхтаваную заяву якраз прадстаўніка стачкаму Менскага трактарнага заводу Сергея Дылеўскага. Давайте зернем ее разом. От лица представителей стачкома и от волонтеров хочу сказать следующее. Ребята, которые до сих пор работают на предприятиях, ребята, которые работают на рабочих местах в фоне итальянки, так называемой, и боятся выйти, боятся сказать начальству «стоп», под угрозой увольнения, под угрозой лишения премии, остаться без зарплаты. Я вам скажу одно, ребята, не бойтесь, не бойтесь. У нас в стране уже работает во всю силу, работает система, работает сервис по поиску работы для уволенных забастовщиков, переквалифицированию. То есть, если вас уволили с этой работы, вам дадут обучение и предложат работу, которая куда выше, более высокооплачиваемая. Помогут морально, помогут физически, помогут финансово. У нас люди, белорусский народ настолько сплотился, люди собирают средства в помощь забастовщикам.
Вот, то есть нам уже организация передала часть средств в помощь. Мы решили сейчас будем раскидывать многодетным семьям, именно нуждающимся, тем людям, у кого там 3-4 детей, у кого сложная финансовая ситуация, и они не побоялись, они вышли на забастовку. Вот, мы сейчас будем оказывать помощь этим ребятам в первую очередь. Вот, всем остальным тоже будет оказана материальная помощь. Не бойтесь, люди, вы в деньгах, в зарплате, вы не потеряете ничего. Мы добьемся, мы сделаем все, чтобы вы не нуждались. Вот, и помните, ребята, мы вместе сила. Мы едины, мы не... Моцныя словы Сергея Далеўскага, прадстаўніка стачкаму на МТЗ. Між тым гаспадарства стала вядома, што за крымінальная справа заведзеная на сустарчыню БХД Паўла Севярынца, які ад пачатку лета знаходзіцца на Крэсціна і меўся заўтра выходзіць, аднак, як вядома, не выйдзе. 293 артыкул крымінальнага кодексу – гэта падрыхтоўка да масавых беспарадкаў. Як чалавек рыхтаваў масавыя беспарадкі, будучы ўсё лета ў турме? Ну, логіку і сумленне ва ўладаў гэта марны занятак, пошук гэтага. Між тым перадаюць нашыя калегі пра затрыманні па ўсёй краіне ў розных гарадах, у прыватнасці ў Берасці. ДАІ заблакавала у сваёй машыне Віктара Клімуса, гэта мясцовы актывіст. Падобна адбываецца і ў іншых гарадах. Гаспадарства, што мы маем за сітуацыю. Было некалькі дзён, калі здавалася, што ўлада адумалася, взялася за розум, аднак гэта літаральна дзень-два і зноўку ўзялася за старое. Між тым, вось той момант, калі здалі назад, ён супаў гэтак з вось гэтай хваляй забастовак, якія пайшлі. Гэта сапраўды вельмі дзейсны і, галоўнае, абсалютна законны, мірны, некрывавы спосаб змагання за свае правы ва ўмовах дыктатуры. Я хацеў бы нагадаць, што права на забастовку, яно гарантаванае у нашай з вамі Канстытуцыі. Гэта асноўны закон, і ўсе астатнія законы перад Канстытуцыяй не маюць ніякай сілы, калі гарантуе Канстытуцыя, што б там не прымаў Лукашенка. Вось пакуль ён не змяніў Канстытуцыю, як казаў апошнім часам усё часцей і часцей, магчыма, хоча там пазбавіць нам гэтых правоў. Пакуль што ў нас гэтыя правы ёсць, і гэтыя правы таксама вельмі важна адстойваць. І таму, калі адміністрацыя пагражае пагрозамі працоўнаму калектыву альбо асобным працаўнікам за ўдзел у забастоўцы, у страйку, гэта, канешне ж, незаконна. На многіх прадпрыемствах, дзе калектывы не выйшлі ў адкрытую на забастоўку, то дзейнічаюць там гэтак званыя італьянскія забастоўкі, то бок знаходзяцца людзі на працоўных месцах, аднак яны фактычна не працуюць. Наконт таго, што забастоўка з'яўляецца абсалютна законнай, а ўсе спробы запалохвання і ўсе вось гэтыя спробы кіраўніцтва запалохаць і адгаварыць працаўнікоў ад удзелу забастоўкі, гэта незаконна. Мы паразмаўлялі з юрыстам і дамо крыху пазней вам гэтую размову. Ўжо зараз нам падказваюць, што ёсць сувязь якраз з прадстаўніком стачкаму МТЗ Сергеем Далеўскім. Гаспадар Сергей, вітаем вас. Студыя на сувязі. Прынамсі, бачым, што гаспадар Сергей, у адрозне ад некаторых іншых лідараў стачкамаў, знаходзіцца на свабодзе, а таму будзем, канешне ж, звязвацца з ім сёння цягам вечара, паспрабуем абавязкова. Ну а пакуль што, як і анансоўваў крыху раней, прапановваем вам якраз размову з юрыстам правзвязу РЭП. Юрый Белякоў якраз патлумачыў у размове з нашай калегай
вось усе правы працаўнікоў, а таксама абавязкі прафзвязаў. Калі ласка, гэта вельмі важная размова ўжо зараз вашай увазе. Требования не касаются трудовых отношений. То есть здесь законодательство в нашей стране только одно. Это 41-я статья Конституции, которая дает людям право на забастовку. Я это свое мнение выражаю, поэтому тут я как юрист профсоюза говорю, что если право такое есть, и оно вот в этой сфере не урегулировано никак, то есть законодательства никакого нет. Кто такого еще в этой стране не делал? Вернее, я неправду говорю, что там в 90-91 году были забастовки, было это право на забастовку, и вот тогда таким образом это были забастовки там в метро, были забастовки в Орше, железнодорожники бастовали. И тогда, когда приняли новый трудовой кодекс, эти отношения отрегулировали. И зарегулировали их таким образом, что сейчас фактически провести эту забастовку законно нет никакой возможности. Так? Если там трудовой коллектив предъявляет какие-то требования и не может это урегулировать с работодателем, с нанимателем. Но то, что сейчас происходит, я считаю, что это все абсолютно законно. Тут они не знают сейчас наниматели, что делать. Человек имеет право на забастовку. Если он написал об этом уведомление, или лично, или люди коллективно написали уведомление, так, поставили перед руководством какие-то требования определенные, которые те вполне в силах выполнить. Например, там заявить о том, что они не поддерживают, они признают Лукашенко нелегитимным, не собираются выполнять его приказы, распоряжения и так далее. И пока не выпустят всех политзаключенных, то есть это основные требования, которые там заявляются. Некоторые хотят проведения повторных выборов, и так далее. Там по списку. Их немного. То, в принципе, люди могут бастовать, потому что это ничем не урегулировано. Никто не может их за это уволить. А если их за это уволят, то их обязаны будут восстановить, потому что право такое есть. Они заявили об этом праве, написали уведомление письменное. То есть, вот, например, со мной связывался представитель телевидения, осветитель БТ, белорусского телебачения, и он меня спрашивал, то есть нам сейчас вот у нас дилемму поставили, грозят ли за прогулы уволить, или отменяйте или пишите заявление по соглашению сторон. Увольняйтесь по соглашению сторон. Я говорю, вы в принципе можете уволиться по соглашению сторон, если там свою гражданскую позицию не хотите оставить. Если хотите оставить свою позицию гражданскую, продолжайте бастовать, вы имеете на это полное право. Если уволят, идите в профсоюз, я буду вас защищать, буду ваши интересы представлять в суде. И посмотрим, что скажет по этому поводу. То есть законодательства нет по данным требованиям. Это не трудовой спор, не коллективный трудовой спор. Это есть единственная статья в Конституции, которая это регулирует. Нельзя увольнять. Имеет право, незаконно. Поэтому люди в своем праве могут бастовать, могут выдвигать требования. Інфармація, наприклад, з заводу колових тягачоў, калі тым, хто хоча баставаць, прадастаўляюць нейкія паперкі, якія яны маюць падпісаць пра тое, што магчымую крымінальную адказнасць за заклікі да забастовкі. Наколькі гэта законна? То есть они же любые бумажки могут писать, которые там юридической силы никакой не имеют. А што мусяць рабіць прафсаюзы на прадпрыемствах у сувязі з такімі забастоўкамі, якая зараз адбываецца? Профсоюзы, собственно говоря, могут поддержать членов своих. Как, например, профсоюз транспортников сделал. Есть уже обращение профсоюза транспортников, которые фактически повторяют требования работников. Они обратились к правительству, так, и там, к власти, которая сейчас там удерживается, что обратились с теми же, обратились с требованием прекратить насилие, так, то есть там проводить переговоры с людьми по данной ситуации, провести выборы.
То же самое могут сделать профсоюзы. Если они этого не делают так, то зачем, собственно говоря, такой профсоюз нужен? Ну і ўжо зараз падказваюць нам калегі, што ёсць усё-таки сувязь, што праўда тэлефонная з прадстаўніком стачкаму Менскага трактарнага заводу Сергеем Дэлеўскім. Спадар Сергей, вітаем вас. Спадар Сергей, ці чуеце вы студыю? Да, слышим. Вельмі добра, вітаем вас яшчэ раз. Калі ласка, можа, з першай крыніцы, якая сітуацыя зараз на МТЗ вось у плане забастоўкі, а таксама настрояў працаўнікоў? Ну, настрой у рабочих достаточно боевой, дух стараемся поддерживать, вот, чтобы это самое настроение не падали. Сейчас формат забастовки по итальянскому принципу идет, то есть так называемая итальянская забастовка. Вот, часть рабочих в административных отпусках. Як рэагуе на сітуацыю кіраўніцтва прадпрыемства? Ну, скажем так, дисциплинарных мер пока не принимается, то есть препятствия такого, ну, то есть наказывать работников не наказывают, вот. Но в то же время тех, кто находится сейчас в административных отпусках, на территорию предприятия не пускают. Спадар Сергей, была учора інфармацыя пра тое, што ОМОН з'явіўся каля МТЗ. Ці вось гэтыя людзі ў чорным зноў прыходзілі на прадпрыемства? Да, сегодня были, дежурили, вот, но сегодня работники не собирались, то есть на митинг как на таковой. То есть была организована у нас встреча работников, которые не работают сейчас, которые сейчас бастуют. Вот, мы занялись более такими организационными вопросами. А ці можна тады падрабязней пра вось якраз арганізацыйныя пытанні, таму што калі з 9 до 13 у Беларусі жыла па сутнасці ў стане такой вайны, развязанай Лукашэнкам, то пазней якраз такая, можна сказаць, перадышка адбылася і пачаліся якраз вось арганізацыйныя пытанні, стварэнне розных стачкамаў. Як гэта адбываецца на МТЗ? Ці можна падрабязней? Да, ну примерно так же и происходит сейчас у нас на тракторном заводе. То есть занимаемся юридическими аспектами решения вот вопроса в плане оформления забастовки по закону. Занимаются люди, которые сейчас не работают волонтерской деятельностью, помогают волонтерам. То есть на местах рабочие такую более партизанскую войну ведут, то есть, грубо говоря, пытаются действовать в рамках закона, то есть на все нарушения трудового кодекса, техники безопасности, отказываются работать, то есть до их устранения. То есть, в таком ключе проходит. Еще у меня до вас такое пытанне. Еще до выборов незалежные правзвязы закликали працаўнікоў выходить з официальных профсоюзов и пераходзіць вось якраз у незалежныя. І вось у сувязі з гэтым я хацеў у вас запытаць, якую пазіцыю занялі афіцыйныя прафсаюзы на МТЗ, ці штосьці яны робяць дзеля падтрымання дапамогі працаўнікам? Скажем так, официальным представителям профсоюзов запрещено агитировать за забастовочные действия. Вот, но в то же время, если необходима какая-то поддержка в плане юридической консультации, то ее оказывают. И еще консультационные такие действия, то есть организационных действий не производится, то есть помощи в сбору подписей пока никакой нету, то есть только консультации. Аднак таксама ведаем мы, калі загаварылі пра падтрыманне, ёсць магчымасць і фінансава падтрымання людзей, якія ўдзельнічаюць у вось гэтай забастоўцы. Ці можна падрабязней пра яе распавесці, таму што перад гэтым паказвалі мы вашае выказванне, запісанае сёння вами у дзень. Ці развіваецца сітуацыя, ці камусьці ўжо канкрэтна была дапамога, ці выпрацаваныя крытэрыі, каму найперш пойдзе гэтая дапамога, таму што, наколькі я разумею, на дадзены момант адразу ўсім немагчыма дапамагчы.
Да, сразу всем помочь невозможно. Сейчас создан фонд «Солидарность». Это фонд помощи бастующим работникам. Вот. И из этого фонда солидарности получится не компенсировать, но хоть как-то помочь вот в это тяжелое время работникам предприятий. Вот. Разрабатывается план действий вот именно по помощи. В первую очередь, конечно, самым нуждающимся помощь будет оказана. То есть многодетным семьям, людям с низкой, в принципе, заработной зарплатой. То есть кому тяжелее всего. То есть если человек живет в большом достатке, то как бы не встает вопрос о том, что ему нужна какая-то компенсация, какая-то помощь. Да? А если, допустим, это многодетная семья, и им действительно тяжело будет в этой ситуации, то, конечно, помощь будет оказана, помощь придет. То есть главное людям верить, то есть в это верить, потому что на данный момент люди скептически настроены, они думают, что помощь им не окажут. Вот. Другие люди отказываются принимать эту помощь по моральным соображениям, вот. Потому что у нас сейчас активно ходят слухи, что бастующих просто покупают, что их подкупают. Так вот, на самом деле это нет. Люди отказываются от этой помощи, чтобы, не дай бог, про них так не сказали, понимаете? Спадар Сергей, вось вы кажаце пра гэты скептыцызм, што не ўсе рабочыя вераць, што дапамога да іх дойдзе, але давайте вось нагадаем таксама для тых, хто нас глядзіць, што беларусы замежжа ў тым ліку і неабыякавыя людзі сабралі ўжо хіба больш за $1 мільён вось гэтай дапамогі. А скажыце, калі ласка, вось колькі умоўна часу трэба, каб вось што трэба ўвогуле рабочаму, на якога ціснуць, якога звольнілі, колькі часу трэба, каб атрымаць эту дапамогу, якую заявку заполнить? Заявку можно заполнить на, собственно, самом сервисе «Солидарность», вот это вот, фонд солидарности можно заполнить. Можно обратиться напрямую к стачкам своего предприятия, и помощь окажут в кратчайшие сроки, буквально там в течение дня, можно сказать даже так. Заявку. Просто нужно не стесняться. Я еще раз хочу попросить у всех людей, кому нужна необходима помощь, не стесняйтесь, говорите об этом, обращайтесь, мы поможем всем. Спадар Сергей, апошняе у мяне да вас пытанне, тому што неаднаразова, калі рабілі матэрыялы мы на Белсаце, то выкарыстоўвалі здымкі з МТЗ, і сярод іх трапляліся ўжо такія вядомыя нашым гледачам, як пад адкрытым небам стаяць сотні і сотні трактароў, і яны і ржавеюць. Вось мне прыгадаліся гэтыя кадры, і ў сувязі з гэтым я хацеў вас удакладніць, ці ёсць запалохванне ў бок працаўнікоў наконт таго, што калі спыніцеся, то як бы не зможа прадпрыемства зарабіць, у якім эканамічным стане само прадпрыемства зараз знаходзіцца? Ці ржавее далей гэтая прадукцыя, альбо дастаткова паспяховым стане зараз? Давайте скажем честно, я не владею информацией конкретно по экономической ситуации на предприятии, потому что это не мое подразделение, я не могу физически знать эту информацию. А по поводу тракторов, которые стоят на территории тракторного завода, да, они есть, да, они стоят в намного меньшем объеме, чем кризисы были там 12-13 года, да, но они есть, то есть на территории они есть. Спадар Сергей, дзякуй вялікі вам за каментар. Я спадарству хочу нагадаць, Сергей Дылеўскі, прадстаўнік стачкаму Менскага трактарнага заводу, быў з намі на тэлефоннай сувязі. І ўжо зараз пераносімся на плошчу Незалежнасці ў сталіцы. Таксама праз тэлефон неўзабаве з ім злучымся. Ёсць таксама паведамленні, што ў Заслаўі сёння сабраліся сотні людзей, і там патрабавалі, каб да іх выйшлі мясцовыя ўлады. Таксама прыехаў Дудар, які на дудзе зграў такую памінальную песню па забітых у пратэстах. А таксама, вось як паведамляе наш калега, журналіст Новага часу Францішак Сярэшка, вось у Заслаўі людзі падымалі пытанне аб стварэнні ўласнай нацыянальнай такой самаабароны
ягонай дружыны, якая б магла супрацьстаяць вось гэтым па сутнасці, можна сказаць, тэрарыстам, бо тыя, хто апранае форму ОМОНа і ідзе супраць мірных дэманстрантаў, ну гэта іначай ніж тэрорам не назавеш. Ну, ты ведаеш, падобныя заклікі яны гучаць па ўсёй краіне і адзначаюць многія назіральнікі, эксперты, што якраз вось гэтая нізавая самаарганізацыя з'яўляецца вельмі моцным бокам усіх сёлетніх пратэстаў, таму што людзі самыя на месцы арганізоўваюцца, самаарганізоўваюцца і вырашаюць, як ім дзейнічаць менавіта на месцах. Спадарства таксама зачытваю смс-паведамленне, вот что нам пишут. Белорусы, умоляю вас, будьте решительными. Еще немного, и Лука победит. Я вам уже писал, я из Украины. Вы все делаете у двукосях по закону. Но ведь этот закон власть писала под себя, чтобы держать народец в стойле у двукосях. Ваших активистов уже задерживают. Будьте же смелее. Спадарства, ўжо зараз маем на сувязі нашага калегу Алеся Карніенку. Алесь, вітаю, распавядзі, калі ласка, што цяпер адбываецца на плошчы Незалежнасці? Прывітанне, Віталк, не паспелі перасекчыся ў Менску, ты ўжо ў Варшаве, хоць паразмаўляем. Вітаю ўсіх гледачоў. Што зараз адбываецца? Ну, адбываецца, як штовечар плошча напаўняецца людзьмі з бела-чырвона-белымі сцягамі. Іх больш, напэўна, чым учора. Учора быў дождж цэлы дзень, непрыемнае надвор'е, халаднавата, таму, ну, не спрыяла гэта нейкім стаянням. Але ўсё роўна людзей практычна, напэўна, столькі ж, колькі было на праўладным мітынгу ў нядзелю, на які я таксама здолеў пракрасціся, дзе пасля выступаў Лукашенко. Ну, але вот гэтыя людзі не звезеныя з усёй Беларусі, прыйшлі пасля працы, таму што хочуць працягваць і хочуць таго, чаго хацелі і тыдзень таму, і 2 тыдні таму, вольную краіну, чесныя выбары, і каб прэзідэнт, які прайграў, склаў паўнамоцтвы і сышоў. Ну і там свабодны мікрафон каля Леніна, я трошки далей адышоў, каб ужо не так мне гэта перакрывала вас. Ну, па горадзе сёння не ведаю, вы распавесці вам, я трошку бачу і раварыстаў з чырвона-зялёнымі сцягамі і розныя машыны, ну, але бачна было, што гэта арганізавана, сцягі аднолькавыя, машины все гуртом ездят, раваристы гуртом ездят. Ну, наши податки не марнуются, идут на БРСМ и все іншие справы. Алесю, была так сама інфармацыя про тое, што вось гэтыя машыны з чырвона-зялёнымі сцягамі, яны ездзілі без нумарных знакаў, і ў тым ліку нашыя гледачы пыталіся, а дзе ж даі, чаму яны не затрымоўваюць вось гэтыя калоны кіроўцаў, якія так груба парушаюць правілы дарожнага руху? Я гэтага не заўважыў, але быў сведкам, ну, амаль сведкам такой цікавай сітуацыі. Я далучыўся, як ужо некалькі дзён далучаюся да акцыі пратэсту тых супрацоўнікаў беларускага дзяржаўнага тэлебачання, якія сышлі з працы, страйкуюць, іх вот другі дзень не пускаюць нават на вуліцу Макаёнка і на ўвогуле на военным становішчы, уся перакрыта пікетамі, таму учора яны далучаліся да розных іншых акцый, а сёння ўсё ж таки адважыліся на тое, што яшчэ учора ім прапаноўвалі, на тое, каб стаць каля станцыі метро і як бы паказаць свае плакаты, сцягі і свой пратэст. Ну, вот яны сёння трошки качевали там от Московской до Челюскинцев, але при гэтым яны мне казали, что вот аккурат перед моим приходом проехала мимо них кавалькада, и им кричали «Живи Беларусь», а ты им показывай так само знак Виктории, и так само кричали «Живи Беларусь». Не ведаю, ці разгубіліся і не зразумелі, ці выконваюць то, што загадалі, а насамрэч сэрцам многія з тых, хто ездзіў у гэтых машынах, магчыма, таксама з тымі, хто сёння пратэстуе, і сёння, учора, і ўсе гэтыя дні пратэстуе з бела-чырвона-белымі сцягамі. Сэрцам яны
з большасцю беларускага народа. Алеся, ты кажаш, што людзей зараз на плошчы незалежнасці ў будзённы дзень прыблізна столькі, колькі ў нядзелю навёз Лукашенко з усёй краіны бюджэтнікаў. Тады, я памятаю, у нядзелю спрачаліся, што на плошчы незалежнасці за Лукашенко стаяла ад 5 до 10 тысячаў чалавек. То бок, я так разумею, што прыблізна столькі цяпер у Менску знаходзяцца на вось гэтай плошчы перад домам ураду. Хацеў таксама запытацца, а пра што людзі выказваюцца ля вольнага мікрафону? Ну, я таксама толькі далучыўся, зусім недавно прыйшоў, але вот, ну, мяне вельмі ўразіў, я, на жаль, прозвішча вам не назову, рабочых МТЗ, я з ім ужо стаяў побач пару дзён таму на Макаёнка, і яны прыходзілі ў панядзелак падтрымаць, і акурат я гэтага дзядзьку добра запомніў, павітаўся, але, на жаль, прозвішча і імя не ўзяў, і зараз ён выступаў, ну, просто без слёз немагчыма было слухаць, я гэты выступ запісаў, калі што здолееце пазней его паказаць. Ён распавёў, што не просто пратэстуе, аказваецца, што ягоны сын 87-го года нараджэння таксама трапіў вот у першыя дні у застенкі. Ну, я их не ведаю, як інакш, як гестапаўцамі называць гэтых ОМОНаўцаў. І так его били, так катавали. Мало что гематомы. Так, оказывается, сегодня уже подозрение на гангрену и могут ампутовать ногу. Зрабілі пакуль аперацыю і чакаюць, можа быць, гэта аперацыя дасць нейкі плён, і хлопец 33 год можа застацца інвалідам. Вось такія словы, ён просто, ну, заплакаў падчас сваёй прамовы. Я таксама без слёз гэта не мог слухаць і глядзець. Ну, дагэтуль не магу, не ведаю, 30 год я таму далучыўся да дэмакратычнага руху і у сваёй актыўнасці палітычнай і журналісткай бачыў і катаванне і смерць, але паверыць таму, што адбывалася тыдзень таму у застенках АМАПу, увогуле немагчыма, не укладаецца ў маёй свядомасці, як столькі садыстаў можа насіць беларуская земля. Дзякуй вялікі. Алесь Карніенка быў на сувязі з плошчы незалежнасці ў Менску, які назіраў, уласна, за маніфестацыяў, дзе ёсць некалькі тысячаў чалавек пад домам ураду з чырвона-белымі сцягамі. Ну, тым часам гаспадарства даходзіць паведамленні і з іншых гарадоў, дзе адбываюцца народныя пратэсты. У горадні адбываюцца, міліцыя зноў прыехала, паведамляе пра тое, што мерапрыемства не санкцыянаванае. Каля 1000 чалавек сабраліся на цэнтральнай плошчы Берасць, а там таксама адбыўся вось гэты выпадак, калі бусікі амапаўцаў ездзілі без нумароў, і людзі пачалі патрабаваць у аўтаінспектараў скласці пратаколы якраз на амапаўскія машыны. Ну і тады гэтыя бусікі з'ехалі. Таксама гаспадарства вось наконт Менску, хто там ездзіў, раварысты з чырвона-зялёнымі сцягамі, ну, як бы вам сказаць, культурна. Ездзіў там сярод іншых такі дэпутат палаты прадстаўнікоў Сергей Клішевіч. Гэта БРСМавец, камуніст, ён вядомы стаў медыйна пасля таго, як вось была афіцыйная акцыя па ўсталяванні помніка Леніну каля МТЗ яшчэ ў 16 годзе, і тады прыйшлі туды патрыёты, у прыватнасці Зміцер Дашкевіч, лідар Маладога фронту. Ён трымаў у руках плакат, пратэставаў супраць вось гэта помніка людажэру і забойцу у тым ліку і беларускага народа. І вось тады Клішевіч абсалютна подла напаў на яго з спіны. Хаця, ну, напэўна, калі б 1 на 1 дзесьці на рынгу нават, то не думаю, што ў яго было б столькі смеласці. Дык вось сёння ён ездзіў з гэтым сцягам чырвона-зялёным і паказваў непрыстойныя жэсты рукамі аўтамабілістам, якія
проезжали мимо. Ну, вось, можно сказать, честь и совесть теперешняя режиму Лукашенко. Поглядзець вось на таких особаў, як Клішевіч, што больш неяк хочацца словазлучэння ўжыць не дэпутат палаты, нейкі, прабачце спадарства, пацыент палаты. Між тым, зараз вось хацеў бы перайсці таксама да вельмі важнага такога сведчання. Алесь Карніенка казаў у Менску аб выступе працоўнага МТЗ, як ён распавядаў, як аднаго чалавека настолькі скатавалі, што зараз, магчыма, нават можа развіцца гангрэна і можа быць ампутацыя нагі. Памятаем, што таксама амонаўцы яны забівалі людзей. І вось сваякі застрэленага сілавікамі ў Берасці Геннадзя Шутава не могуць яго пахаваць. Ім не аддаюць ягонае цела без адпаведнай пастановы за подпісам следчага камітэта. 44-гадовы берасцеец памёр у вайсковым шпіталі ў Менску. Агнястрэльнае раненне ў галаву ён атрымаў 11 жніўня ў раёне маскоўскай адміністрацыі Берасця падчас пратэстаў. І вось што пра свайго бацьку распавяла дачка Геннадзя Шутава. Он позвонил в 10 часов вечера и сказал, что он едет домой. Вызвал такси и едет домой. Следовательно, мы начали ему звонить и не могли дозвониться, потому что телефон в 10:30 уже был недоступен. Мы начали его искать. И так как он прописан в Жабинке, но проживает здесь, мы позвонили в Жабинковское РОВД, но это на второй день уже. После всех поисков мы просматривали списки задержанных, думали, может быть, он там. И позвонили в Жабинковское РОВД, где нам сказали, мы вам намекнем, где его искать. Точной информации нам никто не дал. Ну и потом, после этого, мы нашли его в больнице в тяжелом состоянии. Ведется следствие, дело будет, обязательно будет. И потом я узнала то, что дело хотят заводить на моего отца с его товарищем. То есть почему так? Это, якобы они напали на сотрудников, на военных, на сотрудников. Я знаю, что такого быть не может, я уверена в этом. Потому что мой отец это не из тех людей, который пойдет с куском металла на людей кидаться. Люди нам и высылали видео, писали много. Много есть информации, но также, если посмотреть, то на этом доме есть камеры, видеонаблюдение. Обслуживает их сам этот дом, старший по дому. Видео находится у него. Мы пытались, просто по-человечески, возможно, он сможет показать детям эти видео, но мы не дозвонились, не в домофон мы звонили, и он не открывал. Потом нас сосед пропустил в подъезд, указал, куда нам идти, тоже нас не впустил он. То есть с нами вообще разговаривать он отказался. Мы его просто не видели. Вот. Но нам сказали соседи, что Следственный комитет у него уже был, и в тот вечер якобы камеры не работали. Вот. Поэтому, правда, мы никогда не узнаем, но может все-таки. Між тым, сведчанні ёсць пра тое, што Геннадзію Шутаву стралялі у патыліцу, стралялі з табельнай зброі, гэта агняпальная зброя, і таму спадарства усе параўнанні, якія прагучалі і гучаць зараз, прагучалі за апошнія дні цяперашніх падзеяў у Беларусі з не толькі часамі фашысцкай акупацыі, але і часамі бальшавіцкага тэрору. Абсалютна дарэчныя параўнанні, таму што ўзгадаем 37, 38, 39 і ажно да 40-х пачатку гадоў бальшавікі менавіта гэтак і стралялі у беларусаў у патыліцу, подла, абсалютна у спіну. Вось так яны стралялі. А нам зараз Міністэрства ўнутраных справаў, якое замаралася абсалютна ў крыві і не мае аніякае сумленне і смеласці прызнаць гэта, нам распавядае пра тое, што там дэманстранты самыя кідалі бомбы і стралялі. І вось зараз на праўладных мітынгах паўтараюць гэтую абсалютна тупую прапаганду вось гэтыя удзельнікі гэтых мітынгаў пра тое, што і кактэйлі Молатава, і булыжнікі, камяні былі там. Калі страляюць у патыліцу з нагана альбо табельнай зброі зараз, якая можа ісці гаворка пра кактэйль Молатава альбо
камень. Конечно же, это абсолютная хлусня. И абсолютно не диво, что не отдают тело родным, наплевавшие не только на законодательство, не только на правовые нормы, але и на нормы морали абсолютно и господарства. И коли сегодня гучаць словы про то, что вось абсолютно побрататься, пробачить, трэба вельми докладно разрозніваць. Ёсць сумленныя люди, а ёсць злачынцы. І вось менавіта так трэба разрозніваць, а не разбіраць по профессии, не разбіраць хто з якой арганізацыі альбо установы спадарства. Калі злачынец павінен адказаць, а пытанне прабачэння оно ніяк не павінна быць звязанае з абавязковай адказнасцю за такія крывавыя злачынствы. Хтосьці чыніць крывавыя злачынствы, якія ніяк немагчыма ўжо паправіць, бо людзей ніхто не ўваскрэсіць, а таксама ніхто не верне людзям страчанае здароўе ці нават не зможа вылечыць, на жаль, некаторыя калецтвы. Між тым, хтосьці робіць вялікія злачынствы, а хтосьці, не маючы сумлення, падыграе гэтаму ўсяму. І вось спадарства прапаную вашай увазе паглядзець, як у Гомлі падчас сустрэчы з Марыяй Калеснікавай выйшаў правакатар і замінаў правесці вось тое спатканне, калі ласка вашай увазе. Вот митинги, поддержку государства, приходите тоже, всех приглашаю. Сюда не приглашали. Стои спокойно, не провоцируй. Нас хотя бы не загоняют на митинги. Ну, вось бачым, як нават цэлая група тут людзей з чырвона-зялёнымі сцягамі прыйшла, і нават савецкі сцяг быў, там нейкай брыгады серпам і молатам. Падобная сітуацыя была і на іншых мітынгах, у прыватнасці ў горадні. Таксама прыйшоў чалавек, які складваў уражанне не зусім здаровага і правакаваў абсалютна ўдзельнікаў вось гэтага мірнага мітынгу. І таксама паказальна у яго і ягонай ці калегі па правакацыях, ці сяброўкі былі заўважаны, вось і пазней на здымках гэта было бачна, георгіеўскія стужкі. То бок вось такія людзі прыходзяць і спрабуюць чыніць правакацыі на абсалютна мірных акцыях. Між тым, сёння выходзілі людзі не толькі ў Бараўлянах, як мы паказвалі, не толькі ў Заслаўі і Менску. Таксама вось у Раташковічах, зноў-такі недалёка ад Менску, ёсць паведамленне ў тэлеграм-канале менавіта Белсату. Жанчына трымае плакат самаробны «Не забудзем, не прасцім». І вось акурат з фотаздымкамі загінулых, забітых сілавікамі. А сёння ў Ваўкавыску развітваліся таксама з Канстанцінам Шышмаковым, дырэктарам музею ў Ваўкавыску, які была інфармацыя, што адмовіўся падпісваць пратакол выбарчай камісіі. Я вельмі добра ведаў Канстанціна, Кастуся, Косцю. Гэта быў мой студэнтам. Ён адносіцца да катэгорыі тых студэнтаў 2000-х гадоў, якія не баяліся, якія былі шчырымі, адкрытымі, якія прагнулі ведаў, якія былі папросту нашай будучыні і надзеяй. І будучае жыццё пасля універсітэта гэта пацвердзіла Косця як сапраўдны патрыёт. Не шукаў сябе месца прымазацца да такого карыта ў Гродні, Менску ці ў нейкім вялікім горадзе, а паехаў разам са сваёй сям'ёй, хутчэй на радзіму жонкі ў Мастоўскія, Ваўкавыцкія раёны. І ніколі
ніколі не выказваў сябе некай пыхі, некага прагнення ўлады, толькі выконваў прафесійна тое, што яму належала. Праўда, яна ўсё роўна спраўдзіцца. І мне падаецца, праўда будзе тады, калі мы ўбачым назвы вуліц, імя Косці, Ваўкавыску, ў Гродні, Барановічах, у Мастах. А яны будуць. А ніколі не будзе назв вуліцаў Ермошиных, Лукашэнкаў і іншых Салаўёў і падобных да іх прысмыкаючых. Принциповый был, да, были у него свои принципы определенные во многих вопросах, да. Вот, и придерживался этих принципов. Вот. Я лично бы, зная Костю так долго, никогда бы не поверил, что мог пойти на такой поступок. Что у него могло случиться, мне тоже тяжело сказать сейчас. Я сейчас в таком очень сильно подвешенном состоянии. Просто сам себя не хочу уверять, что смог совершить такой поступок. Гаспадарства ўжо зараз неўзабаве перадамо слова нашай калезе са сталіцы Кацярыне Андрэевай, якая працуе на плошчы Незалежнасці. А датычна сапраўды вось развітання з Кастусём Шышмаковым, мне падаецца, вельмі трапна сказаў прафесар Геннадзь Семянчук, што менавіта вуліцы нашых гарадоў будуць называцца ж імёнамі герояў, а не імёнамі падонкаў. Нарэшце дачакаемся гэтага. І таму не трэба думаць, што ўсё вось так будзе вечна трываць. Я ўпэўнены, што вось гэты нацыянальны ўздым, зрыў, які зараз ёсць, людзі ўсё ж такі павінныя ні ў якім разе не апускаць рукі. Памятаем, што мірныя вось такія пераўтварэнні, рэвалюцыі пры нацыянальным уздыме, яны часта, на жаль, вымагаюць вельмі такога моцнага доўгага цярпення, якое можа расцягвацца нават на месяцы. Ну так, это вельмі сімвалічна, што ў Беларусі адбываецца паўтарэнне самых жахлівых старонак нашай гісторыі на вуліцах, многія з якіх названыя імёнамі катаў, у тым ліку беларуска народу. Гэта папросту жахліва, што ў нас ёсць вуліцы Дзяржынска, у нас ёсць вуліцы Леніна, у нас ёсць вуліцы Кірава і гэтак далей, і гэтак далей. І няма вуліцаў нацыянальным героям. Па-ранейшаму Беларусь нават чыста тапанімічна нагадвае гэткую вялікую турму, створаную калісьці бальшавікамі, з якой мы ўсцяж аніяк не можам выйсці. Канешне ж, калі Беларусь вызваліцца, то акупацыйныя назвы, якія абражаюць саму свядомасць беларусаў, канешне ж, гэтыя назвы знікнуць. І ўжо зараз пераносімся на плошчу Незалежнасці, аддаем слова Кацярыне Андрэевай. Вітаю наших гледачоў. Мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці ў Менску, дзе цяпер адбываецца ўжо традыцыйны сход прыхільнікаў пераменаў у Беларусі, прыхільнікаў справядлівых выбараў, якія ўжо 11-й дзень запар патрабуюць гэтага на вуліцах гарадоў, патрабуюць адстаўкі Александра Лукашэнкі. Ведаеце, гадзіну таму я знаходзілася на гэтай плошчы, і тут збіраліся людзі на праўладны мітынг. Так вось іх было прыкладна 100 чалавек. Яны потым прайшлі шэсцем па праспекце Незалежнасці да плошчы Перамогі. Людзей насамрэч вельмі шмат. Часам гучаць апасенні з той нагоды, што пратэсты, магчыма, паступова затухаюць. І вось мы пра гэта таксама сёння пагаворым з наведнікамі
гэтага мірнага сходу, ці ў іх ёсць такое ўражанне, ці яны гатовыя ўсё ж працягваць пратэставаць, а таксама распытаем іх пра розныя арыгінальныя плакаты. Людзі прыходзяць які там за сябе вось тым, хто сабраўся на гэтай плошчы больш за ўсё. Так, я думаю, што асабіста для мяне гэта вельмі знаёмых патрапіў. Не, дзякуй Богу, не. Але я ведаю гісторыі, ведаю колькі мне вельмі хочацца самыя розныя Тихо, не ори, блин. Сходить в торговый центр, купить то, что они захотят поесть, зайти в кафе. Вы мои друзья. Судорожное решение. Организовать независимый профсоюз. Сейчас у нас как это, тихая забастовка людей. Резко начала.
Вітаю спадарства, гэта студыя Белсаты. За асноўнымі падзеямі ў Беларусі працягваем сачыць мы, Ярослав Стешек. И моя коллега Юлия Лобадова. Мы вернемся яшчэ ў Менск на плошчу Незалежнасці. З тэхнічных прычынаў пакуль мусім перарвацца. І пачнем з трагічнай навіны. У горадні сёння прайшла жалобная цырымонія памяці дырэктара Ваўкавыскага музея Константина Шишмакова. Яго знайшлі памерлым. Ён узначальваў выбарчую камісію на адным з участкаў і адмовіўся падпісваць пратакол. Пасля гэтага не хацеў прыходзіць на працу і неўзабаве даведаліся пра трагічны такі выпадак пасля выбараў ужо. Прынамсі, пакуль што невядомыя ўсе абставіны трагічнай смерці дырэктара Ваўкавыскага музея Кастуся Шишмакова. Сёння у Ваўкавыску прайшло пахаванне. Я вельмі добра ведаў Константина, Кастуся, Костю. Это быў мой студэнтам. Ён адносіцца да катэгорыі тых студэнтаў 2000-х гадоў, якія не баяліся, якія былі шчырымі, адкрытымі, якія прагнулі ведаў, якія былі папросту нашай будучыні і надзеяй. І будучае жыццё пасля універсітэта гэта пацвердзіла Костя як сапраўдны патрыёт. Не шукаў сябе месца прымазацца да такого карыта ў Гродні, Менску ці ў нейкім вялікім горадзе, а паехаў разам са сваёй сям'ёй, хутчэй на радзіму жонкі ў мастоўскія ваўкавыскія раёны, і ніколі не выказваў сябе некай пыхі, некага прагнення ўлады, толькі выконваў прафесійна тое, што яму належала. Праўда, яна ўсё роўна спраўдзіцца. І мне падаецца, праўда будзе тады, калі мы ўбачым назвы вуліц, імя Косці, Ваўкавыску, ў Гродні, Барановічах, у Мастах. А яны будуць. А ніколі не будзе назв вуліцаў Ермошиных, Лукашэнкаў і іншых Салаўёў і падобных да іх прысмыкаючых. Принциповый был, да, были у него свои принципы определенные во многих вопросах, да. Вот, и придерживался этих принципов. Вот. Я лично бы, зная Костю так долго, никогда бы не поверил, что мог пойти на такой поступок. Что у него могло случиться, мне тоже тяжело сказать сейчас. Я сейчас в таком очень сильно подвешенном состоянии. Просто сам себя не хочу уверять, что смог совершить такой поступок. Практычна па ўсёй Беларусі ў самых розных гарадах працягваюцца акцыі пратэсту супраць сфальшаваных вынікаў выбараў, супраць міліцэйскага гвалту і за свабоду палітвязняў. Адначасова назіраем і мітынгі ў падтрымку ўлады, у падтрымку Александра Лукашэнкі. Яны праходзяць па ўсёй Беларусі, і літаральна сёння мы назіралі такія аўтапрабегі са сцягамі дзяржаўнымі і роварныя прабегі. Разам з тым удзельнікі гэтых мітынгаў перадаюць інфармацыю, як гэта ўсё арганізоўваецца, і гэта звычайна альбо добраахвотна прымусова, альбо за гэта нейкае ўзнагароджанне, нават грашовае, выдаюць на дзяржаўных прадпрыемствах. То бок, не зусім гэта адпавядае таму, што адбываецца пад чырвона-белым сцягам. Адначасова з гэтым па ўсёй краіне праходзяць страйкі, шмат якія прадпрыемствы далучаюцца. І вось з найбуйнейшых, да прыкладу, Салігорскі Беларусь-Калі далучыўся да пратэсту. Вядома, што там 4000 працоўных з амаль 20 пакуль што падтрымалі гэтыя дакументы з жаданнем страйкаваць. Хтосьці баіцца, не далучаецца або запужваюць, на жаль, працаўнікоў, пагражаюць звальненнямі. Мы маем інфармацыю непасрэдна ад працаўнікоў з усіх прадпрыемстваў, якія далучаюцца да страйку, што
дырэкцыя прыходзіць і дзесьці намёкамі, а дзесьці наўпрост пагражаюць, кажуць, што ну, звольнім, калі будзеце страйкаваць. Хаця гэта законнае права. Калі чалавек не згодны з тым, што адбываецца, ён можа выказаць сваю незгоду, у тым ліку праз забастоўку. Ну, тым не менш, працаўнікоў падманваюць, кажуць, што баставаць нельга з палітычнымі патрабаваннямі, маўляў, былі б эканамічныя добра. І таксама Беларусь Калі паведамляў сёння пра затрыманне 2 сваіх удзельнікаў страйка, удзельнікаў стачкамаў Максіма Філановіча, аднак пазней даведаліся, што ён выйшаў усё ж такі на сувязь, і Дмітрыя Кудзілевіча, сябра страйкавага камітэту. Паводле апошніх звестак не было ніякай інфармацыі, дзе ён знаходзіцца. Рабочых падтрымліваюць усе людзі, якія хочуць пераменаў у Беларусі. Напрыклад, учора мы бачылі, як студэнты, выкладчыкі, аспіранты Беларускага дзяржаўнага універсітэту выйшлі на плошчу Незалежнасці і таксама выказваліся за працаўнікоў. Таксама людзі прыходзяць проста на прахадныя заводаў, напрыклад, на Менскі трактарны завод, ужо который дзень праходзіць, не гледзячы на тое, што туды ж прыязджае на аўтазаках прыязджае АМАП. Учора акурат разганяў АМАП. Людзей разганяюць. Давайте паслухаем, чаму людзі прыязджаюць падтрымаць працаўнікоў, чаго яны хочуць, уласна. Доносите людям информацию, просто доносите информацию, что они не одни, что их не оставят, что их ждет помощь, поддержка в случае увольнения. И просто обратиться к людям, что нельзя оставлять все как есть, надо постараться хоть что-то изменить, чтобы был у нас какой-то просвет. Забастовка – это сейчас, наверное, единственный правильный способ, законный способ, мы имеем на это право, выразить свою позицию. Я считаю, что это очень важно, и надо, чем больше людей к этому приобщиться, тем лучше. Разом з тым, не гледзячы на ўсе гэтыя пагрозы, не гледзячы на нейкія звальненні, ўсё роўна людзі працягваюць страйкаваць, у тым ліку дзякуючы салідарнасці і дзякуючы салідарнасці фінансавай. Так, бо шмат якія фонды зарганізавалі, у якія збіраюць сродкі акурат для тых людзей, якіх звальняюць па палітычных прычынах. Нават калі гэта завуалявана, нібыта палітыка ні пры чым, вось проста за невыкананне нейкіх нібыта працоўных патрабаванняў. Але калі ёсць палітычны ціск, калі чалавека звольнілі за ўдзел у забастоўцы альбо за ўдзел у мітынгах, кожны з беларусаў можа разлічваць на фінансавую дапамогу. І гэта датычыць не толькі тых, хто працуе, напрыклад, на прадпрыемствах, але тых, хто на дадзены момант падтрымлівае ўладу, ці тых людзей, якія называюць сабе ўладай. Выконвае свой абавязак перад народам Беларусі і грамадствам. Гэта тыя людзі, каго мы называем сілавікі альбо праваахоўнікі. Вось у гэтым выпадку хутчэй праваахоўнікі. У нас ёсць такое невялічкае інтэрв'ю міліцыянта, які звольніўся з органаў унутраных справаў і ўжо атрымаў дапамогу фінансавую, бо звольніўся ён менавіта з-за таго, што не згодны з тым, што адбываецца. Ребят, привет. Спасибо, хотел вам сказать огромное еще раз за слова поддержки, которые вы мне пишете до сих пор. Извините, что я кому-то не могу ответить чисто физически, потому что вас действительно очень-очень огромное количество. Я искренне вас всех благодарю. Сейчас эта поддержка, как никогда мне нужна. У меня все замечательно. Ребята из фонда BuySol помогли мне с поиском уже работы. Я уже имею новую работу. Сейчас еще дополнительно прохожу обучение для новой для себя специальности, которую я абсолютно в корне поменял. Поэтому ребятам огромное спасибо выражаю. Вместе мы, правда, огромная сила, и мы точно непременно победим. Поэтому, ребят, те, кто сомневается, те, кто остался один на один со своими проблемами, не стесняйтесь, пишите, звоните, я буду рад вам всем помочь. Спасибо большое. Так, гэта было не інтэрв'ю, гэта быў відэазварот, апублікаваны ў сацыяльных сетках, тым не менш варты ўвагі. А мы перанесемся ў Віцебск. Там прайшлі сёння як мітынгі супраць Александра Лукашэнкі, так і ў ягоную падтрымку. І з намі цяпер на сувязі знаходзіцца наш корэспандэнт Віталь Скрыль. Віталь, прывітанне.
Вітаю, колеги. Распавядзі, калі ласка, дзе ты сёння быў, якія мерапрыемствы ты пабачыў на ўласныя вочы і што там адбывалася? Ну, самое новое, что сегодня было, сегодня адбыўся праўладны мітынг, і ён аказаўся не таким, может, масавы, як у іншых абласных гарадах, але таксама даволі масавыя. Інфармацыя, якая з'явілася учора, і я адразу стал правераць нейкія чуткі, фейкі наконт таго, што заганяюць бюджэтнікаў і прапануюць грошы. Затое, каб прыйшлі, я пытаў усіх сваіх магчымых знаёмых з адукацыі з медыцыны, як казалася, усіх запрашалі добраахвотна. І, па факце так, людзі прыйшлі самі. Але вось, ведаеш, мы бачым на відэа, што аўтобусы прывезлі людзей на гэтыя мітынгі за Александра Лукашенко. Што гэта за аўтобусы, адкуль яны ўзяліся? Так, аўтобусы былі, но так выходзіць, што проста выдзялялась дзяржава аўтобусы, каб людзі прадпрыемстваў арганізавана добраахвотна прыехалі. Сапраўды, як раней любілі на суботнікі запрашаць прымусова, там трэба зрабіць нейкую ялку, каб людзі былі, тут такога не было, але падтрымка была тэхнічная. А ці пытаў ты, Віталь, з якіх прадпрыемстваў прыехалі людзі? Людзі не называліся, але казалі, што віцебскія ўсе. То бок раёнаў не было заўважана, і аўтобусаў, в прынцыпе, было не так і шмат. Яны пад'язджалі па адным, выгружали людей и заезжали. А за что они выступали? Что скандовали? Вот это самое цікавае, потому что, кроме того, что прикричали просто слово «Беларусь», они особливо ничего не скандовали, а когда мы их опытывали, для чего они пришли, абы не было войны. Это была главная такая их тема дня, не было войны, и мы за союз Беларуси и России. То бок, нават много кто казал, что мы не за Лукашенко, але мы за Беларусь и Россию и без войны. То бок сёння не было ніякіх плакатаў, толькі ты пабачыў сцягі іншай краіны, іншай дзяржавы суседняй апроч беларускіх дзяржаўных. Правільна я цябе разумею? Нейкія я бачыў вайсковыя сцягі, і былі вось Беларусь, конечно, была, былі БРСМ і дзяржаўны сцяг беларускі. А такіх, асабліва там нейкіх замежных сцягоў, то бок з боку России, я нічога не назіраў. І наколькі гэта была масавая акцыя? Мы, конечно, не можем побачить. Оценить складано, потому что это все на ВОК. Покольки яны собрали здесь амфитеатр, а это 6 тысяч человек, то ВОК здесь каля гэтага и было. Люди збирались одразу на площадь Ленина, одна группка, іншая шла с площади Перамоги. Бачно было, что некоторые люди там казались сапраўды выпадкова и старались, калі колонна пайшла, куда-нибудь вильнуть во дворы и тихенько сысці. Але шмат хто ішоў, и есть такая вот асаблівасць, якую я заўважыў, что калі глядзець апозіцыйныя мітынгі, якія зараз бываюць ва ўсёй краіне, пратэст, так гэта больш такая моладзевая з'ява. Тут пакаленне больш сталае. То бок гэта вось яшчэ жыхары СССР, збольшага за 45, много пенсионеров и много женщин. Добра, дзякуй. Мне падказваюць, што ў нас будзе магчымасць праз нейкі момант не толькі паказаць гэты мітынг, але даць слова людзям, якія туды прыйшлі. Я толькі хацеў бы спытаць, ці чуў ты нейкую агрэсію да журналістаў, да людзей пад чырвона-белымі сцягамі з боку удзельнікаў мітынга за Александра Лукашенко? Мне сказали, я пришел. Хорошо, спасибо. За власть нынешнюю, за Лукашенко, чтобы мир в стране и по-прежнему, чтобы условия были неплохие, все. Зарплату с временем поднимется. Я русская, живу в Белоруссии. И у меня одна позиция, чтобы не оторвали Белоруссию от России, от русского мира. Мы это уже проходили. Я за реформы, ребята, но чтобы их провела ныне действующая власть. Мы хотим, чтобы у нас в стране было все тихо, мирно и спокойно. Мы живем, не хотим никакой войны, не хотим, чтобы восставали наши заводы. Хотим работать, растить своих детей и внуков. Идем и отвалите отсюда. Все. Мы здесь только для того, чтобы еще раз подтвердить мысль о том, что мы за спокойную Беларусь, за процветающую Беларусь. Как-то так. Все любые накопившиеся проблемы можно решить конструктивно, без нарушения общественного порядка, без революционных каких-то вмешательств, без того, чтобы мы потеряли уверенность в спокойной жизни. Белоруссию знаю очень долго, и меня беспокоят беспорядки. Меня беспокоит то, что
люди прекрасно разрушают. А как в народе говорят, ломать не строить. Сломаем, потом будет очень трудно. Из моего, из вашего кармана придется опять отстраивать. Ну што ж, вось так выглядаў гэты праўладны мітынг. І ведаеш, Віцебску. што, Ярослаў, мне падалося вельмі дзіўным, што людзі, як паведаў наш карэспандэнт, не прадстаўляліся, яны не называлі прадпрыемства, адкуль яны прыехалі. Магчыма, атрымалі нейкі загад папросту маўчаць і менш распавядаць журналістам. Можа і без загаду людзі не хочуць казаць, хто яны і адкуль. Чаму? Бо сорамна? Ну, Выйшлі, кожнага але свае сорамна. матывы. Таксама мы ўсё-такі заўважылі пэўную агрэсію да людзей з камерамі, да журналістаў незалежных з боку тых, хто ўдзельнічаў у гэтым мітынгу. Ну, такое здараецца кожны раз. Што да масавых беспарадкаў, пра якія казала адна з удзельніц гэтага віцебскага мітынгу за Александра Лукашенко, ну, варта заўважыць, што ў Беларусі не было масавых беспарадкаў у звычайным значэнні. 9 жніўня, пасля таго, як абвесцілі перамогу Александра Лукашэнкі 80%, пасля гэтага улады адключылі інтэрнэт, практычна ўсё было заблакавана, і людзі выйшлі на вуліцы, і іх пачалі адразу разганяць з ужываннем спецсродкаў, гранат светашумавых, якія могуць выклікаць ампутацыю, пластикавых куляў, якія разрываюць унутраныя органы. І пачынаючы з 9 жніўня і наступныя некалькі дзён міліцыянты ў чорным праводзілі сапраўдную акцыю тэрору. То бок людзей на вуліцах хапалі і ні за што, нават выпадковых мінакоў, і пасля таго, як іх арыштоўвалі ў месцах ізаляцыі, вельмі жорстка збівалі, ну і здзекваліся былі нават выпадкі, і не адзін, выпадкі згвалтавання з боку спецназу міліцэйскага. Ну што ж, вось такое адлюстраванне неаб'ектыўнай інфармацыі. На жаль, мы з ёй маем справу з экранаў дзяржаўных тэлепраграмаў. І таксама з'явілася не зусім дакладная інфармацыя пра тое, што, прынамсі так сцвярджаюць улады, што Каардынацыйны савет нясе пагрозу нацыянальнай бяспецы Беларусі. Я нагадаю, Каардынацыйная рада транзіту ўлады — гэта такое аб'яднанне беларускіх грамадскіх дзеячаў, дзеячаў культуры, годных і вядомых людзей, якія сабраліся для таго, каб негвалтоўным, мірным, законным чынам перадаць уладу ад Александра Лукашэнкі, які, натуральна, з дапамогай Лідзіі Ермошынай зрабіў несапраўдныя вынікі выбараў, каб перадаць далей, каб у Беларусі з'явілася штосьці бліжэй да дэмакратыі. Ну і вось гэтую Каардынацыйную раду абвінавацілі ў пагрозе нацыянальнай бяспецы нашай краіне. Пра гэта заявіў генпракурор Беларусі Александр Канюк, і нават ужо распачатая крымінальная справа. Наколькі ведаем, для дачы паказанняў выклікалі сёння юрыста, які ўваходзіць у гэтую раду, Максіма Знака. Яго выклікалі ў следчы камітэт. Таксама, Ярослаў, нейкія пагрозы з прымусам нават выехаць з краіны паступалі Паўлу Латушку. Гэта былы міністр культуры, амбасадар, і апошнія гады ён узначальваў беларускі тэатр купалаўскі. Таксама ён сутыкнуўся з актамі вандалізма, апроч усяго. Я бы хацеў папрасіць, каб мы паказалі, што адбылося. Вось гэта дом Паўла Латушкі, які закіданы фарбай. Вось невядомыя вандалы уначы закідалі фарбай дом і размалявалі браму ягонага дома прыватнага. Але жыхары пасёлку Ждановічы скінуліся грашыма на то, каб дапамагчы Паўлу Латушку аднавіць фасад ягонага дома. Зноў беларусы паказалі салідарнасць і дапамогу. То бок мясцовыя жыхары добра ведаюць, хто ёсць хто і хто варты дапамогі. Хаця я чуў выказванні, што вось тое, як брама выглядае зараз, это не так і кепска. У прынцыпе, гэтыя вандалы, у іх атрымалася нават, што датычыцца брамы, то нават нейкія штосьці прыгожае атрымалася. Ну, прынамсі, такія меркаванні я ўжо бачыў у інтэрнэце ад нашых сяброў Белсату.
А вось берасцейскіх актывістаў, якія ўваходзяць у мясцовую каардынацыйную раду, выклікалі ў пракуратуру для дачы паказанняў. Гэта, на мою думку, людзі, якія актыўна праявілі сваю грамадзянскую пазіцыю па выніках тых жудасных падзей, якія адбыліся пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў у гэтай краіне. Мяне асабіста папярэдзілі аб недапушчэнні парушэння заканадаўства у сувязі з тым, што я быццам бы па меркаванні пракуратуры ствараю каардынацыйны савет па трансферу ўлады. Хаця тое, што мы зараз абмяркоўваем з актывістамі Берасця, звязана са стварэннем грамадскага савета па абмеркаванні шляхоў мірнага выхаду з палітычнага крызісу. І ніяк не звязана ні з трансферам улады, ні з каардынацыяй нейкіх дзеянняў, тое, што мне спрабавалі там інкрымініваць. Натуральна, папярэджанне, якое сёння было вынесена, мы будзем абскарджваць вышэйстаячаму пракурору. Меня сегодня запросили в прокуратуру, каб мне зрабіць папярэджанне. Але мне так сорамна, потому что вот прошло 5 хвілінаў, і я гэтую мову не занадта разумею. Калі бы мы пра Біблію казалі, калі бы мы штосьці о маралі казалі, я бы зразумеў, што робіцца. Ну, збольшага, ну і гэту паперу папярэджання мне, конечно, ніхто не даў. І таму я не магу нават... Я прачытаў ее, але нічога не зразумеў, так збольшага. Ну, акрамя то, што я на словах патлумачыў, гэта што каб я не арганізоўваў мітинги. Вот. Ну, я, здаецца, і ніколі не арганізоўваў мітинги. Вот. Ну, і таму я падпісаў, я не буду арганізоўваць мітинги. Я пагадзіўся. Па што мне іх арганізоўваць? Я хожу па горадзе, і калі ёсць мітинг, і там мои парафіяне, я з вялікім задавальненнем з імі магу павітацца. Это мой абавязак быць з людзьмі. Толькі што вы чулі выказванне. Гэта айцец Ігар Кандраціў з Берасця, мясцовы актывіст і святар грэка-каталіцкай царквы, які стварае мясцовую каардынацыйную раду, ну і яго і іншых актывістаў выклікалі ў пракуратуру. І зараз айцец Ігар з намі на сувязі. Добры вечар, ці вы нас чуеце? Чую, а калі вы будете гучнее говорить, буду еще лепш чуць. Спадару айцец Ігар, падкажыце, калі ласка, а навошта святару і займацца палітычнымі справамі, удзельнічаць вось у тых працэсах, што цяпер адбываюцца ў краіне? Ой, дзякую вялікі за гэтае пытанне. Конечно, гэта пытанне зусім не да мяне. Палітычнымі справамі я не занимаюсь. Прошу прабачэння. Сапраўды не занимаюсь. А чым вы займаетесь? Не, ну, тым сэнсе, што каардынацыйная рада ў Берасці. Каардынацыйная рада ў Берасці. Вось вы ўсё ж такі удзельнічаеце актыўна ў жыцці берасцейцаў і ў апошнія часы. Скажыце, чаму, вось, навошта вам гэта як святару? Просто патлумачце сваю пазіцыю. Так, чаму вы праяўляеце сваю такую актыўную грамадзянскую пазіцыю? Окей. Але все ж таки я бы так адказаў. Я святар, я грэка-каталіцкі святар. Моя парафія – гэта увесь наш горад Берасці. І калі мои парафіяне, наш народ, наши люди збираюцца на вуліцах, робяць ланцужкі салідарнасці, калі у нас штосьці адбываецца, калі людзей там, напрыклад, збіваюць, яны все в СИЗО. Ну, конечно, я хочу быть з людьми, з моими парафіянамі, ці нават з тымі, хто не ведаюць, што яны мои парафіяне. І вось гэта ёсць моя позиция. Ну, в литеральном сенсе, как заниматься политикой, ну, конечно, я не занимаюсь не в области церква, я думаю, не занимается политикой, а вот быть с людьми, утешать людей, молиться с людьми, просто находиться. Это, конечно, это не просто мое право, это мой обовязок. Вот я бы так отказал на это питание. Скажите, отец Ігор, вось раней прокуратура до вас нейкую звяртала увагу?
Не, это упершыню. Сегодня меня выкликали, запросили у прокуратуру и зробили мне попередження. Там было, конечно, написано на российской мове. Я не занадто добро разумею вось гэтую бюрократичную мову. Конечно, мне в устно потлумачили, что за попередження. Это как я не удельничал у митингах и не организовывал митинги. Но я, конечно, их не организовываю. Я просто приходжу до тех людей. Вот. И я не ведаю, что такое удельничать в митингу. Ну, а кроме того, что я с этими людьми разом. И я не то, чтобы оправдываюсь. Сапраўды я хочу быть с людьми. Есть іншие, кто сапраўды, магчыма, гэта организует, магчыма, не. Я не ведаю. И сегодня по всей нашей краине это спонтанно организуется. Люди сами уже разумеют практично и собираются выказывать свою позицию, у тым ліку і політичную. Вот. Але моя задача, як секретара, все ж таки быть с людьми. Обовязково. Вот. Молиться с ними, сутешать их. Они мне массу пытаний задают. И кто-то им повинен отказать. Потому что ты, кто сапраўды повинен был бы отказывать на это питание, и они не могут, например, до их звернуться. Я не верю там. Вот. И тому, значит, мы разом, то есть я живу в этом городе, я люблю этот город, я люблю нашу Украину, я люблю наших людей, они цудовные, они таленовитые, они свободные. Сегодня я это такое счастье отчуваю, бо люди свободно вдохнули. Вот. И тому вот мой удел такой, что я с людьми. Вот, Отец Игорь, я так откажу вам, это совсем широ, не тому, что я там боюсь там прокуратуры, там ці что. Ну, мы ведаем, Вот что это вы, например, отказ. удзельнічалі у Берасці, у Шэсці, да ізалятару, дзе былі затрыманыя людзі, што вы таксама былі сярод тых, хто сустракаўся з кіраўніком райвыканкаму. Так. Скажите, калі ласка, на вашу думку, вось чаму вельмі важна вызваленне палітычных вязняў? Чаму важна вызваліць людзей, якія сядзяць зараз пад арыштам у выніку гэтых падзеяў? Ну, я лечу, я не юрист, конечно, вот, але я лечу, не повинны у нас быть в огуле неких политических вязней, это раз. Не повинно сегодня у нас в Беларуси за этот час быть, затрымливали людей на улицах невиновных, сбивали их, сдерживались, катовали. Это ни в яким разе не повинно быть. И тому, конечно, вот митингу позаминулую неделю, я уже так, у меня трошки час, вот, я, конечно, особисто звернулся до мэра, вот, який так само был на нашем митингу, потому что он пришел, вот, и до него звертались, и он отказывал, значит, и, конечно, значит, я просил его, как он все заробил, как этих людей вызволили. І, ну, до речі, він обіцяв, і все зробив, щоб це відбулося. І, справді, більшість людей визволили, і решту, які там ще трошки там більш складно, ну, мені здається, спробують визволити, і працюють у нас адвокати, юристи. Так що він то, что пообещал, то и зробил. Я так, ну, трошки эмоционально его запросил, конечно, кажу ему, ну-ка, пойдем зараз до СИЗО. Но я святар. И часом, ну, это, коллеги, есть некая несправедливость, с моего пункта зрения, но я мушу об этом сказать. То есть я об этом буду сказать. И не только в некой прокуратуре будут мне робить попередження. Я так само им могу робить попередження, бо я святар. Вот. С моего пункта зрения, потому что свет наш. Алло, вы чуете, так? Так, конечно. Ага, это потому что некие гуки. Это потому что, ну, наша країна повинна быть справедливой, повинны мы виконувати законы. И кожен из нас, ну, тем больше церква, тем больше святар, повинен иметь позицию
светла, позицию правды. Вот. Потому что там, где неправда, там нема Бога. Там, где неправда, там, где хлустня, там, где фальсификация. Вот. И тому я так люблю, что эта церква повинна сказать свое слово. И навод, коли там спробуют там кого-то полохать. Нет, меня не спробовали полохать, там побережье, попереджение, ну и что. Вот. Я не роблю ничего кепского, дрянного и супротзаконного, с моего пункта зрения. Я, конечно, попросил адвоката, как была побач со мной, там, женщина, потому что я могу не ведать. Вот. Але яна мне так само сказала, что я ничего супротзаконного не роблю и не хочу робить. И тем больше, ведаете, святар этично, я бы сказал, ну, не повинен занимать некий бог. Ну, за кого там, например, голосовать. Так, и что? Потому что в наших парафиях могут быть люди разных поглядов. Значит, конечно. Але, коли перед нами стоит быть с людьми, и не быть с людьми, конечно, быть с людьми. Быть сбоку правды, ну, конечно, быть сбоку правды, а не с супротивного боку. И тому я буду завсёды там, где люди, які путають, а не ті, які збивають. Дякую вам вялікі за гэтае слово і дзякуй за размову. З намі на сувязі з Берасця быў айцец Ігор Кондраціў, грэка-каталіцкі святар, якога выклікалі ў пракуратуру, каб папярэдзіць у недапушчальнасці удзелу ў мітынгах, ну, у сувязі з тым, што там ствараецца каардынацыйная рада. І, Ярослав, гэта далёка не першы выпадак, калі святыя людзі становяцца на бок праўды. Колькі мы памятаем, у Курапатах святароў было таксама на пратэстах, і ўвесь час людзі недатычныя да палітыкі ўсё ж такі далучаюцца да людзей, каб падтрымаць справядлівасць. Ну, а мы таксама паразмаўляем з Ганнай Северынец, былой настаўніцай, якую звольнілі за верш пра Миколая Лукашенко. Так. Миколая Лукашенко. Наши пастаянныя гледачы помняць гэтую гісторыю. Ганна Северынец написала вельмі кранальны верш пра Миколая Лукашенко і ў сувязі з рэпрэсіямі і фальсіфікацыямі і ўсім гэтым, што ідзе з боку ягонага бацькі. Ну і мясцовае кіраўніцтва падобна перастрахавалася і звольнілі. Цяпер жа Ганна Северынец, чалавек з актыўнай грамадзянскай пазіцыі, увайшла ў каардынацыйную раду, але пасля учорашняга паседжання яна адтуль вырашыла выйсці. Ну, вось цікава, чаму? Спадарыня Ганна, добрый дзень, ці вы нас чуеце? Добрый дзень, спадарыня Ганна. Мне падказваюць, што гэта... Мне падказваюць, што тэлефоннай размовы зараз не будзе, але ў нас ёсць магчымасць уключыць раней запісаную размову з Ганнай Северынец і паслухаць менавіта каментар. Давайте попросім рэжысёра гэта зрабіць. У тым фармаце, які абмяркоўваўся ў Радзе, мне было б складана. Я паспрабую патлумачыць, і прыкладам абмяркоўваўся такі варыянт, што Рада будзе аказваць дапамогу тым настаўнікам, якія фальсіфікавалі выбары, каб яны не бояліся, каб яны ведалі, што ім будзе падтрымка. І я для сябе эмацыйна адчула, што я павінна адмовіцца ад падтрымкі тых настаўнікаў, якія выходзяць на пратэсты, але ад імя Рады павінна забяспечваць падтрымку тым настаўнікам, якія фальсіфікавалі выбары. І я зразумела, што я проста не змагу гэта рабіць. Я не магу быць сумленнай перад Радай, калі я паабяцаю, што так, я буду гэта рабіць у межах працоўнай групы. То бок гэта не пратэст супраць мяккасці Рады і памяркоўнасці, не проста немагчымасць працаваць у камандзе, у якой ад тебе чакаюць адной пазіцыі, а ты маеш іншую. А вось вы асабіста як лічыце, што трэба зрабіць, каб Александр Лукашенко
саступіў уладу і каб праваахоўнікі так званыя, якія катавалі людзей, былі пакараныя? Я не ведаю у маштабах краіны, але я могу сказаць у маштабах кожнага асобнага чалавека. Кожны чалавек павінен разумець, што гэтая ўлада немагчымая. Яна немагчымая ні з пункту гледжання законаў нашай краіны, ні з пункту гледжання маральных законаў. Яна страціла давер, яна страціла падтрымку, і яна страціла наогул маральнае чалавечае права пасля збекаў 9 і 10, пасля таго, як былі парушаны усе магчымыя законы. І таму на сваім месцы кожны чалавек, неважна, гэта вялікі пратэст, маленькі, мы павінны проста паступаць так, як дыктуе наша сумленне. І ў гэтым сэнсе, канешне, абавязкова павінны быць такія органы, як Каардынацыйная рада, таму што людзі сапраўды павінны мець магчымасць дыялогу. Павінны быць людзі, якія становяцца ў ланцугі, павінны быць людзі, якія выходзяць на забастоўкі. Канешне, падтрымка рабочых, гэта зараз самае галоўнае, што трымае ў нас і дух, і бадзёрасць. То бок, як гэты пратэст быў шматвектарны, шматкропкавы, як ён быў неарганізаваны, стыхійны, гэта ў гэтым ягоная моц. Таму яго так цяжка задушыць, бо яны павінны зараз, улада павінна душыць не аднаго кагосьці, не адзін нейкі цэнтр, а гэтых цэнтраў сотні і нават тысячы, а больш за тое, гэтых цэнтраў сотні тысяч у сэрцы кожнага чалавека. Гэта была Ганна Северынец, настаўніца, якую звольнілі за актыўную грамадзянскую пазіцыю і ў тым ліку за верш пра Мікалая Лукашэнку. Ну а Павел Северынец, вядомы палітык, старшыня беларускай хрысціянскай дэмакраты, таксама зараз знаходзіцца пад арыштам і яго падазраюць у крымінальнай справе. Уже распачалі падазраюць па артыкуле за падрыхтоўку масавых беспарадкаў, як і шмат якіх палітвязняў. Дарэчы, ужо заўтра ягоная жонка Вольга Северынец збіралася сустракаць мужа з-пад 75 сотняў арышту, але невядома. 75 дзён арышту, так. Ну, спадарства для тых, хто каму пашанцавала яшчэ не быць у месцах ізаляцыі, 15 дзён арышту, гэта страшна. 75 это просто немагчыма уявіць. І умовы ў ізалятарах часовага ўтрымання звычайна цяжэй, чым у калоніі, чым нават часам у турме. Это таксама важна. Але давайте вернемся все-таки яшчэ раз да настаўнікаў, дадзім слова віцебскім настаўнікам, якія напярэдадні выйшлі ў цэнтр Віцебску для таго, каб выказаць сваю пазіцыю. Яны супраць фальсіфікацыяў выбараў, яны супраць міліцэйскага гвалту, яны за свабоду палітвязняў, і таксама настаўнікі вельмі хацелі б давесці да грамадства, што яны не ўсе удзельнічаюць у гэтых фальсификациях. Этот митинг – протест тому, что происходит у нас в стране, какое беззаконие творит наша власть. Вот. А еще идет в СМИ такая информация, что учителя, прям все такие, они за действующую власть и поддерживают все нашего якобы президента. Так вот, мы вышли, чтобы развеять этот миф, что учителя также с народом. Мы поддерживаем всех бастующих в стране и требуем проведения честных выборов, чтобы власть нашу услышала и приняла наконец-то какие-то меры. Я протестую против жестокости, мне очень страшно. Еще особенно как маме, мне очень страшно, что происходит вообще с людьми. Бьют, убивают, и мне не верится, что это происходит в моей стране. Просто первые дни казалось, что когда я просыпаюсь, что это сон, хотелось в это верить. Ну а сейчас просто оказывается день за днем, что это реальность. Я просто даже не могла себе представить, что у нас когда-то такое будет. Это настоящая война. Я не могу просто сидеть дома и смотреть на это. Меня просто
части разрывает от боли. Я не могу заниматься обычными домашними делами, просто хочется все время плакать. Вышло 12 числа, мы встали в цепь солидарности женскую, мирная акция была, нас приняла РОВД и судили нас по статье за участие в несанкционированном массовом мероприятии. Суд был 18-го, но его перенесли, потому что было недостаточно сведений каких-то. 25-го будет еще раз. Я не признаю действующую власть и не хочу учить детей, воспитывать их чему-то, какое нравственное воспитание, какое патриотическое, национальное мы можем дать нашим детям при действующей власти. Никакого. Я за честность, я за правду, я за справедливость. И находясь здесь, я таким образом показываю свою позицию, что я против насилия, что я против тех действий, которые предпринимает нынешняя власть. Мне хочется свободы, мне хочется жить в свободной стране, учить детей быть справедливыми, честными и настоящими белорусами. Нас мало, да, но мы есть. Я познакомилась уже с некоторыми людьми, которых раньше не знала, и на самом деле приятно видеть, что рядом с тобой плечо к плечу стоит тоже человек, который тоже где-то боится, который не знает, чем это все кончится, но стоит здесь и выражает свою позицию. Это здорово. Нас давно отучили выражать свои мысли, к сожалению. И просто надоело вот постоянно ходить с дрожащими ногами. Я сама вот, например, в комиссии не была, да, я не знаю, не могу, я не свидетель, как там что было, понятно. Но мне просто, можно сказать, повезло, там Бог миловал или что. И я очень понимаю коллег, которые там были и которые поступали не всегда по своей совести. Я уверяю вас, что все они, ну, в 90% случаев точно, очень, подавленные, очень, на душе у них плохо, но это обвинять надо не их, а эту систему. Я вот не горжусь тем, вот как некоторые, меня там не было. Да, нас, кого-то там не было, кто-то там был, но я бы не хотела оказаться на их месте, когда на тебя давят. Мы призываем людей не нарушать законодательство Республики Беларусь. За то, что они избивали людей, просто прохожих. Я иду домой. У меня ребенок 13 лет с тренировки возвращался. Как это? И вы говорите, ведите себя в рамках законодательства. Все ж, никто ж ни с лопатами, ни с вилами, ни с камнями. Просто люди отдыхали. У меня приятель на Черняховке шел пешком. Пешком шел домой, возвращался с приятелем. Остановилась машина, закинули и увезли на 15 суток дали. 5 отсидел, выпустили и все нормально. Надо писать в суды. Это бесполезно. Не в нашем государстве. Не в нашем государстве. Я знаю. Судья приехал, парень мне говорит, судья приехал, я начал ему доказывать свою невиновность. Он говорит, я вам не верю, я верю протоколу. Ну, вось такие меркаванні можна было пачуць на акцыі, мірнай акцыі пратэсту віцебскіх настаўнікаў, якія напярэдадні выйшлі ў цэнтр гораду, каб паказаць, што яны супраць фальсіфікацыяў выбараў, яны супраць міліцэйскага гвалту, яны хочуць адстаўкі кіраўніцтва дзяржавы. Вось наўпрост кажуць, патрабуем адстаўкі Александра Лукашэнкі. Таму, калі хтосьці думаў, што гэтая ўлада трымаецца таксама моцна на настаўніках, то падобна гэта не так. Ну, а выходзяць на мітынгі людзі не толькі ў абласных цэнтрах і ў меншых гарадах, так? Так, вось, нават у вёсках выходзяць на пратэсты, у аграгарадках, у буйных, у малых гарадах. Ну, у нас, наколькі я ведаю, ёсць магчымасць зараз злучыцца з пружанамі. Там наш калега Александр Мікрукоў, які таксама назіраў за тым, як праходзіла акцыя салідарнасці. Александр, ці ты нас чуеш, ці можаш распавесці, што сёння адбывалася ў пружанах? Да, здравствуйте. Добрый вечер. Сегодня в Пружанах в 7 часов в центре города собрались люди по ранее анонсированной акции. Сейчас каждый день здесь люди выходят в 7 часов. То есть акция стала уже традиционной. Акцию здесь огласил несколько дней назад избранный народом координационный комитет, который отвечает за вопросы связи между общественностью и местной властью. Сегодня собралось где-то порядка 100 человек, плюс-минус, по моим личным подсчетам. К сожалению, немножко меньше, чем на выходных, однако для пружан это достаточно существенное количество.
Также мы все ждем того, что на этих выходных снова пройдут марши солидарности в центре города, и тогда люди подтянутся. Тем не менее, здесь никак нельзя сказать, что протест затих или стал меньше, потому что люди постоянно выходят, чтобы отстоять свою позицию. Колькі дзён уже протестуюць пружаны? Что? Колькі дзён ужо пружаны выходзяць на акцию протеста? С 9 числа, с момента выборов, каждый день здесь были какие-то акции. 9 числа люди собирались возле избирательного комитета, ждали того, что огласят результаты выборов. 10-11 числа здесь выходили неравнодушные люди, когда по всей стране начинались массовые задержания. В Пружанах в том числе было задержано достаточно большое количество активистов. Забегая немножко наперед, их уже выпустили после того, как в это воскресенье люди ходили к зданию РОВД. Через день было объявлено, что все здешние протестующие были выпущены, однако есть информация, что несколько человек было избито, несколько из людей не побоялись, сняли побои, составили обращение в местное РОВД и в прокуратуру. Есть информация, что таких человек избитых порядка 6 человек. Также такой самый немножко специфический момент, который здесь всех возмутил, была задержана семья, многодетная мать и ее отец. Она сейчас находится в реанимации, судя по всему, ее довели до инсульта. Эта ситуация возмутила здесь всех. Вот местные активисты сейчас ходят, поддерживают ее семью, смотрят за ее детьми, потому что женщина находится в тяжелом состоянии. А цяпер ці адбываецца нейкі ціск на актывістаў на дадзены момант, ці затрымліваюць кагосьці цяпер, або спакойна праходзяць мітынгі? Акции в среднем проходят спокойно, какого-то вот открытого именно противостояния милиции или какого-то давления не наблюдаются, разве что вот за всеми маршами, пикетами ездит всегда патрульная машина, правда, она, как правило, одна, в ней 1-2 сотрудника, они просто наблюдают. Но сегодня глава местного комитета координационного говорила, что люди из администрации уже выходят на ее родителей и, скажем так, просят, чтобы они ее убедили, чтобы она не занималась той деятельностью, которой она занимается. Потому что, немножко объясню, они составили, комитет, его председатель Баран Анна, человек с юридическим образованием, они составили список требований к местным органам власти и силовым структурам, а также к республиканцам. В частности, они просили освобождения всех заключенных, задержанных на митингах, прекращения насилия, а также отставки Александра Григорьевича Лукашенко и недопущения его присяги. Вот. И сейчас она озвучила это на сегодняшнем митинге не как конкретную угрозу, но как настойчивую просьбу, что ее через родителей просят прекратить заниматься своей деятельностью. То бок мы бачым, што ўлады ўсё ж такі не хочуць таксама ісці на аніякі дыялог з жыхарамі гораду. Да, сейчас власть очень плохо идет на диалог. Получается, в этот вторник должна была состояться встреча с председателем Пружанского райисполкома Дацуном Юрием Юрьевичем. Он даже, стоит отметить, на эту встречу приехал, однако пытался ее перенести в формат не разговора с толпой, а какого-то такого, извините, междусобойчика, стола переговоров. Соответственно, представители здешнего комитета ему в этом отказали, после чего он собрался со своими коллегами и уехал под крики «Позор». Дякую вялікі, Александр. З нами на сувязі з Пружанаў Берасцейскай вобласці быў Александр Мікрукоў, які як журналіст назіраў, што адбываецца на мітынгу салідарнасці. І давайте таксама звернем увагу, што сёння працягваюцца, практычна кожны дзень працягваюцца акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць міліцэйскага гвалту і за адстаўку кіраўніцтва дзяржавы. І адбываюцца яны ва ўсіх буйных і часам у самых невялікіх гарадах адбываецца. Сёння ў горадні на Савецкай плошчы людзі сабраліся, скандавалі «Уходи, сыходзь да Александра Лукашэнкі», гэты заклік накіраваны. Міліцыянты таксама былі, распавядалі, што гэта несанкцыянаванае масавае мерапрыемства. Людзі выказваліся ў фармаце вольнага мікрафону, то бок кожны мог падысці да гукаўзмацняючай апаратуры і сказаць, што яго непакоіць найбольш, але потым на вуліцы Савецкай, калі не памыляюся,
мітынг закончыўся. Я б хацела прыгадаць Це раней, плошча што Савецкая. менавіта ў горадні ўлады ад пачатку пайшлі на перамовы з грамадзянамі, нават абяцалі іх забяспечыць электрычнасцю для таго, каб працавала тэхніка, мікрафоны, але вось ужо сёння выступіў мэр гораду і нагадаў пра закон аб масавых мерапрыемствах і папярэдзіў, што парушэння гэтага закона, пры парушэнні гэтага закона яны могуць ужываць сілу і адміністратыўная адказнасць будзе лічыцца. І з плошчы Леніна людзі разышліся. Так само пра малыя грады я хочу працягнуць. Так, давай. Вось у Бараўлянах сёння таксама рыхтавалі зварот, каб адклікаць мясцовага дэпутата. Там 1500 чалавек сабраліся перад будынкам сельсавету і афіцыйна яны сцвярджалі, што перамагла Ціхановская і таму заклікалі ўсё ж такі спыніць міліцэйскі гвалт і правесці новыя сумленныя выбары і казалі, што хочуць адстаўкі прэзідэнта. Я нагадаю нашим гледачам, што бараўляны, пасёлак пад Менскам вядомы не толькі тым, што там выбітныя медыкі працуюць, але таксама тым, што там вельмі актыўныя мясцовыя жыхары. Я, уласна, ездзіў у Бараўляны здымаць рэпартаж пра грамадзянскую актыўнасць людзей, якія не цікавіліся раней палітыкай па-сапраўднаму, але потым да іх прыйшлі, сказалі, вось ваш лес, у якім вы вось тут ходзіце, там гуляеце, гэты лес мы выражам і тут пабудуем, вось штосьці пабудуем. Паліклініку, калі не памыляюся. Так, хаця былі іншыя варыянты. Ну, там была відавочная карупцыйная схема. Людзі проста, я не памятаю, там можа уже гады 2 цягнецца гэтае супрацьстаянне. Людзі аб'ядналіся на мясцовым узроўні. Мясцовыя жыхары вельмі крэатыўна змагаліся з гэтым усім беззаконнем сапраўдным, не гледзячы на тое, што да іх вось дадому прыязджалі міліцыянты, запужвалі, казалі, што вось вы заўтра будзеце пад арыштам, страціце працу. Тым не менш, бараўляны працягваюць быць актыўнымі, моцнымі і смелымі. І Белсад працягвае таксама сачыць за ўсім, што адбываецца і там таксама. І сёння ў Берасці мы ведаем, што на цэнтральнай плошчы сабралася 1000 чалавек як мінімум. Там туды прыехалі не толькі міліцыянты, але інспектары ДАІ, заблакавалі аднаго з актывістаў. Вось была там перапалка, людзі патрабавалі, каб даішнікі склалі пратаколы на амапаўцаў, якія прыехалі на мікрааўтобусах без нумароў, 2 машыны. Ну і тады гэтыя амапаўцы з'ехалі. Вось, з'ехалі, я не ўпэўнены, што яны пабаяліся протоколу. Ну і, дарэчы, у нас ёсць гэтае відэа, калі блакавалі актывіста. В вашай увазе, давайте зірнем, як это было. Добрый день. Я что-то нарушал? Я не побачу, вы пальцем закрыли и не назвались. Так, документы, права свои отдаю супрацоўніку милиции. Паспортный автомобиль. Выпускай! Выпускай! У меня возникает сомнение, что вы находитесь в нетрезвом состоянии. Нет, можете трубку дать, я так не могу. Эта процедура так не производится в трубке. Я знаю, как вы будете дышать. Выходить не будете? Я не хочу. В отношении вас сейчас составим административный материал за то, что отсутствует техосмотр. Хорошо. Хорошо? Да, складайте, конечно. С нарушением вы согласны или нет? Да, я сгоден. Да. Не слышу вас. Да, я згоден, я забыл пройти техосмотр, у меня его нема. Так, пошли складать на меня административный протокол за отсутность тэхагляду, ну, далее будем бачно, пакуль что стрим скончиваю. Вось так выглядала блакаванне з боку дзяржаўтаінспектараў берасцейскага актывіста Віктор Клімус, які вядомы тым, што ён заснаваў краундфандынгавую кавярню гуртоўня, калі я не памыляюся. А краундфандынг, калі хто не ведае, гэта замежнае англійскае слово, якое абазначае тое, што ў беларускім народзе заўжды называлі талака. Калі людзі талакой збіраюцца, напрыклад, цэлай вёскай талакой будуюць
дом для маладога чалавека, які жэніцца. Вось все збіраюцца талакою і дапамагаюць будаваць. Вось апошнія падзеі паказалі, што гэтая традыцыя народная ў Беларусі вельмі моцная, і людзі збіраюць грошы на дапамогу палітвязням, на медычную дапамогу, таксама прадстаўляюць розныя зніжкі, медыцынскія цэнтры, і нават, наколькі я ведаю, як гэта называецца, майстэрні, так, дзе аўтамабілі рамантуюць, яны прапаноўваюць дапамогу тым, хто пацярпеў ад міліцэйскага сваволля вось падчас разгону мітынгаў. Бо мы ведаем, што вельмі шмат машынаў пацярпела таксама і людзей, які былі ў гэтых машынах. Ну а міліцыянты, як мы бачым, не перапыняюць гэты ціск і не перапыняюць пераслед людзей. А дабрачынны праект «Кайласка» прапанаваў бацькам, якія таксама патрапілі пад міліцэйскі гвалт, дапамагчы сабраць дзяцей у школу. Бок таксама можна да іх звярнуцца, і яны акажуць нейкую дапамогу. Так, а што датычыцца сілавікоў, я бы хацеў все ж таки вернуцца да гэтай тэмы, што міліцыянты, спецназаўцы, ўнутраныя войскі, яны працягваюць удзельнічаць у пераследзе грамадзянаў, якія выступаюць за адстаўку гэтай улады. Так, і ў нас ёсць магчымасць паказаць зварот Марыі Калеснікавай, прадстаўніцы каардынацыйнай рады, зварот да сілавікоў. Яна заклікала ўсё ж таки прыняць іх бок народа. Давайте поглядим. Мы обращаемся к военным, к силовым структурам. То, как власть запятнала честь ваших погон, такого еще не было. От событий прошлой недели, от пустых глаз людей, вышедших с Окрестина, содрогаются все Беларуси, весь мир. Нас выворачивает наизнанку от ужаса, неприятия, непонимания, кто ходит с нами по одним улицам, люди или нет. Своими преступными приказами власть тянет вас за собой на дно ада из женских криков, изувеченных тел, сломанной психики, коллективной травмы, которая останется с белорусами навсегда. Власть делает так, что ваша форма перестает вызывать уважение. Она становится символом отвращения. Пособники режима работают день и ночь, чтобы выдать правду за фейки, мирных людей за оплаченных наемников, изнасилованных за тех, кто сам этого хотел. Только им не верят даже те, кто еще недавно верил государственному телевидению, а над попытками скрыть правду все только смеются. После Второй мировой войны тоже были люди, которые говорили, что геноцида не существовало. Когда вы давали присягу, вы клялись служить белорусскому народу. Сейчас вы видите его истребление. Почему вы не остановите его? Почему вы продолжаете выполнять приказы тех, кто этот геноцид устроил, вместо того, чтобы стать на защиту своего народа? Женщины и дети оказались смелее тех, кто сейчас молча наблюдает за тысячами свидетельств страшнейших пыток и унижения белорусов. В избиении беззащитных нет ничего крутого. Те, кто избивал, не отмоются от этого скотства никогда. Те, кто покрывал их и молчал об этих преступлениях, тоже. Чего вы боитесь? Почему вы еще не с народом? Почему вы еще не стали героями для белорусов? Вы можете сохранить офицерское достоинство и воинскую честь и навсегда войти в историю страны, даже мировую историю. Вы, наверное, видели, как каждый день теперь белорусы кричат министрам «позор». Вам они могут кричать «слава». Наш план прост. Если вы перейдете на сторону народа, если вы откажетесь выполнять преступный приказ, мы гарантируем вам безопасность и неприкосновенность. Гарантируем справедливое отношение к вашим подразделениям, которые не станут выполнять преступный приказ.
Гарантируем отмену долгов за образование, отмену контрактных долгов и других выплат, которые действующая власть вешает на тех, кто хочет уйти из органов или отказывается выполнять преступный приказ. Гарантируем жилье и материальную поддержку всем, кто откажется выполнять преступный приказ. Будем строить силовые структуры новой Беларуси из честных и достойных людей в погонах. Посмотрите на нас. Мы белорусы, мы разные. Мы бастующие работяги, мы чиновники, уволенные за несогласие с режимом. Мы девушка, изнасилованная в автозаке. Мы врачи, требующие министра сказать правду. Мы родители парня, убитого на мирной акции. Мы бизнесмены, собирающие деньги тем, кто хочет уйти из органов. Мы подросток, которому засунули в горло дубинку. Мы не преступники, не наемники, не проплаченные боты, которые хотят развалить страну, как в сказках, которые вешают вам на уши. Мы хотим жить в свободной, независимой и стабильной стране. Вам рассказывают, что у нас кукловоды, что нас спонсируют из-за рубежа. Вас держат за дураков? Кто в это верит? Вы же не верите, как и не верите в то, что геноцида не существовало. Вы можете быть милиционером, пограничником, военным или сотрудником КГБ. Если вы арестуете и отдадите под суд тех, кто унижал невиновных, беззащитных, мирных людей, вы станете героем. Военные, силовые структуры, мы просим вас помочь нам и быть с нами. Мы просим вспомнить о присяге, которую вы давали, и защитить ваш народ. Мы просим вас войти в историю как герои белорусского народа. Гэта моцныя словы былі ад Марыі Калеснікавай, прадстаўніцы каардынацыйнай рады транзіту ўлады. Мы ведаем Марыю Калеснікаву перадусім як кіраўніцу штаба Віктара Бабарыкі, якога не зарэгістравалі як кандыдата у прэзідэнта, і ён сядзіць цяпер у следчым ізалятары, таксама там сядзіць ягоны сын. Але Марыю Калеснікаву беларусы вельмі добра ведаюць, таму што яна была адна з тройкі жанчын, якія паехалі па ўсёй Беларусі. Марыя Калеснікава, Святлана Ціхановская і Вераніка Цапкала, яны паехалі вось у гэты выбарчы тур, сустракаліся з людзьмі, якія распавядалі ім пра гэтыя праблемы. Марыя цяпер засталася ў Беларусі. Вераніка Цапкала, як і муж яе Валерый Цапкала, яны выехалі. І Святлана Ціхановская таксама выехала ў Літву за пагрозаў у свой бок, які яна пачула ў будынку ЦВК, дзе прабыла ажно 3 гадзіны. Вымушаная была з'ехаць. Ну а сёння яна сустрэлася з міністрам замежных справаў Эстоніі Урмасам Рейнсалу. Вось зараз гэта прэм'ер-міністр Літвы Саўлис Скверняліс. Ён у будынку Рады Літвы, ён запэўніў, што краіны Балты зробяць усё магчымае і увядуць новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Пра гэта заявіў Скверняліс. Калі ласка, ўключыце гук. Я папрашу зараз рэжысёра яшчэ раз гэта ўключыць. Калі ласка, я яшчэ раз паўтару, што тут было, і ўключыць яшчэ раз з гукам. Значыць, прэм'ер-міністр Літвы Саўлис Скверняліс сёння сустрэўся са Святланай Ціхановскай у будынку ўраду Літвы. Ён запэўніў Святлану Ціхановскую, што ў краіны Балтыі зробяць усё магчымае дзеля забеспячэння свабодных і справядлівых выбараў у Беларусі. Вось яны таксама абмеркавалі штодзённыя справы гэтай сям'і. Вось Святлана з дзецьмі укрываецца ў Літве ад фізічнага пераследу лукашэнкаўскіх спецслужбаў, хаця яе муж, як мы ведаем, Сергей Ціхановскі, знаходзіцца ў турме. І калі ласка, ці можам мы яшчэ раз уключыць заяву Саўліса Скверняліса аб пытаннях санкцыяў? У пытанні санкцыяў засталіся толькі тэхнічныя пытанні, працэдурныя пытанні, якія цяпер на разглядзе Міністэрства ўнутраных справаў. Спіс санкцыяў можа быць гатовы ў любы час дня, сёння ці заўтра.
Добра. Ну і спадарства Святлана Ціхановская, яшчэ раз нагадаю, сустрэлася таксама з міністрам замежных спраў Эстоніі і з нагоды пагрозаў на адрес каардынацыйнага савету яна папрасіла паставіць гэтае пытанне перад Саветам бяспекі ААН. Таксама Святлана Ціхановская сваю прэсавую канферэнцыю, якая мусіць адбыцца ўжо заўтра, Белсат плануе весці стрым. Так, у ранішніх гадзінах. І гэта будзе першая прэс-канферэнцыя пасля выбараў. Мы пакажам яе ў жывым эфіры, а таксама ў вечаровым эфіры мы зможам, наколькі я зразумею, паўтарыць гэты стрым каля 20-й гадзіны па Менску. Калі ласка, спадарства, глядзіце Белсат. Хто можа, глядзіце днём, хто не зможа, таму можам паказаць увечары. Вось. Ну і мы, напэўна, рушым далей да наступных навінаў, распавядзем спадарству, што сёння адбывалася ў Беларусі. Таксама не забывайце, што вы маеце магчымасць нам паведамляць, паведамляць, што адбываецца. Дарэчы, як мне зараз падказваюць, у нас ёсць магчымасць з нагоды... Калі ж мы ўжо пачалі распавядаць пра аб'яднаны штаб і жанчын гэтага аб'яднанага штабу. Вось дарма мы забылі пра Вераніку Цапкалу. Яна якраз учора была вось у гэтай самай студыі. У нас ёсць магчымасць паўтарыць самыя важныя моманты інтэрв'ю, які правёў наш калега Сергей Падсасонны. Вашай увазе. Вераніка, галоўнае цяпер пытанне, краіне патрэбны лідар, і пра гэта таксама пішуць нашы гледачы. Нам патрэбны лідар. Ці Святлана Ціхановская, ці вы, Вераніка Цапкала, ваш муж Валер Цапкала, збираетесь вяртацца ў Беларусь, і калі гэта магчыма? Ну, во-первых, у нас есть избранный президент, им является Светлана Тихановская. Александр Лукашенко так не лечить. Александр Лукашенко так не считает, но если вы посмотрите на те очереди, которые стояли в избирательной комиссии, в пункты голосования во время 9 августа, например, я сама голосовала в Российской Федерации, в посольстве Республики Беларусь в Российской Федерации, и очередь там растянулась на 2,5 километра, люди стояли более 6 часов, чтобы проголосовать, сделать свой выбор. Я, между прочим, вот тоже обошла с своей стороны всю очередь, у меня заняло это несколько часов, чтобы пообщаться с людьми, поговорить. Во всей очереди я встретила только одного человека, который поддерживал действующую власть, действующего президента Лукашенко. Все остальные люди, которые находились в очереди, они как раз-таки поддерживали Светлану Тихановскую. Поэтому, на мой взгляд, единственным легитимным президентом в Республике Беларусь на сегодняшний день может выступать только Светлана Тихановская. Именно поэтому мы сейчас активно разговариваем со всеми руководителями стран, с руководителями, с высшими должностными лицами стран и просим признать от их стороны легитимность единственного президента – это Светлана Тихановская. Ну, добре. Сёння Еўрапейскі звяз не прызнае Александра Лукашенко прэзідэнтам, прызнае па сутнасці яго узурпатарам, такім чынам гаворыць пра тое, што будзе дапамога для рэпрэсаваных беларусаў, але ці гэта тая рыторыка, якую разумее Александр Лукашенко? Александр Лукашенко разумее толькі сілу. І цяпер ён кажа, ну стойце з кветкамі, можаце хадзіць з нацыянальнай сімволікай па вуліцах беларускіх гарадоў, хаця ўжо таксама пачаліся абмежаванні сёння. Але што далей? Понимаете, Александр Лукашенко, он точно так же видит, что происходит сейчас на улицах Минска. Мы же видим, что за последнюю неделю какое огромное количество людей вышло не только на улице Минска, но и на улицы всех белорусских городов. Вы видите то состояние, в котором находится Александр Лукашенко, когда он приезжает на заводы, а ему кричат «уходи». И я думаю, что в любом случае он понимает, что он не является легитимным президентом этой страны. Он понимает, что у него нет уже уважения граждан этой страны, что люди его не поддерживают, что реальные проценты его поддержки, если во время выборов, я предполагаю, это было 10-13%, то после того, что произошло на этой неделе, когда людей задерживали, людей избивали, людей мучили, издевались над людьми в тюрьмах, на Крестина, в Жодино, в тюрьме в Жодино, когда над людьми издевались сотрудники ОМОН, я думаю, что реальный рейтинг Лукашенко уже около 3%. Поэтому, чтобы он понимал, чтобы он не понимал, Лукашенко, я считаю, что, во-первых, уже произошел разлом элит, да,
да, то есть мы видим, что очень многие сотрудники правоохранительных органов и ОМОН, и силовых структур, они стали переходить на сторону. Но это некалькі чалавек, а система это тысячи человек, или не десятки тысяч. Да, но система же видит, что у нас сколько миллионов выходит на улицы, и система же точно так же видит, что люди больше не поддерживают Лукашенко, и система точно так же видит, что все его любые распоряжения, которые он в дальнейшем будет издавать указы и акты, не будут исполняться, как это делалось раньше, потому что у него нет ни популярности среди населения, у него нет поддержки среди населения, у него не будет поддержки ни со стороны международного сообщества, которое его признает Европейский Союз, его объявило персоной нон-грата, то есть он не имеет права представлять Республику Беларусь на международной арене. Соответственно, психологическое давление, которое на него сейчас оказывается, я не думаю, что он пойдет дальше и в планах. Я думаю, что он должен все-таки одуматься и сложить свои полномочия. Вероніка Цепкала, вось, якая была учора ў гэтай студыі, яна разам з мужам, таксама незарэгістраваным кандыдатам на прэзідэнцтва Валерыем Цепкала, мусіла выехаць з Беларусі, тым ліку таму, што ім пагражала крымінальная справа. Адносна да Валеры Цепкала завялі крымінальную справу па факце хабарніцтва нібыта. Ну так, мы з'яўляліся бачылі... паведамленне, што пагражае таксама ягонай жонцы і Вераніцы. Мы бачылі гэта абвінавачанне, проста матэрыялы гэтай справы, гэта рэч незвычайная ў юрыспрудэнцыі. Таксама ім пагражалі пазбаўленнем бацькоўскіх правоў, і Валерый Цепкала, Вераніка Цепкала, яны мусілі выехаць з Беларусі праз Расею, праз Украіну, і зараз пераехалі ў Польшчу, і сёння ў Варшаве яны сустрэліся з міністрам замежных справаў Польшчы Яцекам Чапутовічам, дзе абмеркавалі тое, што адбываецца ў Беларусі, ці можа Польшча падтрымліваць грамадзянскую супольнасць Беларусі, незалежныя СМІ. Натуральна, няма ніякай размовы пра фінансавую падтрымку ці матэрыяльную падтрымку нейкіх там баевікоў натаўскіх, як пра гэта не адзін раз казаў Александр Лукашенко. Таксама Валерый Цепкала і Вераніка Цепкала, яны сустрэліся са спікерам польскага сенату Томашем Гродскім. Такім чынам адбываецца сустрэчы, як мы бачым, Святлана Ціхановская ў Літве сустракаецца з кіраўніцтвам суседніх дзяржаваў, і сямейная пара Валерый і Вераніка Цепкала сустракаюцца з кіраўніцтвам Польшчы. Ну і бадай вернемся да таксама важнай тэмы апошніх дзён. Гэта страйкі, якія праходзяць цяпер літаральна па ўсёй краіне. Менскі трактарны завод бастуе, Нафтан, Гродна Азот, Салігорск, Беларусь-Калій. І таксама бастуе у бабруйскае прадпрыемства Белшына. З намі на сувязі ёсць прадстаўнік стачкаму Віталь Красніцкі. Давайце з ім паразмаўляем і даведаемся, як выглядае сітуацыя на прадпрыемстве Белшына. Добрый дзень, спадару Віталь. Здравствуйте. Распавядзіце, калі ласка, што зараз адбываецца на Белшыне? Хто страйкуе, хто не страйкуе? Што робіць кіраўніцтва? На Белшине, люди пытаются, но нас очень мало, пытаются бастовать, выражают свои конституционные права, требуют отставки президента, требуют новых выборов, честных, открытых. Также требуют, чтобы всех заключенных отпустили и привлекли к ответственности всех, кто издевался над мирными людьми. А колькі чалавек гатовы удзельнічаць у стачках? В каждой смене еще наберется, может, человек по 7, но это ж только начали. Еще не оформили с Таськом. Сегодня приехал с Минска со собрания представителей стачкомов. То есть взял документы, которые мы должны оформить. То есть завтра будем уже решать этот вопрос. Як себе паводзіць кіраўніцтва заводу? Распавядзіце больш падрабязна, таму што мы ведаем, што на іншых прадпрыемствах даходзіць да пагрозаў, шантажу, запужванняў. Як у гэтым сэнсе на Белшыне? Нет, каких-то людей угрожают уволить, кому-то просто пытаются на какие-то чувства человеческие там давить.
Но в основном больше угроз. Ну, наприклад, які гэта пагрозы? Например, сегодня уволились по собственному желанию два работника, которые бастуют из-за угроз уголовной ответственности о том, что КГБ подкинет наркотики или оружие найдет. Одни из активистов были. Но они очень сильно испугались, мне сообщили. Вот. Мы ведаем и таксама решили уволить. ведаем таксама прыклады, калі працоўных папросту дзесьці ў цэхах закрывалі, каб яны не выходзілі на гэтыя страйки. Да, есть такие примеры, что выделяют отдельные помещения, чтобы никого не агитировали, не показывали, что бастуют. У вас таксама такое адбываецца, так? Да, есть такие случаи. Які настрой сярод працоўных людзей увогуле? Наколькі яны, скажем так, наколькі іх дастала гэтая ситуация с политикой, с политвязнями? К этой ситуации относится негативно абсолютное большинство. Но боятся, потому что запугивают, боятся остаться без работы. Еще не показали, что фонды, которые выделяются, нам помогают всем бастующим. Вот завтра первым двум уволенным будет оказана, оформлена помощь. И они, когда получат, я думаю, людей поднимется больше. На Менскім трактарным заводзе вядомыя выпадкі, калі людзі пісалі заяўленне на неаплачваемы адпачынак, і такім спосабам яны нібыта далучаліся да страйку, каб не звальняцца, каб да іх не было нейкіх прэтэнзіяў за пропуск працоўнага дня, ці штосьці вы планавалі такое зарганізаваць. І гатовыя людзі ўвогуле пакуль за свой кошт сысці на некаторы час, каб не выходзіць на працоўнае месца? Да, у нас такие тоже существуют, тоже пишут за свой счет, но это, я считаю, не вариант, не один из вариантов. Потому что, когда люди уходят за свой счет, находят на его место другого рабочего, и производство продолжает. Падкажыце, калі ласка, вы ўжо ўзгадвалі, што пакуль вось гэтыя фонды не вылучаюць дапамогі, некаторым прадпрыемствам все ж таки вылучылі грошы, так, Ярослаў, а ці зусім нікому не дапамагалі? Люди просто, не все верят. Те, кто, они поверят только тогда, когда увидят конкретный пример. То есть они знают этих людей, знают, что они получили. Пакуль не было такого прыкладу, ніхто не атрымаў дапамогі. Да, у нас это вот первые двое уволенных, поэтому еще никто не видел. Ну и такое пытанне. Ці хтосьці з вашага прадпрыемства ўваходзяць у мясцовы координацыйны совет, ці уплывае неяк на рашэнні, якія там прымаюцца? Как бы стараюсь я быть в активе организации. Меня выбрали даже без моего согласия председателем стачкома будущего. Меня даже не спросил никто. Зразумела. Добра. Я один из первых, кто начал, и знаю, что я не сдамся и буду до конца. Вы ведаеце пра вось увогуле людзі, працаўнікі заводу, яны ведаюць пра каардынацыйную раду транзіту ўлады, куды, напрыклад, увайшла нобелевская лаўрэатка Святлана Алексеевич. Ці ведаюць яны пра яе? Не все, но проводим беседы, объясняем, пытаемся колеблющихся привлечь. Конечно, это личное дело каждого, но заставить мы не можем. А такое пытанне, ці прыходзяць вас падтрымліваць звычайныя гараджане, жыхары Бабруйску, бо мы ведаем выпадкі, калі, напрыклад, да, приходят, постоянно приходят, каждый раз приходят даже людей, даже больше, чем выходит митингующих со стороны завода. Ці праходзяць гэтыя мітынгі спакойна, ці іх не разганяюць? Так, расскажите, як это все проходит. Последний раз 2 дня назад приехала милиция, разгоняла. Гэта неяк спалохала людзей? Менш цяпер стала прыходзіць, выказваць салідарнасць? Нет, не испугались, нет. Вось мы менавіта зараз... Задержаний не было, но в приказном порядке старались, разгонять.
А да якой забастоўкі людзі гатовыя? Гэта вось так званы італьянскі варыянт, калі выходзяць на працу, но не прыступаюць да выканання сваіх прафесійных абавязкаў? Вот нас таких пока мало. Мало. Чуть больше людей, которые готовы, итальянский вариант, который под собой подразумевает тщательное выполнение всех требований коллективных договоров, техники безопасности и тому подобное. Ну вось менавіта з тэхнікай бяспекі звычайна вялікія праблемы на прадпрыемствах дзяржаўных, таму што калі выконваць усе патрабаванні гэтай тэхнікі бяспекі, ну тады не атрымаецца просто нават і распачаць працу. Людзі на заводзе гатовыя прынамсі разгледзець такую магчымасць баставаць, выконваючы усе нарматывы. Вот таких людей больше, чем которые не приступают к работе. То бок все ж таки больше до итальянской забастовки ближе на Белшине, так? Потому что они не теряют финансы. Ну, люди боятся за свое состояние, боятся за своих детей, за будущее. Ну, как они будут жить. Добра, мы толькі што бачылі на наших кадрах з Бабруйску, Белшыну, дзе ўся прахадная была поўная людзей і працаўнікоў заводу і людзей, якія прыйшлі іх падтрымаць. Таксама бачылі, як сітуацыя выглядае на МТЗ. Ну вось пытанне такое, што апошнімі днямі на МТЗ, напрыклад, прыязджаюць людзі з міліцэйскага спецназу на аўтазаках. У Бабруйску наколькі ёсць вось гэтае адчуванне пераследу з боку міліцыі адносна актыву стачкі? Віталь, спадару Віталь, ці ви нас чуєте? Алло, повторите вопрос, пожалуйста. Вось пераследуе міліцыя, як пераследуе міліцыя? Менавіта актыўных грамадзянаў, ці можа вы самі адчулі на сябе нейкі ціск з боку сілавікоў? Нет, сильно никто не нажимает. Просто проводятся беседы, но давить никто пока не давит. Ну, гэта беседы, размовы з боку кіраўніцтва, наколькі я разумею. Да. Дзякую вам вялікі. З намі на сувязі з Бабруйску быў Віталь Красніцкі, прадстаўнік стачкаму Белшыны. Мы ведаем, што Белшына – гэта сур'ёзнае прадпрыемства, якое дзяржаўнае і ад якога таксама залежыць у істотнай ступені беларускі бюджэт. Но таксама у нас ёсць зварот кіраўніка стачкаму Менскага трактарнага заводу Сергея Дылеўскага наконт таго, што адбываецца, наконт таго, як бастуе МТЗ. От лица представителей стачкома и от волонтеров хочу сказать следующее. Ребята, которые до сих пор работают на предприятиях, ребята, которые работают на рабочих местах в фоне итальянки, так называемой, и боятся выйти, боятся сказать начальству «стоп», под угрозой увольнения, под угрозой лишения премии, остаться без зарплаты. Я вам скажу одно, ребята, не бойтесь, не бойтесь. У нас в стране уже работает во всю силу, работает система, работает сервис по поиску работы для уволенных забастовщиков, переквалифицированию. То есть, если вас уволили с этой работы, вам дадут обучение и предложат работу, которая куда выше, более высокооплачиваемая. Помогут морально, помогут физически, помогут финансово. У нас люди, белорусский народ настолько сплотился, люди собирают средства в помощь забастовщикам. Вот, то есть нам уже организация передала часть средств в помощь. Мы решили сейчас будем раскидывать многодетным семьям, именно нуждающимся, тем людям, у кого там 3-4 детей, у кого сложная финансовая ситуация, и они не побоялись, они вышли на забастовку.
Вот, мы сейчас будем оказывать помощь этим ребятам в первую очередь. Вот, всем остальным тоже будет оказана материальная помощь. Не бойтесь, люди, вы в деньгах, в зарплате, вы не потеряете ничего. Мы добьемся, мы сделаем все, чтобы вы не нуждались. Вот, и помните, ребята, мы вместе сила. Мы едины, мы непобедимы. Гэта быў зварот Сергея Дылеўскага, кіраўніка стачкаму Менскага трактарнага заводу. Ну а мы перенесемся ў сталіцу. Там сёння таксама адбываецца вялікі пратэст на плошчы Незалежнасці. Давайте паглядзім, якая там сітуацыя. Я готовая просто зараз, да, давайте. Зноў вітаем наших гледачоў. Мы працягваем знаходзіцца на плошчы Незалежнасці, і цяпер тут ужо людзі паступова пачынаюць разыходзіцца. Бачым, што засталося некалькі сотняў чалавек, а ўсяго было некалькі тысяч. Яны сабраліся тут прыкладна о 7 гадзіне. Цяпер паступова сыходзяць, але яшчэ застаюцца, спяваюць, можна чуць музыку, людзі абмяркоўваюць падзеі паміж сабою. А я стаю на фоне помніка Леніну, які пераўтварыўся за апошнія дні ў такія мемарыялы, ў такі народны сімвал выражэння пратэсту. Бачым шмат плакатаў, расклееных тут удзельнікамі мірнага пратэсту. Ужо некалькі дзён яны збіраюцца тут па вечарах. Давайте паговорим з людзьмі, якія тут. Скажите, калі ласка, якія чаканні ваши, якія прагнозы, што будзе далей з гэтым пратэстам, што будзе далей з Беларусью? По-русски можно, да? Так, можно. Вообще, многие люди относятся к этому по-разному. Многие люди все-таки с надеждой ждут, что наконец-таки 20, вот эти годы, 25-26 лет, они пройдут. И лично мое мнение, единственное, что может в этой ситуации повлиять, это военный переворот. То есть не гражданская война, как это говорят, а если вспомнить 1917 год, как свергли царя, когда, то есть, грубо говоря, если наши силовые структуры именно там, в подчинении полковников осмелятся прийти и сказать: Александр Григорьевич, вы арестованы. Ну, только если так, это все закончится мирным, без кровопролития и, соответственно, в нашу пользу, на что мы очень надеемся. Дзякуй, што падзяліліся сваім меркаваннем. Дарэчы, вельмі незвычайная карціна для Менску. Вось такім чынам перакрытыя падыходы да дому ўраду, і людзі сядзяць проста на прыступках. І на гэтых прыступках нават і плакаты пакідаюць. Вось бачна, што пакінулі ўдзельнікі акцыі тут плакат фальсіфікатараў і садыстаў да адказу. Невядома, ці здымаюць гэтыя плакаты потым, але ну вось пакуль што яны застаюцца тут. Вітаю, я да вас, мы Белсат, вядзем жывы эфір, хацелі трошкі вашыя спевы перарваць, выбачаюся, і пагаварыць. Якія чаканні, што будзе далей з пратэстам? Некаторыя кажуць, што ён затухае, ці гэта праўда, ці ўсё ж ёсць будучыня ў гэтага пратэстнага руху? Пратэст не затухае, таму што гэтага мы чакалі 26 гадоў. І ён не затухне. Мы будем выходить каждый день. Ну, мы будем выходить каждый день. И я перейду на российскую, так. Вот люди, которых я вижу здесь, я понимаю, что они физически многие уже утомлены, потому что они здесь каждый день. Сегодня 12-й день. Но в глазах все равно огонь. И в глазах вера и надежда, потому что мы знаем, что мы идем к нашей цели. Мы никогда не были настолько сильны и настолько едины. То есть ты эту
поддержку ощущаешь вот просто кожей, потому что все люди добрые, все улыбаются, все готовы помочь, каждому хочется в этом участвовать. То есть кто-то может там привезти воду, кто-то делает бутерброды, кто-то угощает конфетами. То есть это говорит о том, что человек хочет внести свою лепту, потому что он понимает, что мы делаем важное дело, потому что мы хотим, чтобы наша Беларусь на самом деле была свободной. Потому что мы хотим, чтобы нас слышали, чтобы наши голоса честно считали, чтобы выборы они не являлись фикцией, а чтобы это на самом деле был честный выбор, чтобы мы жили в свободной стране, в независимой Беларуси, в правовом государстве, и чтобы это было де-факто, а не де-юре. Дякую за ваше меркаванне. Тым часам яшчэ не разышлася групка людзей на пляцоўцы каля дому ўраду, і давайте падыдзем, магчыма, да іх, яшчэ з імі пагаворым таксама. Вітаю, телеканал Белсат, вядзем жывы эфір, хацелі б з вами пагаварыць. Так, вітаю. Скажыце, калі ласка, ўражанні ад сённяшняй акцыі, ці людзей стала, магчыма, менш, чым у папярэднія дні, ці ўсё ж працягваецца пратэст і па-ранейшаму ён трывае? Я думаю, что протест протягивается, и людей меньше, это понятно, потому что мы все живые люди, кто-то устает, кто-то берет передышку, но ничего не заканчивается. Мы ходили и будем ходить дальше. Дякую вялікі. Дякую вялікі. Вітаю, телеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Хацелі з вами пагаварыць. Так, не... Хтосьці не хоча размаўляць з журналістамі, ну такое здараецца, нічога страшнага. Скажыце, калі ласка, будзеце працягваць выходзіць на пратэсты? Ці бачыце ў гэтым сэнс? І ці наколькі эффектыўна гэта, на вашу думку? Ну, если все не будут останавливаться и ходить, и понимать, что друг подменяет друга, на каких-то выходных или там время, все меняются, то что-то должно получиться. Верим. Вы выходзілі раней у мінулыя гады таксама на акцыі пратэсту нейкія, ці толькі сёлета далучыліся? Только в этом году. Чаму для себя такое решение приняли? Прошлые годы были не такие масштабные, во-первых, протесты, и не было такой наглой лжи, не было таких событий ужасных, которые прям не дают сидеть дома, поэтому... Что вас обурило больше за все? Ну, естественно, как с людьми обращаются, как им нагло врут, как их избивают, издеваются всячески. Все это в целом. Дякую, что поделились своим меркаваннем. Бачым групу дзяўчат, якія прыйшлі з такім вось плакатам цікавым і ўсталі на прыступкі. Магчыма, зможам з імі нават пагаварыць. Як вы бачыце, тут партрэты розных дыктатараў. Ці ёсць у нас з вами магчымасць пагаварыць трошкі? Так, ці можна папрасіць вас трошкі спусціцца да нас і распавесці нам, нашым гледачам, які лёс чакае Александра Лукашенко, на вашу думку? На нашу думку мы уже все нарисовали. Я думаю, что люди больше не будут терпеть, и мы это видим каждый день. И то, что он сделал с нашим народом, ему не простят. И я думаю, что его заставят пройти такой же путь. Такий шлях, як кого? Такой же путь боли, как он устроил для нашего народа. На вашу думку, той пратэст у той форме, у якой ён ёсць цяпер, эффектыўны, ці прывядзе ён да перамен? Вы имеете в виду именно мирный протест? Так. Мы, конечно же, все на это надеемся, но есть доля сомнений, потому что все мы знаем, как любит играть наш президент, который уже не наш президент. Дякую. Пачынаецца лёгкі дожджык, але гэта не пужае людзей, яшчэ працягваюць яны стаяць
вось у такім коле. Давайте паглядзім, што тут у гэтым коле адбываецца. Тут прыгажэйшыя спевы адбываюцца. Давайте пакажам нашим гледачам. Родины Василька. Вітаю, телеканал Белсат, вядзем жывы эфір. Хацелі б запытаць у вас, чаму вы выйшлі сёння сюды на гэтую плошчу? Таму што я за праўду, за шчасце беларусаў. А вы, магчыма, бачылі вось гэтыя праўладныя мітынгі, якія арганізуюць улады цяпер, і час ад часу такія групкі людзей з дзяржаўнымі сцягамі праходзяць па праспекце. Што вы пра гэта думаеце? Навошта гэта робяць? Яны пытаюцца неяк падражаць нам, каб паказаць, што яны таксама ядыныя, але ж это ж нельга зраўніць з нашым ядынствам і нашай крэатыўнасцю. Я люблю беларусаў. Я люблю беларусаў. І разам мы зможам, мы пераможам. Вы прыйшлі з дачкой? Да. Давайте паговорым з вашай дачкой таксама. Вам ёсць 18 гадоў, так? Так, добра. Вы галасавалі сёлета? За каго, калі не сакрэт? За Ціхановскую. І як ваші адчуванні цяпер пасля ўсяго, што адбылося, пасля гэтых лічбаў, якія намаляваў ЦВК? Сэрца баліць. Што будзе далей з Беларуссю? Вельмі хочацца, каб мы перамаглі. Я ў гэта веру, таму мы кожны дзень выходзім на плошчу, глядзім тэлеграм-каналы, сачым за гэтым усім і наведваем мітынгі ўсе. Мы жывём гэтым. А ці ёсць у вашым атачэнні хтосьці, хто падтрымлівае Александра Лукашэнку? Ёсць, ёсць. Ваш муж, так? Ну, ён не хадзіў галасаваць. Не хадзіў? Нет, ён не падтрымлівае. Ён проста не верыць, што мы зможам да перамогі дайсці. Але мы яму гэта дакажам. А што вам дае гэтую веру, гэтую упэўненасць? Во гэтыя людзі, которые тут разам з намі, якія свецяцца дабратой і шчасцем. Дякую вялікі, спадарня, за ваши словы. Давайте з вами поговорим. Так, просим поговорить з вами. Ведаем, што вы атрымалі пашкоджанне 9 або 10, так, падчас брутальных разгонаў. Раней яшчэ да эфіру вы нам гэта распавядалі. Можна, калі ласка, пра гэта трошкі падрабязней, дзе вы тады былі, што здарылася менавіта? А вы ведаеце, як усе людзі, яны усе прыйшлі з такім пратэсным настроем і хацелі просто выказаць свае некае вольныя думкі свае, мірныя думкі. Вось. Ну і потым пачалося тое, што, ну як гэта казаць, то, што кажуць разгон бандытаў і гэтых далей, простыя людзі пачалі іх расстрэльваць. Вось. І ну не так далёка, вось, калі мы стаялі, я таксама на гэта все бачыў збоку, я там недалёка жыву. Вось. Гэта было ў якім месцы Менску? Гэта было каля стэлы, недалёка. Каля стэлы, так. І што здарылася? Давайте, можа, вы нам пакажаце, раскажаце таксама. А тут не бачна, ўжо все зажыло, ўжо, вось, што тут вам, што такога паказаць. Нешта разам ад мяне недалёка, нешта взорвалася, вось, некі паляцелі гранаты. І, ну, халера яго ведае, што гэта такое. Мы такого не бачили. Светошумовые гранаты. Хутчэй за ўсё, да, я не военный эксперт, конечно, в этом всем
разбираться, але ну нешта такое вось произошло. Але страшно было. Ну не тое слово, конечно страшно, конечно страшно. Я вось не думал даже, что тым больш что там люди были вельмі простыя, розныя і ніякія яны не былі баевікамі і зусім нармальныя людзі, і местныя жыхары выйшлі паглядзець, што гэтым такое здарылася, што вось такое пачалося. Поэтому я думаю, что ну, все былі ў шоку, конечно, такое, што здарылася. Дзякуй, што распавялі пра гэту гісторыю. Насамрэч вельмі шмат і пацярпелых, і проста тых, хто нават псіхалагічную атрымаў праз гэта траўму. І на вялікі жаль таксама і нашыя калегі-журналісты пацярпелі. Мы спадзяемся, што ўсё ж улады не будуць прадпрымаць такія брутальныя дзеянні больш. Канешне, беларусы не могуць гэтага забыць, але тым не менш яны ўсё адно выходзяць на мірныя пратэсты і працягваюць пратэставаць, і заўтра таксама плануюць сабрацца на гэтай плошчы. Тым часам людзі па-рознаму выяўляюць сваю крэатыўнасць. Бачыце, вось спявае мужчына. Стоп лука, стоп ярмо, стоп коронавирус, безмежная улада, парад смерти, фальсификация выборов, паранойя, гвалт, гусня и психоз. Элегантно вынищили ущент таракану, Саши 300, головный мозг. Стоп, таракан, стоп, таракан. Стоп, таракан. Стоп, глаза несись. Стоп, таракан, стоп, лука. Стоп, ярмо. Стоп. Еще разочек, разом все. Стоп, таракан. Стоп, таракан. Стоп, таракан. Стоп. Стоп, таракан. Стоп, лука. Стоп, ярмо. Стоп. Идем в сердце. Вось такія спевы тут можна пачуць. Таксама людзі вельмі насамрэч пазітыўна настроеныя, і вось такой чалавек напісаў імаверна ўласную песеньку, і цяпер яе выконвае. Яшчэ пагаворым з кімсьці з удзельнікаў сённяшняй акцыі. Давайте з вами, імаверна, пагаворым. Вітаю, Белсат, вядзем жывы эфір, хацелі б з вами пагаварыць вельмі. Як вам падаецца, што чакае пратэст беларускі? Ці ёсць будучыня ў гэтага пратэсту, калі проста штодня выходзіць на плошчу незалежнасці? Што зменіцца? Если больше будет людей еще выходить, то должно что-то поменяться, конечно. Я думаю, что народ сплотился, и я вижу, что если раньше это была просто акция оппозиции, то сейчас уже это власть людей. То есть уже все живут в этом ритме и хочет, чтобы это продолжалось. Не стоит унывать, и стоит продолжать выходить мирно, протестовать массово. Вот. Верим, что можем. Вот. І верим, што пераможам. Так, дзякуй вялікі за каментар. Моладзь яшчэ стаіць з такім невялікім гуртом вакол мужчыны, які спявае свае аўтарскія песні. Яшчэ пагаворым з моладзю. Вітаю, Белсат, вядзем жывы эфір. Попросім вас да нас трошкі спусціцца. Скажыце, калі ласка, ці ёсць у гэтага пратэсту як бы эфектыўнасць, ці прывядзе ён насамрэч да змены ўлады, як вам падаецца? Как мне кажется, уже это неизбежно, потому что были точки невозврата пройдены. А протесты, они помогают поддерживать дух нам, людям. Вот вы сами видите, какая душевная обстановка, что все сплоченные, и на лицах людей только улыбки, и ничего кроме улыбок.
Але вось дзяржаўная прапаганда сцвярджае, што нібыта былі нейкія агрэсіўныя дзеянні з боку пратэстоўцаў. Што вы пра гэта думаеце? Я считаю, что никаких агрессивных действий не было, потому что, сами все видели. Мы видели вживую, с друзьями случайно оказались в тот злополучный день на метро Пушкинская. Якого именно 10-го, так? 10 числа случайно оказались и видели все это вживую. Атмосфера до приезда ОМОНа была атмосфера шикарная, была атмосфера настоящей свободы, какую я в своей стране не испытывал еще до того дня ни разу. А после приезда, когда в тебя кидают гранаты, и ты сидишь в машине и думаешь, как бы выжить, после этого, мне кажется, никакой агрессии со стороны людей не будет, будет только просьбы уйти. Уйти по-хорошему. Мы з вами больш-менш равеснікі, наколькі я разумею. За ўсё наше жыццё мы не бачылі нідзе выбухаў гранат, не чулі стрэлаў. І вось гэта здарылася. Першая, канешне, эмоцыя – гэта страх, лагічна. А потым, што прыходзіць пасля гэтага страху? На самом деле, я вам честно скажу, в тот момент, когда ты там находишься, у меня лично страха не было. У меня была злость и обида на то, что так происходит в принципе, что эта власть, она воюет со своим же народом. Что так нельзя никогда, так не должно быть. А потом, уже когда ты приходишь домой и пересматриваешь все эти видео, читаешь новости о изнасилованиях в Освенциме, по-другому не скажешь, только тогда приходит самый настоящий страх. Что это происходит в твоей родной стране, которую ты любишь и в которой ты хочешь остаться жить. А, к сожалению, в данный момент, это очень тяжело сделать. Вы плануете съезжать в Беларусь? Я не планирую уезжать из Беларуси, потому что я очень сильно люблю свою страну. И я хочу только самого лучшего для нее. Дякую вялікі за ваш каментар. Яшчэ некалькі дзесяткаў чалавек застаюцца на плошчы, было іх некалькі тысяч, і нават нягледзячы на дождж і ўжо позні час, людзі ўсё ж не сыходзяць і яшчэ працягваюць паміж сабою гутарыць. Вельмі такая сяброўская, насамрэч, цёплая і прыязная атмасфера. Можна з вами пагаварыць, калі ласка? Так, скажыце нам, што Александр Лукашенко мусіць зрабіць? Бо, глядзіце, цяпер такі статус-кво нібыта. Ёсць мірныя пратэсты, нібыта няма ўжо такога гвалту, як быў на мінулым тыдні, але нейкія кропкавыя рэпрэсіі, тым не менш, трываюць. Што будзе далей? Што мусіць зрабіць улада? Што мусіць зрабіць пратэстоўцы? Я надеюсь, что дальше все будет мирно, так как сейчас и проходит, что не будет задержаний, что не будет больше такой трагедии, как случилось. И я надеюсь, что по чуть-чуть, понемножку, может быть, не сразу, может быть, это займет месяц, может быть, 2, будут перемены, будут то, чего хотят, наверное, все белорусы сейчас. Мы все объединились, мы все это чувствуем, мы все на одной волне. И я очень надеюсь, что все пройдет мирно. Я прошу действующую власть, чтобы она не делала никаких провокаций, чтобы это не было в форме какого-то терроризма или в форме какого-то насилия над людьми. Мне кажется, действующая власть просто должна понимать, что ее время закончилось. И настало время передать ее кому-то следующему, кто придет с новыми идеями, с новыми знаниями и сделает новую страну. Дякую вялікі. Можно, калі ласка, вас попросить на комментар. У вас вельмі прыгожий сцяг пагоня. Давайте с вами поговорим. Ведем живый эфир, Белсат. Хотели бы с вами... Так, слухайте. Пробачьте. Не готовые. Добре, ничего страшного. Вы хотели с нами поговорить? Мы ведем живый эфир. Вы живые эфиры. Какой канал? Белсат. Белсат, хорошо. Что хотели спросить? Мы запытваем у людей, чаму яны сюды прыйшлі, колькі павінен трываць пратэст, каб быў нейкі вынік. Протест, тем не менее, выражается в том, что, допустим, я освободился, да? Вы были на Крестина, так?
Нет, я вообще был в тюрьме, как бы вы говорится. были в тюрьме Как бы говорится, человек независимый, да? по нейкіх інших, так. Обстоятельствам. Магчыма, мы з вами пазней пагаворым. Дзякуй вялікі. Мы цяпер вось трошкі з удзельнікамі мітынгу, магчыма, працягнем нашу гутарку, а пасля абавязкова паслухаем пра усе праблемы, з якімі людзі звяртаюцца да нас. Добрый вечер. Белсад, вядзем жывы эфір і хацелі вас запытаць. Бачым, вы з дачкою, так? Скажыце, калі ласка, колькі часу патрэбна беларусам, каб нешта змянілася? Колькі павінен трываць гэты пратэст? Ой, тяжело сказать. Было бы хорошо, если все случилось очень быстро, но это очень затянулось, и мне кажется, просто Беларусь теряет время. Просто мы все теряем время. Люди устают, причем и одна сторона устает, и вторая сторона, и дети устают, все-таки лето еще. Ну, тяжело сказать. Вот мое мнение, все должно было случиться буквально в течение недели. На мінулым тыдні ваша сям'я была недзе недалёка ад брутальных разгонаў, потрапілі? Да, мы видели, но мы видели со стороны. Хорошо, что получилось, что со стороны, потому что то, что мы увидели, это жутко. Вообще жутко, это действительно, действительно страшно было. Это садизм, это реальный садизм, фашизм. Все, что говорят, я согласна на 200% с этим. А особенно после того, как наконец-то дали интернет, и все увидели, что это, что там происходит в этих застенках, то, причем, насколько я понимаю, это еще не конец, еще не все вышли, еще мы узнаем, сколько там трупов, сколько людей, молодых людей, которые жить и жить, это жуть. То, что произошло, это жуть. На вялікі жаль, такія сумныя падзеі насамрэч адбыліся, і людзі не могуць, канешне, абыякава за гэтым назіраць, а шмат чые сем'і, шмат хто таксама патрапіў у гэтыя падзеі, патрапіў пад хвалю гвалту, якую ўлады распачалі на мінулым тыдні супраць мірных дэманстрантаў. Тым часам мірны сход, традыцыйны мірны сход на плошчы Незалежнасці падышоў да свайго канца. Цяпер удзельнікі развітваюцца адзін з адным, і, імаверна, заўтра а той жа 19 гадзіне яны збяруцца на гэтым месцы, каб працягнуць пратэставаць і каб выказваць свае патрабаванні адстаўкі Александра Лукашэнкі і правядзення сумленных выбараў. Вялікі дзякуй, што глядзіце эфір Белсату, і заставайцеся з намі. Гэта была Катерина Андреева з плошчы Незалежнасці, дзе сёння сабраліся некалькі тысяч чалавек на мітынг за адстаўку кіраўніцтва дзяржавы. Это адбывалася ў Менску. Так, гэта адбывалася ў Менску. І мы памятаем, што ў гэтую нядзелю 16 жніўня не менш за 300 тысячаў беларусаў сабралася там пад чырвона-белымі сцягамі, а людзі працягваюць выходзіць на акцыі салідарнасці ва ўсіх гарадах. Ну і калі казаць пра важныя падзеі дня сённяшняга, то сёння стала вядома пра тое, што на каардынацыйную раду па трансферу ўлады абвінавачваюць у тым, што яна пагражае незалежнасці Беларусі, ягонаму суверэнітэту. Распачатая крымінальная справа ўжо выклікалі сёння, прынамсі, юрыста рады на тое, каб ён даў тлумачэнне. Вельмі шмат усяго адбываецца важнага. Калі ласка, гаспадарства, сачыце на нашай старонцы Белсад.ЭУ, а таксама ў сацыяльных сетках. І што да каардынацыйнай рады, прадстаўніца каардынацыйнай рады транзіту ўлады Марыя Калеснікава сёння была ў Жлобіне. Яна прыехала на пікет. Яна прыехала падтрымаць туды беларускі металургічны завод, які таксама часткова далучыўся да страйкаў. На сустрэчу з ёй прыйшло каля 1000 чалавек на плошчу гораду з чырвона-белымі сцягамі, але таксама там былі людзі з дзяржаўнымі зялёна-чырвонымі сцягамі і зладзілі пэўную такую, можна сказаць, што правакацыю. Выступаць Марыі Калеснікавай перашкаджаў камісар Гомельскай вобласці падпалкоўнік Андрэй Крываносаў. Ваенны камісар прыехаў змагацца з пікетам грамадзянаў. Ён нібыта прадстаўляў пазіцыю ўладу, але размаўляць дамаўляліся па чарзе. Што з гэтага выйшла? Давайте поглядим. Всем привет, это «Сильные новости». Сегодня мы в Жлобине возле Палаца культуры металлурга. Сегодня сюда приехала поддержать бастующих работников БМЗ.
и местных жителей. Мария Колесникова. Технические проблемы у Марии Алексеевны возникли. А знаете, кто это сейчас вещает? Это гомельский военком, который был еще вчера замечен на Гомсельмаше. Здравствуйте. Надежда, добрый день. Добрый день, мы вас тоже знаем. Мы вас знаем. Вы быстро успели из Гомеля доехать, да? Я мобильный человек. Мы поняли. А вчера на Гомсельмаше вас видели. Да, был там. Рабочие просят, чтобы им дали возможность работать. Мгм. Так точно. А как военком относится к рабочим Гомсельмаша? Как военком относится к рабочим Гомсельмаша? Люди в сети задают вопрос. Я к ним положительно отношусь, потому что они укрепляют обороноспособность и экономику страны, производя свою продукцию, продавая ее за деньги, которые нужны стране. А это была ваша личная инициатива, что вы приехали на митинг вчера? Это моя личная инициатива. Я 36 лет служу в вооруженных силах. Я в этой стране вырос, я в ней живу и хочу в ней жить и дальше. Спасибо. Разрешите, я скажу. Вы меня подождите. Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Лукашенко, уходи! Именно этого и добивается власть. Она добивается, чтобы мы друг друга ненавидели. Пожалуйста, соблюдаем спокойствие и уважаем мнение всех членов белорусского общества, правда? Да, всех членов белорусского общества. Каждый может выйти и выступить. Никто никому никогда не запрещал. В том числе и 26 лет у власти при президенте Александре Григорьевиче Лукашенко. Мы собрались в цепь женской солидарности для того, чтобы поддержать наш мирный народ. Мы выступаем против насилия и очень хотим, чтобы сейчас наш режим государственный поменялся, потому что то, что сейчас происходит, неприемлемо в 21 веке. Это беззаконие и просто насилие над людьми. Вот с 9 числа, ну с 10 я питаюсь только на улице, мне кажется, потому что люди постоянно помогают, приносят воду, еду и так далее. Я просто за целый день из-за того, что я то здесь, то там, в разных точках города, я перестала работать где-то с 10 числа и занимаюсь только вот этой деятельностью. Ну, больше всего стараюсь помогать. И когда ты, наверное, отдаешь что-то, то взамен ты как раз и получаешь. На наших глазах родилась нация. На самом деле мы готовы безвозмездно все друг другу помогать во имя блага, во имя общего дела. И я считаю, что мы не должны оставаться в стороне, а помогать людям. Поэтому все, что мы можем, пожалуйста. На прошлой неделе мы раздавали воду, соки, еду, пиццы, угощали всем чем угодно. Сегодня вот мы быстренько скоординировались, достали воду, печенье, напитки. Поэтому все для людей. Это уже долго длится, мы устали, но мы не остановимся. Мы не можем остановиться.
Вітаем, шановнае гаспадарства. У студыі для вас зноў з'явіліся Валерый Ручелік. Таксама мой калега Вітаўт Сіўчык, і мы працягваем наш сённяшні эфір. 12-й дзень народнага супраціву узурпацыі ўлады. Тысячы людзей на плошчы Незалежнасці ў сталіцы сёння былі. Таксама выходзілі сотні чалавек у значна меншых мясцовасцях, такіх як Заслаўе, Бараўляны ды іншыя мястэчкі і гарады. Ну, таксама гаспадарства адна з такіх важных падзеяў сёння. Генеральная пракуратура Беларусі распачала крымінальную справу па артыкуле «Захоп улады», і менавіта гэтак улада Александра Лукашэнкі адрэагавала на стварэнне каардынацыйнай рады, якая спачатку называлася каардынацыйная рада па трансферы альбо перадачы улады, пазней папросту каардынацыйная рада, якая заклікала цяперашнія ўлады, у тым ліку да дыялогу. І ўжо зараз гаспадарства мы маем каментар вакол вось гэтай справы сябры каардынацыйнай рады Александра Дабравольскага. І акрамя гэтага вядомы беларускі палітык распавядзе, якія крокі рада гатовая прыняць ва ўмовах адмовы ўладаў уласна размаўляць з каардынацыйнай радай. І ўжо зараз каментар гаспадара Александра Дабравольскага ў вашай увазе. Я думаю, что гэта нікога не напалохае. Я хацеў бы спытацца у гэтага быццам бы генеральнага прокурора, ці ёсць яго сумленне. Дзе крымінальныя справы супраць тых, хто біў людзей, збіваў іх і забіваў? Дзе крымінальныя справы супраць фальсіфікатараў у выбарчых камісіях? І наогул, дзе крымінальныя справы супраць тых, хто не паважае волю народа? Вось хай ён адкажа на гэта. І гэта і па сумленні, і па законе павінна быць так. А пасля ўжо будзем разбірацца. Зразумела. Значыцца, вас гэта не напалохае. Што вы далей будзеце рабіць? Будзем працаваць, як працавалі. Справа ў тым, што людзі зрабілі свой выбар, і мы разам абараняем гэты выбар. І калі гаварыць пра закон, то па законе у людзей павінна быць магчымасць выбіраць уладу. І вось яны гэтай магчымасцю хочуць скарыстацца. У гэтым сэнс усяго. Гаспадар Александр, людзі бастуюць, яны ўжо пытаюць у журналістаў, ну вось каардынацыйная рада выбраная, давайце хутчэй пераходзіць да новых выбараў, давайце хутчэй адстаўку Лукашэнкі арганізоўваць. Скажыце, калі ласка, калі гэта будзе, калі вось гэтыя людзі, якія зараз бастуюць, якія зараз пратэстуюць, убачаць, хто з'яўляецца лідарамі, на каго трэба арыентавацца, каго слухацца ў краіне? Я думаю, што вось гэтыя старыя канцэпцыі, што павінны кіраваць зверху, яны працуюць кепска. Канцэпцыя, што людзі самі з'яўляюцца гаспадарамі ў краіне, паказвае, што людзі перамагаюць. Таму тыя людзі, якія ў каардынацыйнай радзе могуць выступаць у якасці лідараў, зразумела, але галоўнае вырашаецца не такім чынам. Каардынацыйная рада можа ўступіць у перамовы і абмеркаваць, як зрабіць пераход улады бяспечным на карысць дзяржавы, без усяляка гвалту, каб усё пайшло гладка. Але прымусіць другі бок пайсці на перамовы могуць толькі людзі разам. Мы можам толькі разам. І таму чакаць і пытацца можна, але ўсё залежыць ад нас. Усё залежыць ад таго ціску, які людзі акажуць, каб прымусіць людзей, каб прымусіць улады да іх прыслухацца. Таму, калі гэта адбудзецца, можна толькі гадаць, але зразумела, што трэба рабіць і куды трэба рухацца. Трэба патрабаваць, каб голас народа быў пачуты. Каардынацыйная рада дапаможа, але гэта не набор лідараў, якія павінны вырашыць пытанне. Гэта вось учарашні падыход. Сённяшні падыход беларусы паказалі, што яны самі могуць справіцца. І вось я вельмі на гэта спадзяюся. Тады ў двух словах, каб растлумачыць нашым гледачам, што робіць каардынацыйная рада, у чым ейная задача? 3 пункты. Я пакуль знаходжуся ў іншым месцы і не ўдзельнічаў у пасяджэнні, таму вось на гэтыя пытанні адказаць не магу.
Я думаю, что там люди думают, як дапамагчы стварыць гэтай умовы для перамоваў, а калі перамовы пачнуцца, як іх праводзіць, але гэта пытанне трэба задаць сябрам прэзідыума, я думаю, Координацыйнай рады. Александр Лукашенко не пагаджаецца на тое, каб уладу аддаваць. Сілавікі не пагаджаюцца на тое, каб уладу аддаваць. Нават вертыкальшчыкі не кажуць пра тое, што мы пераходзім на бок грамадства, на бок народа. Што тады рабіць? Для Координацыйнай рады не застаецца месца? Я думаю, что справа не столькі ў Координацыйнай радзе, столькі ў тым, што наших намаганняў яшчэ недастаткова. І таму трэба працягваць, трэба праяўляць волю, трэба праяўляць настойлівасць і, можа быць, не пытацца ўжо, калі вы там што-небудзь зробіце, гэта пытанне пазаўчорашняга дня. Мы зараз робім усё разам. І таму вось супраца, ініцыятыва і ўдзел і ў страйках, і ў мітынгах дапамогуць. Нейкія асобныя людзі наўрад ці дапамогуць. Гэтыя людзі дасведчаныя, напрыклад, юрысты, перамоўшчыкі і так далей. Яны вырашаць пытанне, калі будуць створаны умовы. А наша агульная адказнасць гэтай умовы ствараць. Давайце рабіць тое, што кожны можа. І вось такім чынам, што можам мы перадаць гэтым людзям, якія зараз страйкуюць у Салігорску, у Жлобіне, на іншых прадпрыемствах, што мы можам перадаць людзям, якія выходзяць на пратэсты, які месседж, што ім трэба рабіць, на ваш погляд? Я думаю, што мы павінны дэманстраваць салідарнасць з гэтымі людзьмі, дапамагаць гэтым людзям. А гэтыя людзі могуць разлічваць на тое, што не будуць пакінутыя ў бядзе, калі яна будзе, але я думаю, што будзе перамога, а не бяда. І гэтыя людзі атрымаюць падтрымку, у тым ліку і маральную, і матэрыяльную, таму што сотні тысяч і сотні тысяч, я думаю, ўжо беларусаў збіраюць сродкі, каб гэтых людзей падтрымаць. І гэтыя людзі змагаюцца за праўду, за справядлівасць, і яны не застануцца адны. Вось ідэя таго, да чаго прыйшло наша грамадства, гэта ўзаемападтрымка, і гэта людзі адчуюць, і яны дамогуцца праўды. Зразумела. Такім чынам нашу размову можна падсумаваць некалькімі сказамі. Поспех вось гэтых пратэстаў, адыход Александра Лукашэнкі ад улады і перадача яе нейкаму іншаму больш легітымнаму органу ці пачатак новых выбараў залежаць перш за ўсё ад таго, што будуць рабіць самі людзі, як будуць страйкаваць прадпрыемствы, а вашая задача гэта арганізаваць дыялог паміж сілавікамі і Александром Лукашэнкам і вось страйкуючымі рабочымі людзьмі, якія пратэстуюць на вуліцах. Ці так я зразумеў? Гэта часткова так. Акрамя таго, кожны з чальцоў Координацыйнай рады таксама ўдзельнічае ў іншых акцыях, мерапрыемствах як асоба у рамках сваіх арганізацый, і кожны з нас змагаецца за тое, за што змагаюцца людзі разам з людзьмі. Таму Координацыйная рада гэта орган, які рыхтуе перамовы, але кожны чалец Координацыйнай рады разам з усімі зараз на гэтай барацьбе за справядлівасць. І апошняе пытанне на сёння. Скажыце, колькі часу трэба змагацца, на ваш погляд, колькі будзе трываць страйкі, трываць пратэсты, каб улада саступіла? Я думаю, што на гэта пытанне зараз не адкажа ніхто. Але мы ведаем прыклады. Армяне за месяц вырашылі гэта пытанне. Украінцы за 3 месяцы вырашылі гэта пытанне. Некаторыя краіны накшталт Сербіі вырашылі там за некалькі тыдняў гэта пытанне. Усё залежыць ад таго, як складуцца абставіны і як мы будзем імкнуцца да нашай перамогі. Адзінае, што хочу сказаць, беларускі народ выбар ужо зрабіў, і ён не будзе цярпець вось этой знявагі, непавагі для сябе. Таму рэжым лепш хай бы сышоў раней, чым пазней, гэта будзе карысней для ўсіх. І толькі адзін чалавек можа адразу вырашыць гэта пытанне. Калі Александр Лукашенко сыдзе, усё супакоіцца, прадпрыемствы пачнуць працаваць. І я яго да гэтага заклікаю.
Спадарства. Між тым з'явілася інфармацыя, што пад дом Паўла Латушкі, які таксама ўваходзіў у каардынацыйную раду, прыехалі следчыя. Аднак сам Павел Латушка, як паведамляе РИА Новости, сцвярджае, што ён знаходзіцца ў дома, а следчыя прыехалі для таго, каб разабрацца з тым, хто кідаў фарбу сёння ў дом Паўла Латушкі. Таксама ён паведамляў сярод іншага, што яму прапаноўвалі з'ехаць з Беларусі, у прыватнасці называлася Расія. Спадарства, беларуская сітуацыя абмяркоўваецца зараз у свеце на найвышэйшым узроўні ў самых розных краінах, як на заклік уласна беларусаў, гэтак і з ініцыятывы уласна замежных палітыкаў. І вось у прыватнасці абмяркоўвалася беларускае пытанне і паміж прэзідэнтамі Францыі і Расіі, Эмануэлем Макронам і Владзімірам Пуціным. І вось прэзідэнт Францыі распавёў пра тое, што якраз Расія была б не супраць таго, каб пасярэднікам ва ўрэгуляванні сітуацыі ў Беларусі выступіла Арганізацыя бяспекі супрацоўніцтва, арганізацыя АБСЕ, але вось Александр Лукашенко, ён не хоча аніякага пасярэдніцтва. Бачна, што спадзяецца не тое, што на ўласныя сілы, а вось на сілы сваіх верных яшчэ яму сілавікоў, пра якіх мы чулі вельмі шмат вось наконт таго, чаму ж яны вось так яму верна служаць. Называлася сярод іншага і тое, што вельмі шчодрыя ім там розныя прэміі, падарункі, выплаты улады арганізавалі, таксама як і арганізавалі шматлікія прэміі для чальцоў выбарчых камісій, якія фальшавалі сёлетнія выбары прэзідэнта. І вось у тэлеграм-каналах распаўсюджваецца, у прыватнасці зараз у мяне адчынены тэлеграм-канал «Беларусь головного мозга» і адчыненая публікацыя «Як пазбавіць акупантаў грошай пры паходзе ў краму». Вось апошнія дні шмат уздымалася тэма, што рабіць людзям, якія не могуць выходзіць на вуліцу, каб удзельнічаць у цяпер мірных мітынгах, а дагэтуль у такім супрацьстаянні на вуліцы. І вось якраз у гэтай публікацыі распавядаецца, як можна выказваць сваё падтрыманне пратэстам, як выказвацца супраць дзеянняў сілавікоў, супраць дзеянняў Александра Лукашэнкі. І вось можна пазбаўляць іх грошай. Для гэтага што трэба? Прапаноўваюць аўтары публікацыі не набываць прадукцыю дзяржаўных прадпрыемстваў, таксама купляць тавары у прыватнікаў альбо імпарт, таксама устрымацца ад набыцця алкаголю і тытуню, таму што ўсе ведаюць, што якраз гэтыя галіны, гэткія залатыя куры у гаманцы сям'і Александра Лукашэнкі. Таксама часцей хадзіць на рынкі, набываць гародніну, садавіну у бабуль альбо фермераў. Гэта вось такія дзеянні, якія можа зрабіць абсалютна кожны, хто не згодны з цяперашнім рэжымам. Прынамсі, да гэтага заклікаюць аўтары публікацыі. Спадарства, між тым, ужо зараз на сувязі маем нашага калегу Алексея Кайрыса, які працуе ў горадні. Алексей, прывітанне, ці чуеш нас добра? Прывітанне, калегі, добры вечар, шановныя тэлегледачы нашы. Так, я чую добра. Алексей, калі ласка, распавядзі, як адбываўся сёння мітынг у горадні. Ведаем, што мясцовыя ўлады не датрымалі слова сваіх абяцанкаў ранейшых і зноўку ўсё вярнулі ў гэткае рэчышча рэпрэсіўнае, як было дагэтуль. Ці можна падрабязней? Ну так, менавіта так, менавіта улады не далі сёння ні тэхнікі, ні святла, ні электрычнасці, нічога для правядзення мітынгу. Таксама прызналі мітынг
незаконным, як это было и учора. Люди все равно приходили, пришло несколько тысяч человек. Были супрацовники милиции, которые попередживали об административной отказности присутных. Праз гадзіны паўтары люди пачалі разыходзіцца. Важно так само адзначыць, што за сённяшні дзень ужо 3 чалавека, ужо 3 грамадскіх актывіста з горадні, гэта Сергей Веремеенко, гэта Ежа Гальгенча і Эдвард Дмухоўскі, атрымалі інфармацыю аб тым, што на іх складзеныя пратаколы па артыкулу КАП 2334. Гэта удзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Ну і яшчэ хочу дадаць, што сітуацыя на прадпрыемствах не зусім зразумелая, таму што, напрыклад, тая ж самая тытунёвая гарадзенская фабрыка, яна адмовілася ад ідэі страйку, але варта адзначыць, што заўтрашняга дня Гродно-Дзяржбуд далучаецца да страйку. Наконт азота яшчэ інфармацыі няма, людзі яшчэ галасавалі, яшчэ збіралі падлік галасоў, вялі страйкам, вось так званы. Алексей, ситуация такая. Алексей, апошнія дні горадню называлі першым вольным горадам у Беларусі якраз за вось гэтых маштабных забастовак, таксама за маштабных выхадаў на вуліцу грамадзянаў. Ці змяніліся за вось гэты час, за самы апошні настрой на вуліцах горадні? Магчыма, ты заўважыў тое, што зараз таксама распаўсюджваецца, што нібыта пратэст згасае, выдыхаецца, ці нешта падобнае адчуваецца ў горадні альбо не? Ну, безумоўна, што на недазволены мітынг, недазволенае масавае мерапрыемства людзей пачало прыходзіць менш. Але людзі, як па мне, настроены рашуча, і сапраўдны іх настрой мы будзем бачыць далей заўтра, паслязаўтра, суботу, нядзелю, гэтак далей. Будзем назіраць за сітуацыяй і будзем нашим гледачам паведамляць всю інфармацыю з горадні. А якія найбліжэйшыя акцыі плануюцца ў горадні? Таму што было абвешчана пра шэраг акцыяў, да прыкладу, ў Менску, а таксама агульнарэспубліканскія. Ці гарадзенцы далучаюцца да іх альбо ладзяць нешта сваё? Наколькі зразумела, на дадзены момант людзі гатовыя збірацца штодня на плошчы Леніна і патрабаваць выканання сваіх асноўных просьбаў. Яшчэ такое пытанне, такая інфармацыя. Яшчэ такое пытанне наконт арганізавання мясцовых стачкамаў, таксама каардынацыйнай рады. Ці можна неяк ацэньваць арганізацыйную працу пратэстоўцаў у горадні на сёння? Пакуль стачкамы толькі фарміруюцца, наколькі нам вядома, і яны зараз акурат выпрацоўваюць стратэгію сваёй будучай працы. Пакуль так дакладна нічога не магу сказаць на гэтае пытанне, адказаць. Толькі каардынуюцца, толькі збіраюцца, толькі арганізоўваюцца на дадзены момант. Зразумела. Алексей, дзякуй вялікі табе за каментар. Алексей Карес, наш калега з горадні, быў на тэлефоннай сувязі спадарства ўласна з горадні. Ну што ж, у каралёўскім горадзе таксама ўсё ж такі людзі працягваюць выходзіць у меншай колькасці, але тым не менш. 12-й дзень, нагадваю, што ўжо народнага супраціву, таму вядома, нават чыста такіх чалавечых людскіх прычынаў людзі стамляюцца будзённыя дні, аднак падаецца, што і яшчэ пабачым людзей на вуліцах і ў выходныя дні. Ну так, таму што абвешчаны цэлы шэраг акцый, у прыватнасці гэта марш у Менску, і заклікаюць таксама з іншых гарадоў фармаваць у нядзелю самай раніцы калоны на Менск, пешкі, на транспарце, дабірацца да Менску і паказаць масавасць якраз вось гэта пратэсту. Гэта ў гэтую нядзелю а 14-й, здаецца, гадзіне, так? Так, а 14-й гадзіне ў раёне плошчы Незалежнасці збор. Між тым, спадарства зноў-такі ўжо паказвалі гэта відэа ў ранейшых гадзінах, але варта зноў яго нагадаць пра тое, што кажуць сваякі застрэленага сілавікамі ў Берасці Геннадзя Шутавага. Не могуць яго пахаваць. Ім не аддаюць ягонае цела без адпаведнай пастановы за подпісам следчага камітэту. 44-гадовы берасцеец памёр у вайсковым шпіталі ў Менску. Агнястрэльнае раненне ў галаву ён атрымаў 11 жніўня ў раёне маскоўскай адміністрацыі Берасця падчас пратэстаў.
І вось што пра свайго бацьку распавяла дачка Геннадзя Шутова. Он позвонил в 10 часов вечера и сказал, что он едет домой. Вызвал такси и едет домой. Следовательно, мы начали ему звонить и не могли дозвониться, потому что телефон в 10:30 уже был недоступен. Мы начали его искать. И так как он прописан в Жабинке, но проживает здесь, мы позвонили в Жабинковское РОВД, но это на второй день уже. После всех поисков мы просматривали списки задержанных, думали, может быть, он там. И позвонили в Жабинковское РОВД, где нам сказали, мы вам намекнем, где его искать. Точной информации нам никто не дал. Ну и потом, после этого, мы нашли его в больнице в тяжелом состоянии. Ведется следствие, дело будет, обязательно будет. И потом я узнала то, что дело хотят заводить на моего отца с его товарищем. То есть почему так? Это, якобы они напали на сотрудников, на военных, на сотрудников. Я знаю, что такого быть не может, я уверена в этом. Потому что мой отец это не из тех людей, который пойдет с куском металла на людей кидаться. Люди нам и высылали видео, писали много. Много есть информации, но также, если посмотреть, то на этом доме есть камеры, видеонаблюдение. Обслуживает их сам этот дом, старший по дому. Видео находится у него. Мы пытались, просто по-человечески, возможно, он сможет показать детям эти видео, но мы не дозвонились, не в домофон мы звонили, и он не открывал. Потом нас сосед пропустил в подъезд, указал, куда нам идти, тоже нас не впустил он. То есть с нами вообще разговаривать он отказался. Мы его просто не видели. Вот. Но нам сказали соседи, что Следственный комитет у него уже был, и в тот вечер якобы камеры не работали. Вот. Поэтому, правда, мы никогда не узнаем, но может все-таки. Ну што ж, спадарства, вось такое кранальнае сведчанне дачкі Геннадзя Шутова, але зноў-такі тое, што сёння таксама казаў у нашым эфіры прафесар з Горанні Геннадзь Семянчук. Вуліцы беларускіх гарадоў у будучыні будуць названыя імёнамі герояў, у тым ліку імёнамі тых, хто аддаў сваё жыццё за свабоду ў гэтыя трагічныя дні. Для гэтага трэба, каб Беларусь, спадарства, змянілася. Беларусь, якая сёння кіруецца крывавымі катамі, нашчадкамі, прынамсі ідэйнымі тых катаў, якія забівалі беларусаў праз усю нашу гісторыю і імёнамі якіх названыя вуліцы сёння ў Беларусі. Канешне, Беларусь павінна змяніцца. І калі Беларусь стане свабодная, то тады і вуліцы будуць называцца імёнамі людзей, якія дзейнічалі альбо ахвяравалі, альбо загінулі за нашу свабоду. Лукашенко чапляецца пальцамі за трон, як ён там казаў калісьці, сінімі пальцамі чапляцца не буду. Мне здаецца, ўжо не сіні, чырвоны ад крыві мірных беларусаў у яго. І вось у гэтым чаплянні, прынамсі, ўжо тут кажуць пра гібридную інтэрвенцыю, таму што на БТ замест страйкуючых журналістаў і монтажыстаў завезлі абслугу з Russia Today. І між тым, спадарства, а ў самой Расіі, якая вось кіраўнік Расіі Пуцін павіншаваў адзін з першых Лукашэнку, а ў самой Расіі сёння таксама такая тэма важная, гэта атручванне апазіцыянера Алексея Навальнага. Францыя ўжо заявіла, што гатовая прыняць Навальнага ў свае шпіталі, таксама даць прытулак палітычны. Аднак цяпер паведамляюць прадстаўнікі Навальнага лекары ў Расіі не даюць дакументы, каб перавесці апазіцыянера. І, спадарства, матэрыял ад нашых калегаў з расійскамоўнай перадачы вот так пра атручванне Алексея Навальнага. Глеб Белічэнка, Клёска. Эти кадры в своем инстаграме опубликовал пассажир рейса Томск-Москва Павел Лебедев. Он узнал Алексея Навального и сфотографировал его в кафе перед посадкой в самолет. На снимке политик пьет чай. Именно напиток стал источником отравления, считают в окружении Навального. Врачи эту версию не исключают. Нет никакой уверенности на сегодняшний день, что причиной его состояния является отравление. Это может быть... Естественно, отравление рассматривается как одна из возможных причин ухудшения состояния. Но кроме этого может быть ряд состояний, которые возникли остро и привели к такой же клинике.
Самолет с политиком экстренно приземлился в Омске. Машина скорой сразу же отвезла Навального в больницу. Туда же к нему приехало несколько десятков силовиков. Несмотря на такой интерес, по данным государственного агентства ТАСС, версию намеренного отравления Алексея Навального следователи пока не рассматривают. Пациент находится у нас в больнице, состояние его тяжелое. Находится на аппарате искусственной вентиляции легких, но состояние его стабильное. Более подробно, к сожалению, конечно, я не могу вам сообщить. У нас есть 323 федеральный закон, который запрещает разглашать любую информацию о диагнозе, лечении и так далее. Утром прокремлевские телеграм-каналы распространили версию, согласно которой Навальный мог отравиться лекарствами, которые при смешивании с алкоголем могут вызвать потерю сознания и резкие боли. Но пресс-секретарь Навального Кира Ярмыш заявила, что политик ничего не пил накануне и лекарства не принимал. Личный врач Навального Анастасия Васильева от комментариев пока отказалась. Вам что-нибудь известно о состоянии Алексея? Успели вам сообщить по дороге сюда? Дверь открыта. По словам соратников Навального, политик прилетел в Сибирь, чтобы провести агитационную кампанию за умное голосование в Томске и Новосибирске. Там пройдут выборы в городских парламентах, и политик приехал поддержать независимых кандидатов. Оппозиционный политик Андрей Пивоваров считает, что отравление Навального, скорее всего, не связано с региональной политикой. Это, конечно, локальная повестка, и на такие действия решаться ради муниципальных выборов маловероятно. К сожалению, я думаю, что может быть связано только с федеральной повесткой, может быть даже мировой повесткой. Такие действия, такие провокации не могут делаться без согласования с федеральным центром. Также, по словам приближенных, Навальный готовил новое расследование о коррупции региональных депутатов из «Единой России». Оппозиционный политик Дмитрий Гудков уверен, что отравление возможно. Это реакция властей на события в Беларуси. Я думаю, что это реакция на протесты в Беларуси. И единственное, чего власть боится, это повторение таких же событий в нашей стране. Алексей один из лидеров протеста. И совершенно очевидно, что это попытка устранить оппонента, либо это попытка запугать. По последним данным, состояние Алексея Навального удалось стабилизировать, но он по-прежнему в коме. Представители ФБК обратились в Следственный комитет по факту отравления Навального. Они требуют возбуждения уголовного дела по факту посягательства на жизнь общественного деятеля и покушения на убийство. В Кремле же Навальному пожелали здоровья и обещали расследовать отравление, если оно несет криминальный характер. Следующий брифинг о состоянии здоровья политика назначен на утро пятницы. Глеб Беличенко и Георгий Малец из Москвы специально для Белсат ТВ. Я только адзначу, што Алексей Навальны паслядоўна падтрымліваў увесь гэты час беларускія пратэсты супраць узурпатара Лукашэнкі, таксама заклікаў да салідарнасці і нават сам асабіста пераводзіў грошы ў фонды салідарнасці для беларусаў, якія пацярпелі ад лукашызму, а таксама якія змагаюцца з лукашызмам. І таму, канешне, усе гэтыя дні ён сачыў за нашай краінаю, за падзеямі ў нас, і, канешне ж, мы таксама сочым за ягоным лёсам і зычым яму таксама як мага хутчэй выздаравіць. Ну а мы, спадарства, вяртаемся ў Беларусь, і калі згадвалі тут і Расію, вяртаемся у БТ, адкуль сышла частка нязгодных з палітыкаю цяперашніх уладаў працаўнікоў і якіх ужо замянілі расійскія прапагандысты з Russia Today. Штодня вось менавіта ля будынку дзяржаўнага беларускага тэлебачання працягваюць збірацца людзі, каб патрабаваць ад свайго кіраўніцтва, па сутнасці, альбо ад былога свайго кіраўніцтва скасавання цэнзуры адносна сітуацыі ў краіне. Сярод прысутных на пратэсце як былыя супрацоўнікі БТ, гэтак і тыя, каго звольнілі па палітычных матывах, альбо тыя, якія самі сышлі на знак пратэсту. Калі ласка, вашай увазе ўжо зараз іхныя меркаванні. В первую очередь я здесь, потому что БТ, как вот показывает то, что сейчас происходит, это все-таки семья. Сейчас это новая семья, семья честных людей, которые хотят показать, что они с народом. Мы бы хотели все показывать это в эфире, но, увы, нас лишили этой возможности. И то, что сейчас не я одна ушла, сейчас многие люди, кто-то уволился, кто-то бастует, и здесь в том числе, это прекрасный показатель, что наше телевидение хочет быть честным. Мы не собираемся просто
так сдаваться. Вчера нас вытеснили милиционеры с крыльца. С коллегой просто возле курилки вдвоем пошли и сказали, что это уже не санкционированная какая-то акция, что через 5 минут нам нужно удалиться. Вот, на заднем дворе БелТ радиокомпании был припаркован автозак. Собственно, они уже подготовились серьезно подавлять мирные забастовки. Мы плануем нечто, ну, можна так сказати, напередодні. Тобто увечері ми усі списуємося у чаті і обмірковуємо, що ми будемо робити завтра, наприклад. Тобто ніякого конкретного плану у нас, на жаль, нема. Ми супроць того, що показують зараз на БТ, ми учора бачили гэты вельмі дрэнны сюжэт пра купалаўскі тэатр. Ну і зразумела, што вяртацца туды, напэўна, ўжо никто особливо и не хочет. Я поддерживаю всех тех, кто стремится к правде и кто отстаивает свое право голоса и право на свободу слова. Потому что без свободы слова мы потеряем, в принципе, мы потеряли все, когда мы потеряли свободу слова. Вот. Поэтому я считаю, что сейчас пришло время, нас много, и мы можем отстоять свои права. И вы все знаете, что произошло 9 августа. Я думаю, мы должны помнить и стремиться к правде. Для меня это вопрос принципа, по какой системе ценностей я живу. Я прошел президентскую гонку вот, в разных статусах, как член инициативной группы одного из претендентов в кандидаты в президенты, как движенец в участковую избирательную комиссию, как наблюдатель, как протестующий. Я видел на каждом этапе беспредел, на который никак не удалось повлиять, поэтому я тут. Вне зависимости от того, большие шансы победить или нет. Гаспадарства, працягваем тэму працаўнікоў дзяржаўных тэлеканалаў Беларусі. Не толькі звальняюць, але і пагражаюць. Маем мы зараз інтэрв'ю з былой вядоўцай тэлеканалу СТВ Тацянай Бародкінай, якая з'ехала ва ўкраіну і, як яна сама сцвярджае, з'ехала у выніку пагрозаў. Журналістка цвердзіць, ну вось яна напісала пост спачатку пра тое, што ўжо не можа пасміхацца з тэлеэкранаў, і пасля гэта пачала атрымліваць пагрозы, з'ехала ва ўкраінскую сталіцу і паразмаўляла з Тацянай Бародкінай, наша калега з расійскамоўнай праграмы Белсату. Вот так, і Ірына Кананенко вашай увазе ўжо зараз. Как вы оцениваете вот то, что происходит сейчас в Беларуси? Это мирная акция для того, чтобы нам дали возможность честных выборов. Никто больше ничего не просил. Мне страшно, реально страшно. Я не знаю, что там будет. Я четко понимаю, что народу ни в коем случае нельзя останавливаться. Нельзя. Вот нужно гнать дальше волну, нашу позицию, потому что если народ остановится, это будет беда. Как долго вы проработали на СТВ? Получается, 8 лет уже. Именно на этом канале, да. Расскажите, как вы увольнялись? Увольнялись ли вы, либо вас уволили? 27 июля у меня закончился контракт с моим телеканалом. Я дала добро, что я буду его подписывать. Уведомила, но я должна была ехать подписать на следующий день, когда мне позвонили с отдела кадров. А я тут узнала, что у меня положительный анализ на ковид. Ну, естественно, в изоляции я так его и не подписала. Контракта со мной не заключено. И тут начинаются в стране вот такие события, когда мирные люди ходят мирно отстаивать нашу страну. Это мирная акция. Мирная акция просьбы. Просьбы дать нам честных выборов. А на людей стали нападать. И мой муж это своими глазами видел. Прямо вот он убегал. Ну, когда его друга потом поймали. Да, я действительно не связана с политикой, но с новостями. Но это просто, ну, это невозможно. Как врать зрителям? Я приняла решение, что я написала пост в Фейсбуке, что пост оказался очень сильным, потому что до выборов журналисты высказывались очень мягко.
они не говорили там плохо про президента, ничего. Вы в какой-то момент вот поняли, что врать не хотите с экранов телевизора? Я сама никогда не врала с экрана телевизора, никогда, потому что я пробовала работать в новостях в свое время, но это была межгосударственная телерадиокомпания «Мир», и она действительно держала нейтральную такую позицию в то время. А потом я поняла, что я вообще не новостной человек. Со стороны это выглядит довольно странно. Вот, допустим, даже то, что сейчас люди начинают говорить, что мы не хотим говорить в кадр то, что нас заставляет, и вранье какое-то, возникает вот логичный вопрос, а что было раньше? Нами, журналистами, управлял страх. Очень сильный страх. Но сейчас эта уже методика у них не работает. Они пытаются вызвать у всех страх, а вызывают только злость. Я понимаю, что людьми движет... Некоторые боятся просто остаться без денег, но они не могут уже там работать, действительно. Вам говорили, что и как рассказывать? Даже Нет, в кулинарном шоу? цензура, конечно, есть везде. Вот мы, например, готовили новый кулинарный проект. Он не вышел, правда, на телеэкраны, но у нас уже был утвержденный список гостей генеральным директором, и почему-то из этого культурного списка гостей частично гостей вычеркивали. По каким причинам, я даже не знаю. А если бы не случилось вот этой вот мирных акций, вы бы продолжали там работать? И другие, по вашему мнению, продолжали бы там работать? Вещать с экрана телевизора, рассказывать, какая замечательная армия, например? Честно сказать, вот про это я не думала. Чтобы было бы, потому что, уже, во всяком случае, мы были бы все исключительно не согласны с выбором 80%, которые нарисовали. Но нет, я бы не смогла работать. Это решение просто, тяжело дается всем. Это очень тяжело, на самом деле, уйти с работы, которую ты, действительно любил. И когда мне ведущая новостей говорит, я гримируюсь на свой выпуск, она гримируется на новости и говорит, что мне жалко ОМОНовцев, мне их очень жалко, они выполняют свою функцию. Я на нее смотрю, а она мать, одиночка, сына. Кого ты растишь? Как государственные СМИ освещают протесты и результаты выборов? Как это организовано? У нас цензура такая страшная на телеканале. У нас, когда все еще только начинались перед выборами, нас посадили, ведущих, и нам сказали, только попробуйте лайкните какой-то там определенный пост такого характера. Лайк даже нельзя поставить, не то что комментарий. Лайк своих коллег. Мы сидели как мышки, получается. И мы до выборов даже не лайкали. Мы читали, но не могли лайкнуть, потому что за любой лайк тебя попрут. Если интернет-каналы, все телеграм-каналы показывают правду, и то, что видел глазами мой муж, и там написано 300 тысяч пришло, то на телеканале будет 50 стоять. В параллельном мире живем. Мы всегда знали, что надо этому человеку, и так на это работали. И что не надо писать этому человеку. Я говорю, это уже с молоком матери было впитано. Чувствуете ли вы причастность к этой пропагандистской машине? Чувствую ли я причастность? Чувствую, что я была причастна, конечно, но меня разбудили. Естественно, я человек, который ходил на президентские банкеты, аккредитована была в свое время. Естественно, я была причастна к этой системе. И никто не ожидал именно от меня, потому что они думали, что мягкая, наивная девочка. Какое сейчас настроение у сотрудников СМИ вашего канала непосредственно? Кто-то решился на увольнение, кто-то боится. Я не знаю, может, их там запугивают. Вот эти люди, которые конкретные лица, мне такое ощущение, что никто из них уже не решится уйти. Потому что они, говорю, как вещали, так и будут вещать. Они зомбированы этой идеологией. Вось так, у такой атмасферы працуюць вядоўцы дзяржаўных тэлеканалаў, толькі пытанне, чаму там ўсё яшчэ ёсць асобы, якія нешта там са студыі гавораць, распавядаюць і падвозяць гэтыя выказванні Лукашэнкі, міністраў, карнікаў і гэтак далей. У кожным выпадку варта вызначыцца, таму што з кожным днём, калі
Маски, ну, канчаткова скінутыя, як мы зараз бачылі у выпадку з Тацянай Бародкінай, калі ўжо нават для працаўнікоў БТ, для часткі іх скінутыя маскі, то, ну, напэўна, астатнім, хто зараз працягвае абслугоўваць рэжым Александра Лукашэнкі, пазней будзе значна цяжэй распавядаць пра тое, што вось мы абудзіліся толькі зараз, а дагэтуль былі наіўныя. Хаця, канешне, лепш позна, чым ніколі, а таму і працягваюцца гэтыя заклікі абсалютна да ўсіх, хто на сённяшні дзень працягвае працаваць на рэжым Александра Лукашэнкі. Гэта гаворка не толькі пра працаўнікоў дзяржаўных медыяў, але таксама пра працаўнікоў сілавых структураў, таксама пра чыноўнікаў. Заклік актуальны абсалютна да ўсіх. Памятайце пра тое, для каго вы працуеце, ці вы служыце аднаму чалавеку, ці вы служыце Беларусі і беларускаму народу, ці вы з'яўляецеся слугамі аднаго чалавека, альбо вы з'яўляецеся часткаю беларускага народу. Гэты выбар лепш нават позна зрабіць, чым ніколі. Сёння ў Бабруйску між тым распачаўся суд над незалежнымі назіральніцамі на выбарах. Улады перашкаджалі ім сачыць за працэсам выбараў, а пасля ўвогуле выклікалі міліцыю. Рашэнне суда сёння гэтак і не прынялі. Дарэчы, ужо не першы выпадак за апошнія дні, калі суддзі баяцца прымаць нейкае рашэнне. Рашэнне перанеслі на больш позні тэрмін. Некаторыя праваабаронцы ж лічаць, што суд папросту не хоча ў такі гарачы час выносіць абвінаваўчае рашэнне. Обвиняют в том, что я держала какие-то листовки. Листовок у меня там даже близко не было, да, плакат был, и я сфотографировалась вместе с Рудько, вместе с этим плакатом, и он не возражал. И если он считает, так как он писал рапорт, что был проведен пикет, значит, если я участвовала в этом пикетировании, то он также участвовал активно, принял участие в этом пикетировании, так как он не возражал против фотографий, фотосессии, которая была сделана различными людьми. Ну, а само проведение вот этого мероприятия, оно организовано УВД Бобруйского горисполкома. Ну, какое может быть массовое мероприятие я извиняюсь, на ступеньках в суд? Какое может быть массовое мероприятие? Мне совершенно вот непонятна вся эта абсурдность ситуации, когда обычного правопорядочного гражданина обвиняют в совершенно надуманных каких-то обстоятельствах, в которых он не участвовал. Там же висят камеры. Вот у здания суда висит камера, ведется видеонаблюдение. Неужели по этим камерам не видно, что люди, которые собрались там, не находились на каком-то митинге или пикете? Спадарства, ўжо зараз з намі на сувязі тэлефоннай наш калега з Глыбокага, Зміцер Лупаш. Зміцер, добрый вечар табе. Ці ты нас добра чуеш? Добрый вечер, так, чую добра. Зміцер, распавядзі, калі ласка, што адбывалася сёння ў Глыбокім і на Глыбочыне? Ну, сёння у нас, як звычайна, ў 12 гадзін быў ланцуг салідарнасці, у якім прыняло ўдзел 20 чалавек. Это на цэнтральнай плошчы насупраць райвыканкама. Ну, а ў 6 гадзін адбыўся ўжо традыцыйная акцыя, калі спачатку людзі становяцца ланцугом, а потым яны прайшлі па вуліцах горада, і далей адбыўся мітынг у фармаце вольнага мікрафона. Але сёння было людзей менш, недзе чалавек каля 70 прыкладна. І вось стала сёння міліцыянты, выйшлі два міліцыянты да пратэстоўцаў, і яны, адзін быў з іх з відэакамеры, які здымаў удзельнікаў, а другі у мегафон папярэдзіў, што гэта акцыя несанкцыянаваная і удзельнікі будуць прыцягнуты да адказнасці. Але затрыманню падчас акцыі не было. Мітынг скончыўся і людзі разышліся. Ну і яшчэ стала заўважна вось учора і асабліва сёння вельмі шмат, можа не вельмі шмат, але шмат людзей, якія падходзяць агрэсіўна да людзей, да пратэстоўцаў і крычаць, што вас купілі, вам заплацілі, такое. І да мяне нават некалькі чалавек падыходзілі, некаторыя яшчэ так
гаворыць больш-менш спакойна, у некаторых наогул такія вочы страшныя, што не ведаюць. І я думаю, што это якраз праца дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, напэўна. Зміцер, а вось гэтыя правакатары агрэсіўныя, которые падыходзяць, гэта мясцовыя людзі, ці можна неяк ідэнтыфікаваць іх? Не, это мясцовыя людзі. Я не ведаю іх. Мне ўсё ж здаецца, што іх ніхто асабліва не просіць, але яны бачаць, што улады за іх могуць быць пакараныя это рабіць і ходзяць вось. Сёння вечарам жонка, калі ішла ў краму, то прыбіральщица крамная накінулася там, што вось я ведаю, чым вы займаецца, вы хочаце беларускі язык увясці, там і вот на вас мало білі, надо еще бить, такія вось выказванні. Зміцер, дзякую табе за гэтае сведчанне і выказваем табе нашу падтрымку, як я думаю, падтрымку ўсіх нармальных людзей Беларусі. Зміцер Лупач быў на сувязі з глыбокага, а між тым спадарства вядома, што колькасць сфотаграфаваных і адпраўленых на платформу «Голас» бюлетэняў з галасамі за Святлану Ціхановскую перавышае лічбы цэнтра выбаркама на кожным трэцім участку. І сапраўдныя маштабы фальсіфікацыяў большыя у разы, распавядае адзін са стваральнікаў платформы «Голас» Павел Либер. Сегодня на платформе «Голос» у нас есть больше 1 миллиона голосов людей, которые подтвердили свои голоса с номером своего телефона, и 565 тысяч бюллетеней, которые они нам прислали. Именно эти данные мы анализировали и сопоставляли с официальными протоколами с избирательных участков. То есть, по сути, у нас были протоколы с 1310 участков, которые покрывали почти 2 миллиона проголосовавших. И вот эти данные мы сравнивали с результатами платформы «Голос» и выявили огромное количество фальсификаций. І вось у чым яны заключаліся. Колькі набраў Александр Лукашенко, колькі набрала Святлана Тихановская, колькі галасоў было скрадзена? Значит, на самом деле, наверное, основная задача «Голоса» была стать системой контроля отклонений на отдельных избирательных участках. То есть мы считали, что на участке произошла фальсификация. Если мы видели, что количество бюллетеней, например, за Светлану Тихановскую у нас прислано гораздо больше, чем официально в протоколе голосования. И если говорить о количестве фальсификаций на участках, то каждый третий участок, то есть около 30% участков у нас сегодня находятся с фальсификациями. У нас не хватает данных, чтобы точно сказать, сколько набрал Лукашенко или сколько набрала Тихановская, потому что у нас есть всего 22% обработанных протоколов. Но из того, что мы видим даже по обработанным протоколам, голоса Лукашенко были существенно завышены, то есть ЦИК не сходится даже со своими собственными официальными протоколами. Там у него получается не 80, а 67, насколько я помню. У него получается не 80, а 61,7. Но при этом, когда мы говорим про то, что у него есть 61,7 и каждый третий участок сфальсифицирован, то лично для меня это гарантированно опускает его в планку меньше 50%, то есть в отсутствие электорального большинства. Но поскольку у нас не хватает данных, мы не можем утверждать об этом точно. Но то, что мы точно можем утверждать, это то, что когда у нас на 30% участков происходит фальсификация, то такие выборы не имеют абсолютно никакого смысла. Именно поэтому один из наших выводов, что поскольку выборы не могут быть признаны действительными, то и Александр Лукашенко не может быть, как результат этих выборов, признан действительным легитимным президентом. Скажите, калі ласка, а што далей? Ну, вось вы матэматычнымі метадамі высветлілі, што на кожным трэцім участку былі протаколы намаляваныя. А што далей рабіць з гэтымі дадзенымі? Куды іх адправіць? Як іх выкарыстоўваць? На самом деле, дальше мы хотим, чтобы ситуация развивалась в двух направлениях. То есть одно направление – это юристы, которые работают сегодня по личной инициативе или в объединенных штабах. Они могут идти с этими данными, собранными вместе, в ЦИК, в Верховный суд и опротестовывать их.
Но гораздо больше я надеюсь на второе направление. Это на сознательность самих граждан. То есть как только на нашей карте голоса появились участки, где явно были видны отклонения, граждане тут же начали перепостывать их в своих социальных сетях, граждане начали самоорганизовываться, чтобы обойти самостоятельно свои подъезды, чаты домов и собрать физические доказательства в виде подписей, что действительно люди голосовали, например, за Светлану Тихановскую, хотя на участке официально победила не она. Ну, то есть мы очень надеемся, что, взглянув в честные, прозрачные данные, подкрепленные фотографиями протоколов и бюллетеней, наши граждане поймут, что их обманули, они увидят, на каких конкретно участках их обманули, и они в параллели с юристами начнут самоорганизовываться для того, чтобы отстоять свои голоса. И еще важный компонент – это то, что все эти данные будут переданы международному сообществу. Буквально позавчера я предоставлял их Сейму Литвы, и Сейм Литвы их слушал вместе с другими докладами, и после этого практически единогласно они приняли резолюцию, по которой они не признают Александра Григорьевича Лукашенко легитимным президентом. Поэтому эти данные станут отправной точкой для мирового сообщества в том числе. Господарство, ось читаю зараз публікацыі, якраз адкрытыя ў мяне у працяг гэтай тэмы. Сістэма голаса апублікавала першыя вынікі падліку галасоў, а журналісты нашай Нівы звярнулі ўвагу на шэраг менскіх школаў, дзе розніца ў выніках галасавання афіцыйная і тая, якую сабраў голас, яна не тое, што дзіўная, яна нават анамальная. Адзін толькі прыклад прывяду, хаця гэтых прыкладаў вельмі шмат. Ну, вось глядзіце, школа нумар 61, гэта участак нумар 42 Першамайскага району Менску. Школа на вуліцы Кірыла Тураўска, да якой прыпісалі новыя дамы, там колькасць выбарнікаў вымяраецца тысячамі. Камісія на чале з педагогам-псіхолагам Аксанай Пятрович зафіксавала наступныя вынікі. За Лукашэнку 745 галасоў, за Тихановскую 244, агулам атрымліваецца 1099 чалавек афіцыйна прагаласавалі на участку. Пры гэтым стваральнікі голасу паведамляюць, што з гэтага участку маюць 1850 здымкаў бюлетэняў ад людзей, якія прагаласавалі за Тихановскую. То бок гэта і нашмат больше за агульную колькасць тых, каго ўвогуле запісалі ў афіцыйны пратакол. І ажно на 1606 галасоў больш, чым далі Светлане Тихановскай. І гэтых прыкладаў вельмі шмат. Таму хоць і, напэўна, немагчыма з дакладнасцю цалкам сказаць пра тое, што вось Светлана Тихановская перамагла і з такім-то вынікам, але тое, што выбары былі маштабна сфальшаваны, і гэтыя маштабы настолькі вялікія, што нельга прызнаць гэтыя выбары аніякім чынам, што яны адбыліся, то, канешне, вось гэтыя дакументальныя сведчанні, яны, канешне, дазваляюць гэта зрабіць. Ну што ж, яшчэ раз вялікая пашана тым чальцам выбарчых камісій, якія ўсё ж такі не даліся застрашыць, якія выканалі свой абавязак. Насамрэч, здаецца, гэта звычайная справа, палічыць галасы на выбарах, нічога тут не трэба. Аднак ведаем, што ў беларускіх умовах, у гэтай атмасферы страху, у гэтай сістэме ціску, гэта вымагала такой грамадзянскай адвагі, і ўсё ж такі маем нармальныя, адносна нармальныя дадзеныя з многіх камісіяў, у тым ліку ў Горанні, з тваёй школы, Валер, ведаю, гімназіі, дзе ты вучыўся ў свой час? Так, было такое. У адной з гарадзінскіх школ, дзе я навучаўся, выбарчая камісія адмовілася падпісваць фальшаваныя вынікі выбараў. Прыязджаў туды АМАП, сілком там змушаў, пайшлі на кампраміс пэўны, але пры гэтым все адно Светлана Тихановская нават па заніжаных выніках у гэтай школе перамагла. У першым туры. Я ад сябе хачу рэмарачку да чальцоў выбарчых камісіяў. Такое пажаданне ад мяне, ад Валера Руселіка, ад душы, каб вы, спадарства, як вы лічылі галасы на выбарах,
каб вы лічылі гэтак і свае заробкі. Хто што заслугоўвае. Вось гэта я вам усім ад душы жадаю. Спадарства, для вас у студыі сёння працавалі Валерый Руселік. Таксама Вітаў Сіўчык. Дзякуй вялікі за ўвагу. Белсат не спыняе сваю працу. І будзем працаваць надалей. Заставайцеся з Белсатам, заставайцеся з Беларусью. Наступайте, если вы хотите побеждать. То, что вы говорите про хоспис, Я протестую против репрессий, которые господин Лукашенко производит уже 26 лет. Сейчас пришло время, нас много, и мы можем отстоять свои права. Обвиняют в том, что я держала какие-то листовки. Ну, я, конечно, догадывалась, что это сотрудники милиции, хотя никаких признаков, что это милиция, не было. Это были просто частные лица, это можно было расценить как бандиты. Наверное, это было очень, на их взгляд, очень большое преступление или правонарушение, за что меня посадили на 3 суток. Я являлась аккредитованным наблюдателем на 43-м участке для голосования. И в отношении меня тоже неправомерно произошло задержание без объяснения причины или без какого бы то ни было повода. Непонятна вся эта абсурдность ситуации, когда обычного правопорядочного гражданина обвиняют в совершенно надуманных каких-то обстоятельствах, в которых он не участвовал. Мы собрались в цепь женской солидарности для того, чтобы поддержать наш мирный народ. Мы выступаем против насилия и очень хотим, чтобы сейчас наш режим государственный поменялся. Это был очень добрый, отзывчивый человек, ответственный очень, по крайней мере, из нашей всей компании, которой мы там дружили. За апошнія 3-4 месяцы, што адбываецца ў Беларусі, верыць нічому нельга. Праўда, яна все равно спраўдзіцца. І мне падаецца, праўда будзе тады, калі мы ўбачым назвы вуліц, імя Косці, Ваўкавыску, ў Гродні, Барановічах у Мастах. А яны будуць. А ніколі не будзе назв вуліцаў Ермошиных, Лукашенко і іншых Салаўёў і падобных да іх прысмыкаючых. Собрались усе люди супраць гвалту, супраць падмаду, супраць збіцця, супраць таго, што страшно прайсці па горадзе, людзей хапаюць. Як усе люди, хочу мира, хочу мирных перамен. Я пришла, было совсем мало людей. Потом пришли менты, нас стали гонять. Мы перешли сюда. Сказали, несанкционированное мероприятие. Либо штраф, либо сутки. Выбирайте.